Астрид Ліндгрен. Браты, львиное сердце. Аповесць казка. Я збіраюся расказаць вам пра майго брата. Мой брат Джанатан Львиное сердце і ёсць той самы чалавек, пра якога я хачу расказаць вам. Я думаю, што гэта амаль сага, ці хутчэй за ўсё, як маленькая гісторыя з прывідамі. І тым не менш, кожнае яе слова праўда. Хаця Джанатан і я, магчыма, адзіныя людзі, хто ведае пра гэта. З самага пачатку прозвішча «Львиное сердце» не належала Джанатану. Яго прозвішча было Леў. Гэта значыць як прозвішча маці і маё. Мяне завуць Карл Леў, а маму Сігрыд Леў. Бацьку называлі Аксель Леў, але з той пары, як ён выйшаў у мора, мы пра яго больш нічога не чулі. І расказаць я хачу вам менавіта пра тое, як Джанатан стаў Джанатанам Львиное сердце. І што адбылося пасля гэтага. Джанатан ведаў, што я павінен быў хутка памерці. Здаецца, усе ведалі пра гэта, акрамя мяне. У школе пра гэта таксама ведалі, таму што я часта прапускаў урокі, кашляў і заўсёды быў хворы. Апошнія 6 месяцаў я зусім не мог хадзіць у школу. Усе жанчыны, якім мама шыла, таксама ведалі пра гэта. І дзякуючы адной з іх, якая размаўляла надта гучна, я даведаўся усю праўду. Яны думалі, што я сплю, але я проста ляжаў з заплюшчанымі вачыма і працягваў так ляжаць, каб яны не здагадаліся, што я даведаўся пра жахлівую рэч, што хутка памру. У мяне, вядома, прапаў настрой. Я напалохаўся, але не хацеў, каб маці бачыла гэта. Джанатану ж, калі ён прыйшоў дадому, я ўсё расказаў. «Ты ведаеш, што я хутка памру?» — запытаўся я ў яго. Джанатан на хвіліну задумаўся. Відаць, яму не хацелася адказваць, але ўрэшце рэшт ён сказаў: «Але я ведаю». Я заплакаў яшчэ мацней. Як гэта жахліва! Як жахліва, што павінны паміраць людзі, якім яшчэ няма і 10. А ведаеш, сухарык, я думаю, што ўсё гэта будзе не так і жахліва, сказаў Джанатан. Я думаю, тады для цябе настане дзівосны час. Дзівосны? Не паверыў я. Што ж тут дзівоснага? Ляжаць пад зямлёй і быць мёртвым. Ну што ты? Гэта ж толькі твая абалонка ляжыць пад зямлёй, а ты сам трапляеш туды, дзе ўсё зусім іначай. «Куды?» — спытаў я, хаця ледзь яму паверыў. «У Наджыялу». «У Наджыялу». Ён вымавіў гэта слова так, быццам яго паўсюдна вельмі добра ведалі, хаця я чуў яго ўпершыню. «Наджыяла?» — перапытаў я зноў. «А дзе гэта?»
Джанатан прызнаўся, што дакладна не ведае, але гэта знаходзіцца недзе па той бок зорак. І ён пачаў расказваць мне пра Наджыялу. Там яшчэ час легенд і казак, і я ўпэўнены, што табе там спадабаецца. Бо ўсе нашы казкі прыйшлі з Наджыялы, і як толькі туды трапіш, ты пачнеш прымаць удзел у прыгодах з раніцы да вечара, нават і ўночы. Павер, сухарык, усё будзе зусім іначай. Гэта не тое, што ляжаць, кашляць і не магчы рухацца. Джанатан заўсёды называў мяне сухарыкам. Ён пачаў называць мяне так, калі я быў яшчэ зусім маленькі. І калі я запытаў яго, чаму ён так мяне называе, ён сказаў, што вельмі любіць сухарыкі, асабліва такія, як я. Так, ён любіў мяне. І гэта было цяжка зразумець, таму што я быў даволі непрыгожы, неразумны, няўклюдны хлопчык. Калі б ты не быў такі непрыгожы, бледнатвары, крываногі хлопчык, ты не быў бы сухарыкам, якога я так люблю, часта паўтараў мне Джанатан. Але ў той вечар, калі я напалохаўся, што памру, ён сказаў, што як толькі траплю ў Наджыялу, я адразу стану дужым і прыгожым. І буду прыгожы, як ты? Ты будзеш яшчэ прыгажэйшы. Яшчэ прыгажэйшы? Гэта дарэмна, бо прыгажэйшых хлопчыкаў за Джанатана няма і быць ніколі не можа. Адна з маміных знаёмых заўважыла неяк, што яе сын падобны на сумнага прынца. Можаце быць упэўнены, што гаварыла яна не пра мяне. Джанатан сапраўды выглядаў як казачны рыцар. Валасы ў яго адсвечвалі золатам, у яго былі прыгожыя цёмна-блакітныя зіхоткія вочы, прыгожыя белыя зубы і зусім роўныя ногі. Але гэта яшчэ не ўсё. Ён быў добры і дужы, ведаў усё і разумеў усё. Джанатан быў лепшым вучнем у школе, і дзе б не з'яўляўся, дзеці абступалі яго з усіх бакоў і маглі ісці за ім, куды вочы глядзяць. Ён прыдумваў цікавыя гульні, выпраўляўся з імі ў цікавыя падарожжы. Але я ніколі не гуляў з дзецьмі, бо дзень пры дні ляжаў на сваёй старой канапе ў кухні. Джанатан расказваў мне пра ўсё, што ён рабіў, што бачыў, пра што прачытваў. Вось так ён сядзеў і сядзеў каля мяне, расказваў і расказваў. Джанатан спаў таксама ў кухні, на раскладным ложку, які выцягвалі ўвечары з шафы. І калі клаўся спаць, ён заўсёды расказваў мне якую-небудзь казку ці легенду. Да таго часу, пакуль мама не крыкне з другога пакоя: «Ну даволі, супакойцеся, спіце!» Аднак цяжка спаць, калі вакол нічога не чутно, акрамя кашлю. Зрэдку сярод ночы Джанатан уставаў, кіпяціў мне мядовую ваду, каб змягчыць кашель. Які ён быў добры да мяне. У той вечар, калі я так спужаўся смерці, ён сядзеў са мной некалькі гадзін і ўсё расказваў пра Наджыялу, але расказваў вельмі ціха, каб не пачула мама. Яна сядзела за шытвом у сваім пакоі, яе швейная машына паціху шумела,
І яна спявала сваю заўсёдную старую песню пра марака, які пайшоў далёка ў мора. Мабыць, думала тады пра бацьку. Я не помню ўсе словы песні, але вось некалькі радкоў з яе. Калі адыду я навекі ў мора, то ведай, настане дзень, пастукае глубок белакрылы, ведай, вярнуўся мой цень, прыляцеў стамлёны і сумны. Мне гэта песня здаецца прыгожай і сумнай, але Джанатан, пачуўшы яе, засмяяўся і сказаў: «Ведаеш, сухарык, калі-небудзь ты прыляціш да мяне з Наджыялы, дык, калі ласка, не забудзься сесці тут, на падаконнік, як беласнежны галубок. Добра?» Я пачаў кашляць. Ён прызняў мяне, паклаў маю галаву сабе на калені і пачаў напяваць. «Мой маленькі сухарык, я ведаю, дарагі, што твая душа тут. Яна хоча адпачыць на маіх руках». З таго часу я пачаў думаць, як я буду у Наджыяле адзін, без Джанатана. Навошта мне будуць усе легенды і казкі, калі побач не будзе яго? «Я не хачу адыходзіць туды», — сказаў я і заплакаў. «Я хачу быць з табой, Джанатан. І я неўзабаве прыйду ў Наджыялу, разумееш, толькі крыху пазней», — сказаў Джанатан. «Ага, крыху пазней. А калі ты прыжывеш да 90 гадоў, тады як? І я ўвесь гэты час буду адзін?» Але брат на гэта адказаў, што ў Наджыяле няма часу, што калі нават ён і прыжыве да 90 гадоў, то для мяне гэты час здасца літаральна нібы 2 дні. «Так бывае заўсёды», — казаў ён, «калі няма сапраўднага часу». «Ну ўжо 2 дні ты і адзін як-небудзь пабудзеш, пакуль палазіш па дрэвах, пасядзіш каля сапраўднага вогнішча ў лесе, паловіш рыбу ў рэчцы, карацей, пакуль будзеш рабіць усё тое, што так хацеў бы рабіць тут, на зямлі. І вось аднаго разу, калі ты будзеш сядзець з вудай, з'яўлюся я, і ты здзівішся: «Ого, Джанатан, ты ўжо тут?» Я перастаў раўсці, бо адчуў, што сапраўды як-небудзь змагу пражыць 2 дні адзін. Хоць, ведаеш, было б усё-такі лепш, каб ты трапіў туды першы, каб гэта быў менавіта ты, хто сядзеў бы там і лавіў рыбу. Джанатан пагадзіўся, доўга-доўга глядзеў на мяне ласкава, як звычайна, але я заўважыў, што ён сумны. «Шкада», — сказаў ён жаласна, «што я павінен буду жыць на зямлі без майго сухарыка. І, можа быць, нават 90 год». Цяпер я падыходжу да цяжкай задачы. Гэта тое, ад чаго галава мая заўсёды баліць, калі думаеш пра гэта. Але я не магу не думаць пра гэта. Джанатан. Магло ж быць так, што ён увесь час са мной, вечарамі. Ён ходзіць у школу, гуляе з дзецьмі ў двары, грэе мне ваду з мёдам, але ўсё гэта не так, не так. Джанатан у Наджыяле. Я не магу.
Мне цяжка расказваць, як гэта было. Але вось як пра гэта пісала газета. Мінулай ноччу вялізны пажар ахапіў будынак на факел Розенблок. Ён згарэў ушчэнт. Ёсць ахвяры. 10гадовы хлопчык Карл Леў, прыкаваны хваробай да ложка, быў дома адзін, калі разбушаваўся пажар. Неўзабаве пасля гэтага яго брат, 13гадовы Джанатан Леў, вярнуўся дадому і перш чым хто-небудзь змог спыніць яго, кінуўся ў палаючы будынак, каб выратаваць свайго брата. За некалькі секунд уся лесвіца была ахоплена морам полымя. І хлопчыкам нічога іншага не заставалася рабіць, як выскачыць з акна. Напалоханы натоўп быў сведкам таго, як старэйшы з братоў узяў сабе на спіну малодшага і скочыў уніз. Але скачок быў няўдалы, хлопчык разбіўся і неўзабаве памёр. Малодшы брат, які сядзеў на спіне старэйшага, не пацярпеў зусім. Маці хлопчыка была ў гэты час на візіце. Яна краўчыха і, вярнуўшыся дадому, знепрытомніла. Як пачаўся пажар, невядома. На другой старонцы газеты пра Джанатана было крыху больш. Пра яго напісала яго школьная настаўніца. Вось што там было. Дарагі Джанатан, тваім імем павінна было быць Джанатан Львінае сэрца. Памятаеш, калі мы чыталі гісторыю пра смелага караля Рычарда Львінае сэрца, ты сказаў: «Я мару пра тое, каб быць такім жа смелым, як ён. Але я ніколі не змагу стаць такім». Дарагі Джанатан, нават калі пра цябе не напішуць у падручніку гісторыі, ведай, ты быў такім смелым у крытычны момант, як і іншыя героі. Твая старая настаўніца ніколі не забудзе цябе. Твае сябры таксама будуць помніць цябе вельмі доўга. Наш клас будзе пусты без цябе, дарагі наш Джанатан. Але неба любіць тых, хто памірае маладым. Спачывай у міры, Джанатан Львінае сэрца. Грэта Андерсон. Яна дзіўная, гэта настаўніца, але любіла Джанатана, як любілі яго многія. І добра, што менавіта яна так напісала пра львінае сэрца. Сапраўды добра. Бадай ва ўсім горадзе не было чалавека, які не насіў бы жалобы з прычыны смерці Джанатана і хто не думаў, што няхай бы лепш загінуў я. Прынамсі, я чуў гэта ад жанчын, якія прыходзілі да нас са сваімі заказамі. Яны глядзелі на мяне, уздыхалі, праходзілі праз кухню і гаварылі маме: «Бедная місіс Леў, бедны Джанатан, гэта быў выключны хлопчык». Цяпер мы жывем у будынку, які стаіць непадалёк ад таго, дзе мы жылі раней. Ён амаль такі ж, як наш стары. Праўда, цяпер мы жывем на першым паверсе. Царкоўны прыход даў нам старую мэблю. Жанчыны дапамаглі нам тым-сім з рэчаў. Я ляжу на сафе амаль такой самай, што была ў нас да пажару. Усё амаль тое ж, як было некалі. Але ўсё, выключна ўсё не такое, як было тады.
З намі няма больш Джанатана. Цяпер ніхто са мной увечары не сядзіць і нічога не расказвае. Мне так самотна, што ўсярэдзіне робіцца балюча. Адзінае, што я магу рабіць, гэта ляжаць і шаптаць словы, якія Джанатан прамовіў перад смерцю, калі мы апынуліся на зямлі. Ён ляжаў тварам уніз, але хтосьці павярнуў яго, і я ўбачыў яго твар. З куточка вуснаў сцякаў струменьчык крыві. Ён ледзьве мог гаварыць. Здавалася, ён імкнуўся усміхнуцца, калі яго вусны шапталі: «Не плач, Сухарык, мы сустрэнемся у Наджыяле». Больш ён нічога не сказаў. Заплюшчыў вочы, падышлі людзі, панеслі яго, і больш я яго ўжо не бачыў. Ужо не памятаю, што я адчуваў потым. Але цяжка забыцца пра тое, што было такім жахлівым і балючым. Цяпер я ляжу і думаю пра Джанатана. Думаю да болю ў галаве. Акрамя таго, я быў проста напалоханы. Напалоханы, бо раптам падумаў, што няма ніякай Наджыялы, што апавяданне пра Наджыялу проста адна з дзіўных гісторый, які мне расказваў брат. Таму я і плакаў. Але потым Джанатан прыходзіў і супакойваў мяне. Праўда, ён прыходзіў. І гэта было цудоўна. Усё зноў было вельмі добра. Хутчэй за ўсё, там, у Наджыяле, ён ведаў, як мне тут без яго, і вырашыў, што павінен прыйсці і супакоіць мяне. Так, ён пачаў прыходзіць да мяне, і мне стала ўжо зусім не сумна. Цяпер я проста чакаю. Гэта адбылося аднаго разу вечарам, калі мне было надта сумна і цяжка. Акно на кухні было адчынена, таму што стаяла цудоўнае веснавое надвор'е. Я пачуў, як забуркаталі галубы. У мяне заўсёды ў пакоі чутно, як яны буркуюць. Іх тут вельмі многа, асабліва вясной. Потым здарылася гэта. Я ляжаў і плакаў у падушку, як раптам пачуў буркатанне зусім блізка. Падняў вочы і ўбачыў, што на падаконніку сядзіць голуб і глядзіць на мяне сваімі добрымі вачыма. Заўважце, беласнежны голуб, а не адзін з тых шызых, якія сноўдуюцца па двары. Вы не можаце сабе ўявіць, што я адчуў, калі ўбачыў яго, таму што ўсё было як у той песні. Калі прыляціць беласнежны голуб. Было такое адчуванне, што я пачуў, як спявае Джанатан: «Мой мілы Сухарык, я ведаю, дарагі, што твая душа тут». Я хацеў нешта сказаць, але не мог. Я проста ляжаў і слухаў, як буркоча голуб, але дзесьці з-за буркатаннем я пачуў голас Джанатана, які гучаў не зусім звыкла. Здавалася, што па ўсёй кухні праносіцца шэпт. Гэтыя гукі нагадвалі мне расказы аб прывідах, і хто-небудзь мог бы напалохацца, але толькі не я. Я быў такі шчаслівы, што гатовы быў падскочыць да столі. Гэтак было ўсё тое, што я чуў, цудоўна. Дык значыць, Наджыяла
існуе. Джанатан прыспешваў мяне туды, таму што там вельмі добра. Падумайце самі, там ёсць дом, які чакаў яго, калі ён трапіў туды. Яго чакала старая сядзіба пад назвай «Сядзіба рыцараў». Знаходзіцца яна ў Вішнёвай даліне. Ці ж гэта не цудоўна? Але ўявіце сабе, першае, што ўбачыў Джанатан, была шыльдачка, прымацаваная да брамы. «Браты, львінае сэрца». «Гэта азначае, што мы абодва павінны тут жыць», – сказаў Джанатан. Цікава, а мяне ці будуць называць львінае сэрца, калі я траплю на Джыялу? Гэта ідэя мне па душы, таму што хочацца, каб мяне называлі гэтак жа, як і Джанатана, хоць я і не такі смелы. Прыходзь хутчэй, як толькі можаш, хутчэй. Калі ты не знойдзеш мяне ў сядзібе рыцараў, я буду на рэчцы лавіць рыбу. Потым усё сціхла. І голуб паляцеў проста над дахамі дамоў у сваю Наджыялу. І цяпер я ляжу і чакаю, каб паляцець услед. Здаецца, мне не вельмі цяжка будзе знайсці туды дарогу, бо Джанатан сказаў, што яму было зусім не цяжка. Але на ўсякі выпадак я запісаў адрас. «Браты, львінае сэрца. Сядзіба рыцараў, Вішнёвая даліна, Наджыяла». Джанатан жыве там ужо 2 месяцы. Для мяне ж гэта 2 жахлівыя месяцы без яго. Але адчуваю, што і я неўзабаве палячу туды. Мне нават здаецца, што гэта адбудзецца сёння ўвечары. Я напішу запіску і пакладу яе на стол у кухні, каб мама раніцой прачытала яе. Не плач, мама. Да сустрэчы у Наджыяле. Потым здарылася гэта. Больш дзіўнага са мной ніколі яшчэ не здаралася. Раптам я апынуўся ля брамы і чытаю зялёную шыльдачку. «Браты, львінае сэрца». Як я трапіў сюды? Калі я прыляцеў? Як я здолеў знайсці дарогу, нікога пра яе не пытаючы? Не ведаю. Адзінае ведаў я, што знаходжуся ля брамы і гляджу на шыльдачку. Я паклікаў Джанатана. Я клікаў яго некалькі разоў, але ён не адгукаўся. Потым я ўспомніў. Вядома ж, ён ловіць рыбу. Я бегма кінуўся да рэчкі. Я бег і бег, а там унізе ля моста сядзеў Джанатан. Я нават не спрабую апісаць, што я адчуў у той момант. Ён не бачыў, як я падышоў. Я спрабаваў паклікаць яго: «Джанатан!» Але, здаецца, я заплакаў, і замест крыку ў мяне вырываліся нейкія хрыплыя гукі. Але ён пачуў і падняў галаву. Ён усклікнуў, кінуў вуду, падбег, схапіў у абдымкі і сціскаў мяне, і сціскаў, быццам хацеў пераканацца, што я сапраўды прыйшоў. Потым я плакаў, праўда, зусім нямнога. Чаму ж я павінен доўга плакаць з-за таго, што адбылося? Затое Джанатан смяяўся, і мы стаялі на строме берага і сціскалі адзін аднаго ў абдымках і рабіліся ўсё шчаслівейшымі ад таго, што зноў былі разам. «Нарэшце ты прыйшоў, сухарык, львінае сэрца», – сказаў Джанатан. «Сухарык, львінае сэрца,
Гэта гучала смешна, і мы зноў пачалі смяяцца. Мы смяяліся ўсё больш, быццам гэта была самая смешная ў свеце рэч, якую мы калі-небудзь чулі. Але, хутчэй за ўсё, нам проста трэба было пасмяяцца, бо мы былі вельмі шчаслівыя. Насмяяўшыся, мы пачалі барукацца, але смех у нас так і вырываўся. Качаючыся па траве, мы не заўважылі, як апынуліся ў рэчцы. Мне нават здалося, што з-за смеху мы можам утапіцца. Але замест гэтага мы паплылі. Я ніколі не плаваў, хоць вельмі хацеў навучыцца. І вось я плыў. Я плыў так, як плаваюць многія. «Джанатан, я умею плаваць!» – закричаў я. «Ну, вядома, ты умееш плаваць», – адказаў ён. Раптам мяне ўразіла адна думка. «Джанатан, ты нічога не заўважыў? Я перастаў кашляць». «Вядома, перастаў. Ты у Наджыяле». Я крыху паплаваў, потым вылез на мост, стаў на яго увесь мокры, вада сцякала з адзення. Штаны прыліплі да ног, і я мог выразна бачыць, што здарылася. Ногі ў мяне былі такія ж роўныя, як у Джанатана. Потым падумалася, што, магчыма, я стаў такім жа прыгожым, як мой брат, і запытаўся ў яго пра гэта. «Паглядзі ў люстра», – сказаў ён, паказваючы на ваду ў рэчцы. Вада была чыстая, спакойная і празрыстая. Я лёг на жывот і прыгледзеўся да свайго адлюстравання. Але нічога асаблівага, а тым больш прыгожага, там не заўважыў. Джанатан падышоў, лёг побач і таксама пачаў глядзець на наше адлюстраванне. Знізу на нас глядзелі браты Львінае сэрца. Прыгожы Джанатан са сваімі залацістымі валасамі, блакітнымі вачыма і тонкім тварам. І я са сваім носам, шышачкай, калматай, распатланай грывай і ўсім такім іншым. «Не», – сказаў я, паглядзеўшы на сябе крытычна, – «я не стаў прыгажэйшы». Але Джанатан лічыў, што ўсё-такі ёсць вялікая розніца. «Цяпер ты выглядаеш здаровым». Пакуль мы ляжалі на мосце і глядзелі ў ваду, я адчуваў сябе сапраўды здаровым, што здаровая кожная клетачка майго цела. Дык навошта мне быць прыгожым? Маё цела было такім шчаслівым, што ўсё ўва мне смяялася. Мы яшчэ крыху паляжалі на мосце, сонца сагрэла і абсушыла нас. Джанатан сказаў, што нам пара ісці. Шчыра кажучы, мне таксама не цярпелася паглядзець дом, дзе мне належала жыць. Джанатан ішоў паперадзе, я за ім на сваіх роўных нагах. Я ішоў і дзівіўся, адчуваў, як гэта здорава ісці на здаровых нагах. Калі мы падняліся на строму, я павярнуў галаву і нарэшце ўбачыў вішнёвую даліну. О, яна была ўся белая ад вішнёвай кветені, дакладней, белая і зялёная, бо цвет вішні белы, а трава зялёная. І праз усё гэта царства белага і зялёнага, быццам срэбная стужачка, цякла рэчка. Як жа я адразу усяго гэтага не заўважыў. Відаць, акрамя Джанатана, я не мог нічога бачыць. Але цяпер я стаяў і глядзеў,
і ўсё перада мной прыгожа. Я сказаў Джанатану: «Пэўна, гэта самая прыгожая на зямлі даліна». «Твая праўда», — адказаў ён, — «але не на зямлі». І тут я ўспомніў, што мы у Наджыяле. Вакол вішнёвай даліны стаялі горы. Яны таксама былі прыгожыя. Па іх схілах цяклі ручаі і вадаспады. У Наджыяле была вясна. Было штосьці незвычайнае ў паветры. Я яго адчуваў такім, што хацелася яго піць. Вось каб і дома было крыху такога паветра, падумаў я, згадваючы, што я задыхаўся на сваёй канапцы на кухні. А тут я дыхаў і не мог надыхацца. Джанатан пасмяяўся з мяне: «Пакінь крышку для мяне». Дарожка, па якой мы ішлі, была белая ад пялёсткаў вішнёвай кветені, што асыпалася з дрэў, апускалася нам на валасы, і гэта мне вельмі падабалася. У канцы дарожкі была сядзіба рыцараў з зялёнай шыльдачкай на браме. «Браты, львінае сэрца», — прачытаў я ўслых Джанатану. Я проста яшчэ раз падумаў пра тое, дзе мы будзем жыць. «Добра, сухарык, ці ж тут не цудоўна?» Стары белы і невялікі дом з зялёным плотам і зялёнымі дзвярамі, ды і наогул уся зямля навокал зялёная. У траве тут там, тут можна было ўбачыць маргарыткі. Побач, усыпаныя кветкамі, стаялі бэс і вішнёвыя дрэвы, а вакол усяго гэтага была мураваная сцяна. Невялікая шэрая сцяна з ружовымі кветкамі на ёй. Вы маглі б лёгка пераскочыць яе, але ў сядзібе вы адчуваеце, што знаходзіцеся пад аховай гэтай невысокай сцяны. Фактычна, там былі два будынкі, дакладней, не зусім адзін, хаця другі быў хутчэй за ўсё стайняй ці нечым падобным. Яны стаялі пад вуглом адзін да аднаго. У тым месцы, дзе будынкі сыходзіліся, стаяла лаўка, якая, здаецца, прыйшла сюды з каменнага веку. І тым не менш, гэта была добрая лаўка. Так і хацелася прысесці на яе, пасядзець, падумаць, паглядзець на птушак або папіць соку. «Мне тут падабаецца», — сказаў я Джанатану. «Тут гэтак жа добра, як дома». «Заходзь і паглядзі», — запрасіў Джанатан. Ён ужо стаяў каля дзвярэй і збіраўся зайсці, калі пачулася ціхае ржанне. Так, сапраўднае конскае ржанне. Тады Джанатан прапанаваў: «Але давай спачатку агледзім стайню». Ён зайшоў у той, другі будынак, і я пабег за ім. Гэта сапраўды была стайня. Сапраўдная стайня, якой я яе ўяўляў, і дзе стаяла пара прыгожых гнедых коней. Яны павярнулі да нас галовы і заржалі, як толькі мы ўвайшлі. «Вось гэта Грым і Ф'ялар», — сказаў Джанатан. «Здагадайся, які з іх твой?» «Та ну цябе», — сказаў я. «Не спрабуй пераконваць мяне, што адзін з гэтых коней мой. Я проста не веру ў гэта». Але Джанатан адказаў, што ў Наджыяле ніхто не абыходзіцца без каня. «Ты проста нікуды не зможаш дабрацца без каня. Разумееш, сухарык, мне часам даводзіцца выпраўляцца ў няблізкі шлях». Гэта была, відаць, адна з самых прыемных рэчаў, якую я калі-небудзь чуў. У Наджыяле я павінен мець каня. А я так люблю коней. Уявіце сабе, якія ў іх мяккія пысы. Не думаю, каб штосьці ў свеце было такое ж мяккае,
як пыса у каня. Гэтая пара коней была вельмі прыгожая. У Ф'ялара на лбе белая зорачка, што і адрознівала яго ад другога. «Ну, значыць, грым, відаць, мой», – сказаў я пасля таго, як Джанатан папрасіў мяне адгадаць, які з коней належаў мне. «Не, ты не угадаў», – сказаў Джанатан. «Твой конь Ф'ялар». Я дазволіў, каб Ф'ялар пяшчотна дакрануўся да мяне. І ў гэты момант я зусім яго не баяўся. Я палюбіў яго адразу, і мне здаецца, што я яму таксама спадабаўся. «У нас ёсць і трусы», – паведаміў Джанатан. «Яны ў клетцы за стайняй. Ты паспееш паглядзець і на іх пазней». Ці можна было і думаць пра гэта? «Я павінен бачыць іх зараз жа», – усклікнуў я, бо заўсёды хацеў гадаваць трусоў, але ў сябе дома ў горадзе гэта было немагчыма. Я хутка абышоў стайню і там у клетцы убачыў трусікаў, якія частаваліся свежым лісцем. «Якія смешныя», – сказаў я потым Джанатану. «Тут у Наджыяле у мяне ёсць усё, што я хацеў мець некалі». «Вось бачыш, тут усё так, як я табе расказваў». На самай справе, ўсё было так, як ён мне расказваў, калі мы сядзелі разам на маім ложку дома на кухні. Цяпер я ўжо зусім пераканаўся, што менавіта так. Усё праўда. І ад гэтага мне рабілася яшчэ больш прыемна. Ёсць рэчы, якія ніколі не забываюцца. Я ніколі не забуду першы вечар у сядзібе рыцараў. Якое гэта задавальненне быць побач з Джанатанам, размаўляць з ім, як і раней. Цяпер мы зноў жылі ў кухні, як дома ў горадзе, але гэта кухня зусім не была падобна на тую. Пэўна, кухня ў сядзібе рыцараў вельмі старая, з тоўстымі бэлькамі пад столлю і з вялізным камінам. Што гэта за камін? Ён займаў палову сцяны, і калі б вы хацелі прыгатаваць ежу, то давялося б гатаваць непасрэдна над агнём, як гэта рабілі ў старыя часы. Сярод пакоя стаяў самы моцны стол, які я калі-небудзь бачыў у сваім жыцці, з доўгімі драўлянымі лаўкамі з кожнага боку. Я падлічыў, што вельмі многа людзей магло б сядзець адначасова за гэтым сталом. «Мы з табой будзем жыць у кухні, як і раней», – сказаў Джанатан. «А мама, калі прыйдзе сюды, зможа заняць пакой наверсе». Кухня і пакой. Вось што ўяўляла сабой сядзіба рыцараў. Але да большага мы не прывыклі, ды большага нам і не трэба было. А тут усяго было амаль у 2 разы больш, чым дома. Дома. Я расказаў Джанатану пра запіску, якую я пакінуў маме на кухні. Я напісаў ёй, што мы сустрэнемся ў Наджыяле. Толькі хто ведае, калі яна прыйдзе. «Калі-небудзь гэта здарыцца», – сказаў брат. «І маме патрэбен будзе прасторны пакой для 10 швейных машын, калі яна захоча іх паставіць». Угадайце, што мне падабаецца больш за ўсё? Я люблю палежваць у старой кухні, размаўляючы з Джанатанам, калі водбліскі полымя з каміна, гуляючы, адбіваюцца на сценах, выглядваюць з акна і бачыць галінку вішні, якая пахойдваецца ад вячэрняга ветрыку. Потым агонь меншае і меншае, да таго моманту, пакуль не застануцца толькі вугольчыкі. Цені на вуголлі цямнеюць,
і ўсё вакол робіцца яшчэ больш сонным. А я ляжу і не кашляю. Джанатан расказвае мне розныя цікавыя гісторыі, расказвае, пакуль голас ягоны не ператвараецца для мяне ў шэпт, і я нарэшце засынаю. Вось гэта і ёсць тое, што мне найбольш падабалася ў сядзібе рыцараў. Такое было са мной упершыню, таму я ніколі гэтага не забуду. Назаўтра раніцай мы паехалі вярхом на конях. Праўда, я умеў ехаць на кані вярхом, хаця упершыню ў сваім жыцці апынуўся ў сядле. Проста не разумею, чаму ў Наджыяле усё ў мяне атрымліваецца, і я ўмею рабіць усё. Я скакаў галопам так, нібы нічым іншым ніколі не займаўся. А вы паглядзелі б, як ездзіць на кані Джанатан. Жанчына, якая Джанатана называла прынцам з легенды, калі б яна апынулася тут і пабачыла Джанатана на кані, пэўна сказала б, што ўбачыла такога прынца, якога ніколі не забудзе. О, калі ён перайшоў на галоп і быццам пераляцеў цераз рэчку, а яго валасы заструменіліся вакол галавы, сапраўды можна было паверыць, што ён прынц сагі. Ды і апрануты ён быў амаль як прынц, ці хутчэй, як рыцар. Справа ў тым, што ў сядзібе рыцараў быў вельмі багаты выбар адзення. Не ведаю, адкуль яно паявілася, але ўсё такое непадобнае на тое, што мы носім. Сёе-тое знайшлося і для мяне, і я з задавальненнем выкінуў свае старыя разманы, якія больш і бачыць не хацелася. Джанатан растлумачыў, што мы павінны апранацца так, каб адпавядаць часу, у якім мы жывем. Інакш жыхары Вішнёвай даліны падумаюць, што мы нейкія дзівакі. Час легенд і вячэрніх вогнішчаў. Ці ж гэта не тое, пра што мне тады расказваў Джанатан? Аднойчы, калі мы ехалі вярхом нашай цудоўнай далінай, я запытаўся ў брата: «Тут, напэўна, вельмі стары час?» Можна і так разумець, вядома. Гэта сапраўды стары час. Але можна сказаць, што для нас гэта новы час. Ён на нейкі момант задумаўся. Так, іменно новы, малады, здаровы, добры час, у якім нам так лёгка жывецца. Але яго вочы раптам чамусьці пацямнелі. Прынамсі тут, у Вішнёвай даліне. А што, у другіх месцах па-іншаму? Джанатан адказаў, што ў іншых месцах можа быць па-рознаму. Але якое ўсё-такі шчасце, што мы трапілі менавіта сюды. Тут, як сказаў Джанатан, жыццё лёгкае і простае. Больш простым і лёгкім яно не можа быць. Перш-наперш цябе праз акенца будзіць сонейка. Ты прычынаешся ў сваёй кухні і чуеш птушак, якія шчасліва шчабечуць у кронах дрэў. І ты бачыш Джанатана. Ён спакойна гатуе малако і кроіць хлеб для цябе. А калі сняданне закончана, ты выходзіш, корміш трусоў і чысціш свайго каня. Потым сядлаеш яго, выязджаеш, а на траве зяе і пераліваецца раса, пчолы і чмялі гудуць у вішнёвай кветіне. Твой конь пераходзіць у галоп, і ты не баішся, што ўсё гэта раптам скончыцца, як можа раптам скончыцца любая забава. Але толькі не ў Наджыяле, толькі не ў Вішнёвай даліне. Мы скакалі па лузе туды і назад уздоўж рэчкі, потым убачылі
ранішні дымок над вёскай у даліне, а потым і саму вёску з яе старымі дамамі і фермамі. Мы чулі, як кукарэклі пеўні, брахалі сабакі, блаялі авечкі і козы. Всё гэта было гукамі раніцы, якая толькі пачыналася. Насустрач нам ішла жанчына, не старая і не маладая сялянка, з цёмным абветреным тварам, ад работы ў полі ў любое надвор'е. Яна была апранута старамодна, так як апраналіся ў сагах. «О, Джанатан, твой брат нарэшце прыйшоў», — сказала яна па-сяброўску усміхаючыся. «Ага, ён толькі прыйшоў», — адказаў Джанатан, і можна было адчуць, што ён быў рады гэтай падзеі. «Сухарык, гэта Сафія». Сафія кіўнула галавой. «Але, Сафія», — сказала яна, — «рада пазнаёміцца з табой. Цяпер вы можаце ўзяць кашолку самі». Джанатан узяў у яе кашолку, так быццам рабіў гэта заўсёды, але я не павінен быў ні аб чым пытацца. «Ты возьмеш сёння вечарам брата ў залаты пеўнік, каб усе маглі з ім пазнаёміцца?» — спытала Сафія. Джанатан паабяцаў узяць. Потым мы развіталіся і паехалі дадому. Я спытаў у Джанатана, што такое залаты пеўнік. «Заездны дом, залаты пеўнік», — адказаў Джанатан. «Гэта там, у вёсцы, дзе мы збіраліся пагаварыць аб тым, аб чым трэба пагаварыць». Я падумаў, што будзе вельмі цікава пайсці з ім вечарам у залаты пеўнік і паглядзець, што за людзі жывуць у вішнёвай даліне. Мне хацелася ведаць усё пра вішнёвую даліну ў Наджыяле. Я хацеў пераканацца, ці ўсё там на самай справе так, як пра гэта некалі расказваў Джанатан. Раптам я ўспомніў яго апавяданне і спытаў: «Паслухай, ты казаў, што ў Наджыяле ў нас будуць прыгоды з раніцы да вечара і нават ноччу. Памятаеш? Але тут так спакойна і наогул ніякіх прыгод». Джанатан засмяяўся. «Не забывай, дурненькі, ты прыбыў толькі учора. У цябе ж ледзь было часу агледзецца. Не турбуйся, будзе дастаткова часу для прыгод». Настроіўшыся на прыгоды, я сказаў, што тут і так усё як у прыгодах. І сядзіба рыцараў, і нашы коні, і трусы, і ўсё іншае, і што мне іншых прыгод не трэба. Аднак Джанатан паглядзеў неяк дзіўна, быццам шкадуючы мяне, і сказаў: «Каб ты ведаў, Сухарык, тут усё так, як гэта павінна быць для цябе. Але тут бываюць прыгоды, якіх лепш, каб не было». Калі мы вярнуліся дадому, Джанатан распакаваў кашолку на кухонным стале. Там былі бохан хлеба, бутэлька малака, невялікі слоек з мёдам і 4 блінцы. «Сафія прыносіць нам ежу?» — спытаў я здзіўлена. Я неяк не задумваўся, адкуль бярэцца ежа. «Зрэдку», — адказаў Джанатан. «Зусім дарма?» — зноў спытаў я. «Але дарма, пэўна, можна так сказаць», — адказаў брат. «Усё ў вішнёвай даліне дарма. Мы ўсё даём адзін аднаму і дапамагаем адзін аднаму, калі гэта неабходна». «Значыць, ты таксама штосьці даеш, Сафія?» Ён зноў засмяяўся. «Раблю тое-сёе. Напрыклад, прывожу гной для яе клумбаў з ружамі. Сярод іншых спраў і даглядаю іх. Вядома, зусім дарма». Потым дадаў ціха, што я ледзь пачуў. «І шмат іншых рэчаў я раблю для яе». Я заўважыў, што ён дастаў з кашолкі тоненькі, скручаны трубачкай
кавалачак паперы. Ён разгарнуў паперу, прачытаў тое, што там напісана, і нахмурыўся, быццам яму штосьці не спадабалася. Але нічога не сказаў, а мне не захацелася пытацца. Я падумаў, што ён сам, калі захоча, раскажа, што там напісана. У кутку нашай кухні стаяў буфет, пра які Джанатан збольшага расказваў мне ў наш першы вечар у сядзібе рыцараў. Аказваецца, у буфеце была сакрэтная скрынка. І калі не ведаць яе сакрэту, ніхто не можа ні знайсці яе, ні адчыніць. Мне, вядома, захацелася ўбачыць яе зараз жа, але Джанатан сказаў: «Як-небудзь іншым разам. Ты павінен спаць». Я заснуў і забыўся пра ўсё. Але цяпер успомніў, як Джанатан падышоў да буфета і пачуў дзіўнае кароткае пашчоўкванне. Няцяжка было здагадацца, што ён рабіў. Ён схаваў той кавалачак паперы у сакрэтную скрынку. Потым ён замкнуў буфет і паклаў ключ на старую ступку, што стаяла на самай высокай паліцы. Пасля нейкі час мы плавалі, і я ныраў пад мост. Нават і не ведаю, як я асмеліўся. Потым Джанатан зрабіў мне вуду, і мы злавілі некалькі рыб, якіх хапіла нам на абед. Я злавіў цудоўнага акуня, Джанатан – 2. Мы зварылі рыбу на вялікім вогнішчы ў кацялку, падвешаным над агнём на ланцугу, а калі ўсё з'елі, Джанатан сказаў: «Зараз, сухарык, паглядзім, які ты стралок. Калі-небудзь табе давядзецца ім стаць». Ён павёў мяне да стайні, і там, дзе была ўся збруя, віселі 2 лукі. Я здагадаўся, што іх зрабіў сам Джанатан, таму што ён заўсёды іх рабіў дзецям у двары нашага дома ў горадзе. Але гэтыя былі большыя і лепшыя. 2 сапраўдныя лукі. Мы прымацавалі мішень да дзвярэй стайні і стралялі па ёй цэлы дзень. Джанатан паказваў мне, як гэта робіцца. Я страляў няблага, але, вядома, не так добра, як Джанатан, таму што ў яго было натрэніраванае трапнае вока. З Джанатанам было добра. Хаця ён рабіў усё спраўней за мяне, ён ніколі не лічыў, што робіць штосьці асаблівае. Ён ніколі не хваліўся і рабіў усё так, быццам наогул пра гэта не думае. Бывала, я быў амаль упэўнены, што яму хацелася, каб я рабіў усё лепш, чым ён. Калі пачало сутонець, Джанатан сказаў, што надышоў час адпраўляцца ў залаты пеўнік. На яго посвіст прыбеглі Грым і Ф'ялар. Мы іх асядлалі і памчаліся да вёскі. Раптам я адчуў сябе няёмка і сумеўся. Я не прывык знаёміцца з людзьмі, асабліва з такімі людзьмі, якія жылі ў Наджыяле, і сказаў пра гэта Джанатану. «Чаго ты баішся? Няўжо ты думаеш, што хтосьці зробіць табе благое?» «Не, вядома, але яны могуць пасмяяцца з мяне». Мабыць, гэта прагучала смешна і неразумна, але мне заўсёды прыходзілі ў галаву такія думкі. «Ведаеш, мы цябе будзем называць Карлам, таму што львінае сэрца твая мянушка», – сказаў Джанатан. «Сухарык львінае сэрца – гэта сапраўды можа рассмяшыць іх». Я быў не супраць, каб мяне называлі Карлам. Імя гэта сапраўды больш падыходзіла да майго прозвішча. «Карл львінае сэрца», – прамовіў я. «Карл і Джанатан львінае сэрца едуць вярхом на конях». Што ж, гучыць зусім няблага, падумаў я. «Хаця для мяне ты ўсё ж яшчэ мой сухарык», – сказаў Джанатан.
І ты гэта ведаеш. Ці не так, маленькі Карл? Неўзабаве мы ўехалі ў вёску. Дарогу было знайсці няцяжка, таму што яшчэ здаля чуліся гаворка і смех. А крыху счакаўшы, мы ўбачылі і знак у выглядзе вялізнага пазалочанага пеўня. Гэта і быў залаты пеўнік, падобны на ўсе заездныя дамы, пра якія мы прывыклі чытаць у кнігах. Калі святло сяброўства струменіцца закон, сапраўды перажываеш пачуццё навізны, імкнучыся трапіць у заездны дом. Хоць да гэтага я ніколі ў заездных дамах не быў. Першае, што мы зрабілі, заехаўшы на двор, гэта прывязалі коней. Праўдай аказалася ўсё тое, што гаварыў Джанатан аб значэнні коней на Джыяле. Відаць, кожны жыхар на Джыялы прыбыў у гэты вечар да залатога пеўніка на кані. Мужчыны і жанчыны, маладыя і старыя, усе былі тут, сядзелі, размаўлялі. Некаторыя дзеці ўжо спалі на руках у бацькоў. Якое ўзрушэнне пачалося, калі мы ўвайшлі. «Джанатан!» – крычалі яны. «Джанатан прыехаў!» Гаспадар двара, высокі, чырванашчокі, даволі сімпатычны чалавек, крычаў так, каб перакрычаць усіх у гэтым шуме. «Джанатан! Не, тут два браты львінае сэрца, Божа мой, абодва!» Ён падышоў і падняў мяне ўгору, так, каб кожны мог мяне бачыць. А я адчуваў, што твар мой да самых валасоў залівае чырвань. Але Джанатан сказаў: «Вось мой любімы брат, Карл львінае сэрца, які нарэшце прыбыў да нас. Вы павінны быць добрымі да яго, такімі ж, якія вы добрыя ў адносінах да мяне». «Можаш разлічваць на гэта», – сказаў гаспадар і апусціў мяне. «Мы з ім пасябруем. Мы станем такімі ж добрымі сябрамі, як з Джанатанам. Мяне завуць Джосі. Хаця мяне амаль усе называюць залатым пеўнем. Вы можаце прыходзіць у залаты пеўнік, калі вам захочацца. Не забывайцеся пра гэта, Карл львінае сэрца». Сафія была за сваім столікам, і мы падселі да яе. Здаецца, яна гэтаму ўзрадавалася. Яна усміхнулася і спытала, як мне спадабаўся мой конь і ці не мог бы Джанатан прыйсці і як-небудзь дапамагчы ёй. Далей яна маўчала, і я заўважыў, што яе штосьці турбуе. Заўважыў я і яшчэ сёе-тое. Кожны, хто сядзеў у святліцы, ставіўся да Сафіі з пашанай. І перш чым пайсці, ківаў у знак развітання спачатку ёй, нібыта яна была нейкая асаблівая. Ды толькі я не мог вырашыць, у чым была гэтая асаблівасць. На ёй была простая сукенка, на галаве хустка, яе загрубелыя ад работы на сонцы рукі ляжалі на каленях. Што ж тут у ёй асаблівага? Тут было весела. Мы шмат спявалі, некаторыя з песень я ўжо ведаў, а некаторыя пачуў упершыню. Усе былі шчаслівыя. А можа не? Зрэдку ў мяне з'яўлялася адчуванне, што ўсіх гняце нейкая таямнічая заклапочанасць, такая ж, як і Сафію. Здавалася, што зрэдку ўсе пачыналі думаць пра тое, чаго яны больш за ўсё баяцца. Але Джанатан казаў, што жыццё на Джыяле лёгкае і простае. Дык чаго ж ім баяцца? Калі ўсе шчаслівыя і ўсе, як здавалася, адно аднаго любяць. Але больш за ўсё яны любілі Джанатана. Акурат так, як і дома ў горадзе. Сафія яго, па-мойму, таксама любіла.
Потым, калі мы збіраліся дадому і выйшлі ў двор, каб адвязаць нашых коней, я спытаў і Джанатана: «Джанатан, а чым такім асаблівым валодае Сафія?» І тут жа мы пачулі сярдзіты голас ззаду: «Во-во, што асаблівага ў Сафіі, часта думаў і я». У двары было цёмна, таму я не мог бачыць, хто гэта гаварыў. Але раптам ён выступіў наперад на святло, і я пазнаў чалавека, які сядзеў каля нас за сталом. Чалавека з чырвонымі кучаравымі валасамі і з маленькай чырвонай бародкай. Я заўважыў яго раней, калі ён сядзеў сумны і маўчаў, у той час, калі ўсе спявалі. «Хто гэта?» – спытаў я ў Джанатана, калі мы ехалі назад. «Яго завуць Губерт», – сказаў Джанатан, «і ён добра ведае Сафію». Станавілася холадна, непрыкметна апусцілася ноч. Ніколі ў жыцці я не бачыў так багата зорак. І такія яны былі яркія. Я імкнуўся ўгадаць, дзе ж была зорка зямля. Але Джанатан сказаў: «Зорка зямля недзе вельмі далёка, далёка ў сусвеце. Ты не можаш бачыць яе». Мне стала ад гэтага сумна. Але нарэшце надышоў дзень, калі я даведаўся, што ўсё-такі ёсць асаблівага ў Сафіі. Неяк раніцай Джанатан прапанаваў: «Давай паедзем да каралевы галубоў». «Дык гэта ж цудоўна!» – узрадаваўся я. «А якая яна, каралева?» «Гэта Сафія», – адказаў Джанатан. «Каралева галубоў. Гэта я яе так называю, проста дзеля жарту». Неўзабаве я зразумеў, чаму. Да сядзібы тюльпанаў, дзе жыла Сафія, было даволі далёка. Яе дом стаяў на ўскрайку вішнёвай даліны. Там адразу ж пачыналіся высокія горы. Мы прыехалі туды раніцой. Сафія карміла галубоў, усіх сваіх беласнежных галубоў. Сярод іх я пазнаў тую галубку, якая сядзела ў мяне на падаконні, як мне цяпер падалося, амаль 1000 год таму. «Паглядзі!» – шэптам звярнуўся я да брата. «Ці не тая гэта галубка, якая дапамагла табе дабрацца да мяне?» «Напэўна, бо іначай я не змог бы трапіць да цябе. Толькі галубы Сафіі могуць лётаць так далёка». Галубы нагадвалі мне белую пушыстую аблачынку, сярод якой стаяла Сафія. Цяпер яна сапраўды была як каралева галубоў. Заўважыўшы нас, Сафія ветліва, як звычайна, павіталася. Але штосьці яе трывожыла, і яна ціха сказала Джанатану: «Мінулай ноччу я знайшла Віяланту мёртвай, са стралой у грудзях. У цясніне ваўка пісьмо, вядома, знікла». Вочы ў Джанатана пацямнелі. Да гэтага я ніколі не бачыў яго у такой злосці. Я не пазнаваў ні голасу ягонага, ні яго самога. «Гэта азначае тое, пра што я думаў», – сказаў ён. «У вішнёвай даліне ёсць здраднік». «Так, пэўна, ёсць», – згадзілася Сафія. Але ўсё неяк не хацелася верыць гэтаму, але, пэўна, так і ёсць. Якое засмучонай не была Сафія, яна ўсё ж павярнулася да мяне і запрасіла: «Хадзем, Карл, ты павінен паглядзець, як я жыву». У гаспадарцы Сафіі
Акрамя голубоў былі пчолы, козы, а ў садзе было столькі кветак, што цяжка было б, відаць, прабрацца з аднаго краю у другі. Пакуль Сафія вадзіла мяне па сядзібе, Джанатан пачаў рабіць тое, што звычайна робяць вясной на гародзе – ускопваць і палоць. Я глядзеў на шматлікія вуллі, на тюльпаны, нарцысы, але ўвесь гэты час мяне не пакідала думка аб Віяланце, якую застрэлілі ў гарах. Неўзабаве мы вярнуліся да Джанатана. Ён палоў так старанна, што рукі яго сталі зусім чорнымі. Сафія з журбой паглядзела на яго і сказала: «Паслухай, мой дарагі садоўнік, здаецца, хутка чакае цябе зусім іншая работа». «Я таксама пра гэта думаю», – адказаў Джанатан. Бедная Сафія, яна была занепакоена больш, чым ёй хацелася, каб мы бачылі. Яна адышла ў бок і пачала пільна глядзець на горы з такой трывогай, што я таксама захваляваўся. Што яна выглядвала? Каго чакала? Раптам яна ўсклікнула: «Вось яна, слава Богу, вось палома!» Гэта вярталася адна з Сафійных галубак палома. Спачатку яна бачылася маленькай кропкай на фоне гор, потым падляцела да нас і села на плячо гаспадыні. «Хадзем, Джанатан», – сказала хутка Сафія. «Добра. А як сухарык, у сэнсе Карл?» – запытаў брат. «Яму трэба пра ўсё расказаць?» «Вядома», – сказала Сафія. «Хадземце хутчэй». Разам з галубкай, якая працягвала сядзець у яе на плячы, Сафія рушыла наперадзе. Яна прывяла нас у маленькі пакойчык каля кухні, зачыніла дзверы. Відаць, ёй не хацелася, каб хто-небудзь чуў ці бачыў, што мы робім. «Палома, галубка моя», – сказала Сафія, – «можа, сённяшняя твая вестачка лепшая, чым апошняя». Яна працягнула руку да галубкі і дастала з-пад крыла птушкі маленькую капсулу. У ёй аказаўся маленькі камячок паперы. Акурат такі, як Джанатан аднойчы выцягваў з кашолкі і хаваў у шафе ў нас дома. «Чытай жа хутчэй», – прашаптаў Джанатан, – «хутчэй, хутчэй». Сафія прачытала, і ў яе вырваўся ўскрык. «Яны Орвара таксама схапілі», – прамовіла яна. «Цяпер не засталося нікога, хто мог бы хоць што-небудзь зрабіць». Яна працягнула кавалачак паперы брату, ён прабег вачамі, і братавы вочы пацямнелі яшчэ больш. «У вішнёвай даліне, здраднік», – пераканана сказаў ён. «Як ты думаеш, хто гэты нягоднік?» «Я не ведаю», – адказала Сафія. «Пакуль не ведаю. Але хто б ён ні быў, я знайду яго. І яму тады ніхто не пазайздросціць». Сафія ўздыхнула і сказала: «Ты раскажы Карлу, а я пакуль пайду і збяру вам кашолку». Яна знікла ў кухні. Джанатан сеў проста на падлогу, прытуліўся спінай да сценкі, паглядзеў на свае брудныя пальцы і нарэшце загаварыў: «Ну добра. Калі Сафія дазволіла, я раскажу табе ўсё». Ён жа і раней расказваў мне пра Наджыялу, але нічога падобнага на тое, што мне давялося пачуць тут, у пакоі Сафіі, не гаварыў. «Памятаеш, я казаў табе, што жыццё тут, у вішнёвай даліне, лёгкае і простае. Усё гэта было так, і павінна было быць так, але падобна больш гэтага не будзе. Таму што калі ў якой-небудзь іншай даліне няшчасце гора, то і ў вішнёвай даліне таксама робіцца кепска». «А хіба ёсць яшчэ адна даліна?» – здзівіўся я.
І тады Джанатан расказаў мне пра 2 зялёныя даліны у гарах над Джыялы, пра вішнёвую даліну і даліну дзікай ружы між высокімі гарамі, якія цяжка пераадолець, але калі ведаеш таемныя сцяжынкі, то можна трапіць з адной даліны ў другую. Жыхары гэтых мясцін ведалі сцяжынкі і спакойна пераадольвалі горы, каб пабачыцца адзін з адным. Але, калі быць дакладным, то так было калісьці, сказаў Джанатан. Цяпер жа ніхто не мае права пакінуць даліну дзікай ружы. І ніхто не мае права трапляць у яе. Толькі галубы Сафіі. А чаму? Запытаў я. Таму што цяпер даліна дзікай ружы не свабодная. Яна ў руках ворагаў. Ён паглядзеў на мяне так, быццам яму было шкада гаварыць мне горкае. А цяпер невядома, што будзе і з вішнёвай далінай. У словах брата было адчуванне бяды. Мне жылося так весела і бесклапотна, што ад пагрозы гэтаму жыццю мяне агарнуў жах. А хто нам пагражае? Запытаўся я. Яго імя Тэнджыл, сказаў Джанатан. І ў гэтым імені была нейкая злавеснасць. А дзе той Тэнджыл? Дапытваўся я. Джанатан расказаў мне пра Карманьяку, краіну старажытных гор за старажытнай ракой, дзе некалі валадарыў Тэнджыл, жорсткі, як той змей. Мне стала яшчэ больш жахліва, але я стараўся гэтага не паказаць. Чаму ён не хоча заставацца ў сваіх старажытных гарах? Не вытрымаў я. І чаму ён павінен прыйсці ў Наджыялу і разбурыць усё тут? Ну, ведаеш, той, хто зможа адказаць на гэта пытанне, мог бы адказаць на мноства іншых. Я не ведаю, чаму ён павінен разбурыць усё тут. Проста так адбываецца, і ўсё. Ён зайздросціць таму жыццю, якое выпала людзям гэтых далін. Яму патрэбны рабы. Ён замоўк, разглядваючы свае рукі. Потым штосьці прамармытаў. Але я не пачуў, што. Так, яшчэ ў яго ёсць страшыдла, катла, паўтарыў Джанатан. Катла? О, я не ведаю чаму, але гэта слово гучала больш жахліва, чым што-небудзь на свеце. Хто гэта? Катла. У адказ Джанатан толькі паківаў галавой. Не, сухарык, ты такі напалоханы. Я не буду расказваць пра катлу, бо ты сёння ноччу не заснеш. Замест гэтага ён расказаў усё тое цікавае пра Сафію. Яна галоўная ў нашай тайнай барацьбе супраць Тэнджыла, сказаў Джанатан. Мы, каб ты ведаў, змагаемся супраць яго, каб дапамагчы даліне дзікай ружы. Але мы павінны рабіць гэта ў тайне. А чаму менавіта Сафія? Таму што яна моцная, шмат ведае і нічога не баіцца. Не баіцца? Але ж ты таксама не баішся, хіба не? Ён крыху падумаў, потым сказаў. Гэта праўда. Я нічога не баюся. Эх, як бы мне хацелася, каб я мог нічога не баяцца, як Сафія і Джанатан. Але замест гэтага
Я сядзеў такі напалоханы, што ледзьве мог што-небудзь думаць. А тое, што галубы Сафіі лётаюць з тайнымі лістамі, гэта вядома ўсім? Толькі тым, каму мы сапраўды можам давяраць. Але сярод іх аказаўся здраднік. І гэтага дастаткова. Вочы ў Джанатана зноў пацямнелі, і ён з сумам сказаў: у Віяланты, калі яе пастрэлілі мінулай ноччу, было сакрэтнае пасланне ад Сафіі. І калі гэта пасланне трапіць у рукі Тэнджыла, то гэта прынясе няшчасце многім жыхарам даліны дзікай ружы. Я падумаў, як гэта жахліва, што хтосьці забіў галубка, такога белага і невінаватага, нават калі ён нёс сакрэтны ліст. Раптам мне згадаліся таямнічыя лісты, якія захоўваліся ў нас у шафе. Я запытаўся ў Джанатана, ці бяспечна захоўваць іх у нас. Так, гэта небяспечна, адказаў Джанатан. Але было б яшчэ больш небяспечна захоўваць іх у Сафіі. Шпіёны Тэнджыла, калі б яны прыйшлі ў Вішнёвую даліну, пачалі б шукаць іх перш за ўсё ў яе, а не ў хлопчыка-садоўніка. Мне было прыемна чуць, што Джанатан не проста хлопчык-садоўнік, які працуе ў Сафіі, а яе блізкі таварыш па барацьбе супраць ліхадзея Тэнджыла. Сафія так вырашыла сама, сказаў ён. Яна не хацела, каб хто-небудзь у Вішнёвай даліне ведаў пра гэта. І ты пакляніся, што нікому нічога не скажаш, пакуль Сафія не скажа пра ўсё гэта сама. Я пакляўся, што хутчэй памру, чым скажу што-небудзь пра пачутае. Мы паснедалі ў Сафіі, а потым паехалі дадому. Але быў яшчэ адзін чалавек, які выязджаў з дому ў гэту раніцу. Мы сустрэлі яго, калі выязджалі з даліны тюльпанаў. Гэта быў чалавек з рыжай барадой. Як жа яго называлі? Губерт. Вы, здаецца, наведвалі Сафію? Што вы ў яе рабілі? Цікава. Я палоў у яе агарод, адказаў Джанатан, паказваючы яму свае рукі. А вы што, палюеце? Запытаў ён у свайго чаргу у рыжабародага, звярнуўшы ўвагу на лук, прывязаны да яго сядла. Так, хачу падстрэліць пару зайцоў, адказаў Губерт. Я адразу прыгадаў нашых маленькіх трусоў, якія чакалі нас дома, і з палёгкай уздыхнуў, калі Губерт прышпорыў каня і хутка паехаў. Што ты думаеш пра Губерта? Пацікавіўся я ў Джанатана. Брат крыху падумаў. Ён самы трапны стралок у Вішнёвай даліне. Больш нічога не сказаў. Крануў па вады, і мы паехалі. Ліст, які даставіла Палома, Джанатан хаваў у маленькім скураным кашальку пад кашуляй. А калі мы прыехалі дадому, ён паклаў гэты кавалачак паперкі ў тайніку ў шафе. Але спачатку дазволіў мне прачытаць тое, што там было напісана. Орвар быў схоплены учора і цяпер зняволены ў пячоры Катлы. Хтосьці ў Вішнёвай даліне, напэўна, выдаў яго сховішча. Сярод вас ёсць здраднік. Даведайцеся, хто. Даведайцеся, хто, сказаў Джанатан. Як бы я хацеў даведацца, хто. У лісце былі яшчэ нейкія знакі, але незразумелыя і, напэўна, на нейкай таемнай мове. І Джанатан папярэдзіў, што мне няма патрэбы цікавіцца гэтым, бо яно датычыць толькі Сафіі. Але затое брат паказаў мне
як адчыняецца сакрэтная скрынка. Ён дазволіў некалькі разоў адчыніць і зачыніць яе. Потым ужо сам зачыніў яе, замкнуў і паклаў ключ у ступку. Праз увесь дзень у мяне не выходзіла з галавы перажытае. І таму ноччу я дрэнна спаў. Я думаў пра Тэнджыла і забітых голубоў, пра вязня пячоры Катлы. У нейкі момант я, мабыць, ускрыкнуў і ад гэтага прачнуўся. Нечакана прахапіўшыся, я не паверыў сваім вачам. Я ўбачыў, што ў цёмным кутку каля шафы хтосьці стаіць. Калі я ускрыкнуў у сне, той, відаць, спалохаўся і знік, як цёмны цень, у дзвярах, перш чым я канчаткова прачнуўся. Усё адбылося так хутка, я падумаў, што ўсё гэта прымроілася мне ў сне. Але Джанатан, калі я разбудзіў яго і пра ўсё расказаў, быў іншай думкі. Не, сухарык, гэта быў не сон, ніякі не сон, гэта быў стратнік. Тэнджыла ў час калі-небудзь ды праб'е, задумліва прамовіў Джанатан. Мы ляжалі каля рэчкі ў зялёнай траве, а была такая раніца, што проста не хацелася думаць, што ёсць на свеце Тэнджыл ці яшчэ якое-небудзь зло. Было зусім ціха і спакойна. Пад мостам каля камянёў ледзь чутна цурчэла вада. І толькі гэты шум, калі прыслухацца, можна было пачуць. Было проста здорава ляжаць на спіне, глядзець у вышыню і не бачыць нічога, акрамя лёгкіх белых хмарак. Можна было так ляжаць і адчуваць сябе абсалютна шчаслівым, ціха напяваючы сам сабе і ні пра што не клапаціцца. Але Джанатан пачынае гаворку пра Тэнджыла, і я ў адказ пытаюся. Што ты хочаш гэтым сказаць? Тэнджыла ў час калі-небудзь ды праб'е. А тое, што яго чакае, рана ці позна здараецца з усімі тыранамі, адказаў Джанатан. Яго раздушаць, як вож, і ён знікне назаўжды. Спадзяюся, што гэты час прыйдзе хутка. У адказ Джанатан прамармытаў штосьці не вельмі зразумелае. Ён моцны, гэты Тэнджыл. У яго ёсць Катла. Вось і зноў ён назваў гэта жахлівае імя. Мне хацелася спытаць пра яго яшчэ раз, але я стрымаўся. Такую дзівосную раніцу лепш нічога не ведаць пра тую Катлу. Потым Джанатан паведаміў мне самае горшае, што можна прыдумаць. Сухарык, пэўны час табе давядзецца пабыць аднаму у сядзібе рыцараў. Мне трэба з'ездзіць у даліну дзікай ружы. Ну як жа ён мог сказаць мне такую страшэнную навіну? Як ён мог падумаць, што я змагу застацца ў сядзібе без яго хоць на хвіліну? Калі ён збіраецца кінуцца проста у Тэнджылаву пашчу, то я іду з ім. І я сказаў Джанатану пра сваё рашэнне. Ён паглядзеў на мяне вельмі дзіўна і сказаў: «Сухарык, ты ў мяне адзін брат, якога я хачу абараніць ад зла. Ты ж просіш узяць цябе з сабой, калі мне патрэбна ўся мая сіла для чагосьці яшчэ, для таго, што сапраўды небяспечна». Але гэта мяне не супакойвала. Я быў такі ўстрывожаны і злосны, што ўсё ўва мне кіпела.
Дык навошта прымушаеш мяне заставацца тут аднаму, чакаць цябе, калі ты, можа, не вернешся? Я раптам прыгадаў той час, калі Джанатан памёр і пакінуў мяне аднаго. А я ляжаў на сваёй канапе і не ведаў, ці ўбачыў яго калі-небудзь зноў. О, гэта было падобна на зазіранне у чорную дзірку. І вось ён зноў хоча пакінуць мяне. Проста знікнуць па нейкіх небяспечных справах, пра якія я нічагуткі не ведаю. І калі ён не вернецца, то на гэты раз ніякай надзеі ўжо не будзе. Я застануся адзін назаўсёды. Я ўсё больш і больш злаваўся, нават пачаў крычаць, і як ніколі раней нагаварыў яму шмат непрыемнага і грубага. Пэўна ж, яму было вельмі нялёгка супакоіць мяне, але ўрэшце рэшт усё скончылася тым, як ён хацеў. Бо я добра ведаў, што ён разумее ўсё лепш за мяне. Глупства. Безумоўна ж, я вярнуся, гаварыў ён учора ўвечары, калі мы сядзелі ля каміна ў кухні і грэліся. Гэта быў наш апошні вечар перад расстаннем. У мяне ўжо не было злосці, я толькі ўсё больш і больш сумаваў, і Джанатан бачыў гэта. Ён быў да мяне вельмі ўважлівы. Ён даў мне свежага хлеба з маслам і мёдам, расказваў легенды і казкі. Але я не мог слухаць яго. Я думаў пра Тэнджыла. Тое, што я даведаўся пра яго, не выходзіла з галавы. Я запытаў у брата, чаму ён павінен адпраўляцца ў такое небяспечнае падарожжа? Хіба ён не можа застацца дома са мной і грэцца каля каміна? На гэта Джанатан адказаў, што ёсць справы, якія трэба рабіць, нават калі гэта і вельмі небяспечна. Чаму? Не зразумеў я. Чаму? Бо ў другім выпадку быў бы я не чалавек, а проста мярзотнік. І Джанатан расказаў мне, што ён надумаў. А надумаў ён вызваліць Орвара з пячоры Катлы. Орвар вельмі многа значыць, нават больш, чым Сафія. Без Орвара, напэўна, ужо зялёным далінам Наджыялы быў бы канец. Было ўжо цёмна, агонь у каміне патух, настала ноч. Калі надышоў новы дзень, я ўжо стаяў каля брамы і назіраў, як ад'язджае Джанатан, паступова знікаючы ў тумане. Так тою раніцай у Вішнёвай даліне паўсюдна слаўся туман. Паверце мне, калі Джанатан пачаў аддаляцца, а потым і зусім знік удалечыні, сэрца ў мяне гатова было разарвацца. Я застаўся адзін. Гэта было невыносна. Ад гора я проста траціў розум. Тады я кінуўся ў стайню, адвязаў ф'ялара, ускочыў у сядло і паскакаў нос-дагон за братам. Мне трэба было ўбачыць яго яшчэ раз, без чым згубіць назаўсёды. Я ведаў, што Джанатан збіраўся наведацца ў сядзібу тюльпанаў, каб атрымаць указанне ад Сафіі. Таму я скіраваў каня менавіта туды. Я імчаўся наўскач і дагнаў яго ўжо каля самай сядзібы тюльпанаў. Мне раптам стала сорамна. Я ўжо вырашыў схавацца, але Джанатан азірнуўся і ўбачыў мяне. «Чаго ты хочаш?» –
строга запытаў ён. Сапраўды, чаго я хацеў? А ты упэўнены, што вернешся? Прамармытаў я. Гэта было ўсё, што я мог сказаць. Пэўны час мы ехалі поплеч, потым спыніліся. Джанатан выцер з маёй шчакі слёзы і сказаў: «Не плач, сухарык, мы сустрэнемся зноў. Я абяцаю табе. Але гэта будзе не тут. Гэта будзе у Наджиліме». «У Наджиліме?» – перапытаў я. «А што гэта такое?» «Я раскажу табе пра гэта як-небудзь іншым разам». Цяжка апісаць, як я сумаваў у тыя дні, калі быў адзін у сядзібе рыцараў, і як марудна цягнуліся дні. Вядома, я даглядаў сваю жывёлу. Я падоўгу затрымліваўся ў стайні каля ф'ялара, а потым ішоў да трусоў і доўга размаўляў з імі. Калі-нікалі лавіў рыбу, вучыўся паляваць з лукам і стрэламі, але без Джанатана усё здавалася мне бессэнсоўным. Сафія прыносіла мне ежу, і зноў мы гаварылі пра Джанатана. Я ўсё спадзяваўся, што яна скажа: «Ён хутка вернецца». Але яна маўчала. Вельмі хацелася запытацца ў яе, чаму яна сама не пайшла выбаўляць Орвара, замест таго, каб пасылаць Джанатана. Але што пытацца? Я ж ведаў прычыну сам. Як расказваў мне калісьці Джанатан, Тэнджыл ненавідзеў Сафію. Сафія ў вішнёвай даліне і Орвар у даліне дзікай ружы яго самыя заклятыя ворагі, і будзь упэўнены, ён цудоўна гэта ведае. Ён трымае Орвара у пячоры Катлы, і яму хацелася б кінуць туды і Сафію, каб яны абое загінулі там. Гэты нягоднік паабяцаў 15 белых коней таму, хто выдасць Сафію, жывую ці мёртвую. Вядома ж, я разумеў, чаму Сафія павінна трымацца як мага далей ад даліны дзікай ружы, і што іменно Джанатан павінен быў пайсці туды замест яе. Яны думалі, што Тэнджыл нічога не ведаў пра яго, ці прынамсі спадзяваліся на гэта. Але ж быў нехта, хто здагадаўся, што Джанатан не проста хлопчык-садоўнік. Гэта быў чалавек, які таемна прыходзіў да нас ноччу. Чалавек, якога я паспеў убачыць каля шафы. І гэта вельмі непакоіла Сафію. Той чалавек ведае занадта многа, сказала яна. Яна папрасіла неадкладна паведаміць ёй, калі хто-небудзь яшчэ раз суне нос на сядзібу рыцараў. Я сказаў, што чужому не будзе чаго рабіць каля нашай шафы, таму што ўсе тайныя паперы мы перахавалі ў іншае месца, у табакерку, якую паклалі на самае дно мехазаўсом. Сафія дастала яе і паклала туды яшчэ штосьці. Беражы гэта. Я ведаю, што гэта не так проста, але ты абавязаны ўсё зберагчы. Асабліва не па сабе мне было вечарамі і ноччу. Мне сніліся жахлівыя сны пра Джанатана, і калі я прачынаўся, мяне ахопліваў непакой. Аднойчы ўвечары я паехаў да залатога пеўніка. Мне проста немагчыма было сядзець дома у сядзібе рыцараў, дзе так ціха, што, здавалася, можна пачуць мае думкі, а яны былі
не з тых, што падымаюць дух. Калі я ўвайшоў, усе здзіўлена паглядзелі на мяне, менавіта здзіўлена, таму што я быў адзін, без Джанатана. «Вось гэта навіна!» — усклікнуў Джосі. «З'яўляецца толькі палова братоў львінае сэрца. Дзе ж ты дзеў Джанатана?» На гэта пытанне адказаць было няпроста. Я памятаў, наконт чаго мяне папярэджвалі і пераконвалі Сафія з братам. Што б ні здарылася, нікому не гаварыць, што рабіў Джанатан і куды ён пайшоў. Ніводнай жывой душы. Не ведаючы, што адказаць, я рабіў выгляд, што не пачуў пытання. Але тут сядзеў і Губерт. Яго таксама вельмі цікавіла, дзе мой брат. «Ды дзе ж ён?» — прагучала пытанне. «Не думаю, каб Сафія адмовілася ад свайго садоўніка». «Джанатан на паляванні», — сказаў я першае, што прыйшло ў галаву. «Ён у гарах, палюе на ваўкоў». Атрымалася даволі ўдала. Мае словы былі добрай адчэпкай, бо сапраўды Джанатан неяк гаварыў, што ў гарах паявілася шмат ваўкоў. Сафія ў той вечар не прыйшла, але астатнія жыхары Вішнёвай даліны сабраліся як звычайна. Яны, як заўсёды, спявалі песні і весяліліся. Толькі я не спяваў разам з усімі. Без Джанатана мне ўсё было не так, і з гэтай прычыны не хацелася тут доўга заставацца. «Не будзь такім сумным, Карл, львінае сэрца», — падбадзёрыў мяне Джосі, калі я выходзіў. «Джанатан хутка закончыць сваё паляванне і вернецца дадому». О, як я быў удзячны яму за гэтыя словы! Ён па-сяброўску паляпаў мяне па плячы і даў з сабой некалькі смачных пірожных. «Можаш паласавацца, пакуль вернецца Джанатан», — сказаў ён. Ён быў добры, гэты залаты певень. Пасля яго слоў мне нават стала не так самотна. Я прыехаў дадому, сеў каля агню і пачаў есці пірожныя. Хаця ўдзень і стаяла цёплае веставое надвор'е, аднак тоўстыя сцены нашага дома яшчэ не прагрэліся. У пасцелі было зябка, але неўзабаве я заснуў. У сне ўбачыў Джанатана. Але сон быў такі жахлівы, што я міжволі прачнуўся. «Зараз, зараз, Джанатан!» — закрычаў я. «Я іду!» У цемры, якая шчыльнай сцяной акружала мяне, я выскачыў з пасцелі. Мне чуўся роспачны крык. Крычаў Джанатан. Ён клікаў мяне. Яму патрэбна была мая дапамога. Я зразумеў гэта. Мне хацелася кінуцца тут жа ў цемру, каб прыйсці яму да дапамогу, дзе б ён не быў. Але я разумеў, што гэта немагчыма. Што я мог зрабіць? Не было, пэўна, чалавека больш бездапаможнага, чым я. Мне нічога не заставалася, як залезці зноў у пасцель і ляжаць, трасучыся ад страху і адзіноцтва. Але тым не менш настала раніца, і пачаўся сонечны ясны дзень. Цяпер, вядома, было цяжэй падрабязна ўспомніць, які страшны быў мой сон. Але тое, што Джанатан клікаў на дапамогу, я не мог забыць. Мой брат клікаў мяне. Дык ці ж я не павінен быў хоць паспрабаваць памагчы яму? Гадзінамі я сядзеў каля маіх трусоў і думаў, што я павінен зрабіць. Параіцца не было з кім,
Не было ў каго спытаць, трэба было штосьці вырашаць самому. Я не мог пайсці да Сафіі, таму што яна спыніла б мяне. Яна ніколі не дазволіла б мне, яна была разумнай жанчынай. А тое, што я надумаў, было справай не вельмі разумнай і бяспечнай, нават вельмі небяспечнай. А я не быў такі смелы. Не ведаю, колькі я сядзеў, прытуліўшыся да сцяны стайні і вырываючы траву. Неўзабаве вакол мяне не засталося ніводнай травінкі. Міналі гадзіны, і раптам мне прыгадалася, як Джанатан гаварыў, што не трэба баяцца здзяйсняць небяспечныя ўчынкі. Інакш ты не можаш называцца чалавекам, а будзеш проста маленькай дрэнню. І вось я рашыўся. Я так ляпнуў кулаком па клетцы з трусамі, што яны падскочылі. Каб быць больш упэўненым у сабе, я сказаў уголас: я зраблю гэта. Я зраблю гэта. Я не маленькая дрэнь. І калі я рашыўся, стала так лёгка на душы. Я ведаю, што мая праўда, сказаў я трусам, таму што больш не было каму гэта сказаць. Цяпер яны здзічэюць. Я выцягнуў іх з клеткі, узяў на рукі, вынес за браму садзібы і паказаў ім на вішнёвую даліну. Уся даліна поўная травы, сказаў я ім. Тут бегае шмат вольных трусоў, з якімі вы зможаце падружыцца. Думаю, тут будзе значна весялей, чым у клетцы. Але бойцеся лісы і Губерта. Трое з іх, здавалася, былі крыху здзіўлены, а астатнія скакалі вакол, быццам не верачы, што гэта было праўдай. Потым яны паскакалі прэч і зніклі сярод зялёных валатовак. Я заспяшаўся да хаты, каб сабрацца. Я ўзяў коўдру, каб захарнуцца на ноч, крэсіва, каб развесці агонь, кашолку з аўсом для ф'ялара, сумку з прадуктамі для мяне. Хаця ў мяне, акрамя хлеба, нічога не было, але гэта быў добры хлеб, хлеб, які спякла Сафія. Я напакаваў хлебам сумку да самага верху, бо я буду ў дарозе доўга, і калі хлеб скончыцца, мне давядзецца есці траву, як трусам. Сафія абяцала прынесці на наступны дзень супу, але да таго часу я буду ўжо далёка. Бедная Сафія, ёй давядзецца самой есці свой суп. Але мне так не хацелася, каб яна здагадалася, куды я пайшоў. Яна, вядома, даведаецца. Але даведаецца надта позна, каб спыніць мяне. Я ўзяў кавалачак вугалю з каміна і напісаў вялікімі літарамі на сцяне кухні. Хтосьці паклікаў мяне ў сне. І я пайшоў, каб знайсці яго далёка-далёка за гарамі. Я напісаў гэта так смешна, каб, акрамя Сафіі, калі хто прыйдзе вынюхваць штосьці ў сядзібе рыцараў, нічога не зразумеў. Ён, па ўсёй верагоднасці, падумае, што я паспрабаваў напісаць верш ці штосьці такое. Але Сафія адразу здагадаецца, што я меў на ўвазе. Я паехаў шукаць Джанатана. Я быў рады, што ўпершыню адчуў сябе дужым і смелым і спяваў самому сабе. Хтосьці паклікаў мяне ў сне, і я пайшоў, каб знайсці яго далёка-далёка за гарамі. Ах, як хораша гэта гучала! Трэба будзе расказаць Джанатану пра мае спевы, калі я яго знайду. Калі я знайду яго, падумаў я. А калі... Не,
Уся моя смеласць тут жа пакінула мяне. Я зноў стаў маленькім палахліўцам, якім быў заўсёды. Але тут жа пайшоў шукаць Ф'ялара. Я павінен быў зараз жа знайсці яго. Калі ён быў побач са мной, я не так баяўся. Калі я прыходзіў да яго ў стойла, калі мне было цяжка ў адзіноцтве, колькі разоў я прыходзіў да яго ў стойла, калі мне было цяжка ў адзіноцтве, колькі разоў мяне супакойвала толькі тое, што я глядзеў у яго разумныя вочы і адчуваў, што ён быў цёплы, а нос яго мяккі. Калі б не Ф'ялар, я, напэўна, не змог бы жыць адзін увесь гэты час без Джанатана. Я пабег да стайні. Ф'ялар быў там не адзін. Каля яго стаяў Губерт. Так, ён стаяў, лёгка паляпваючы каня па загрыўку і усміхаючыся. Сэрца пачало глуха калаціцца. Вось хто здраднік, падумаў я. Мне здалося, што адчуваю гэта даўно, але зараз быў упэўнены. Губерт быў здраднікам. Інакш, чаго ён прыйшоў сюды, калі не шпіёніць? Гэты чалавек ведае надта многа, сказала пра яго Сафія. І сапраўды, ён шмат чаго ведае, і ў гэтым цяпер я быў перакананы. Ну, але што ён ведаў? Ці ведаў ён усё? Ці ведаў, што мы схавалі ў мяшку за ўсом? Я стараўся не паказаць, як я напалохаўся. Што ты тут робіш? Запытаўся я як мага спакайней. Што ты хочаш ад Ф'ялара? Нічога, адказаў Губерт. Я прыйшоў да цябе, калі пачуў іржанне коня. Я люблю коней. Твой Ф'ялар цудоўны. Мяне ты не абдурыш, падумаў я і сказаў: а што ты хочаш ад мяне? Аддаць табе вось гэта. Губерт працягнуў мне штосьці, загорнутае ў кавалак белай тканіны. Ты выглядаў такім сумным і галодным, і мне здалося, што пакуль Джанатан палюе, табе не хапае ежы. Я не ведаў ні што рабіць, ні што сказаць. Я прамармытаў словы удзячнасці. Але ж ці мог я ўзяць ежу у здрадніка? Ці, можа, трэба ўзяць? Я памацаў пакунак і здагадаўся, што ён прынёс загорнуты вялізны кавалак вэнджанай бараніны. Ад яго разліваўся смачны пах. Я ўжо адчуваў, як зубы мае упіваюцца ў мяса, хоць ведаў, што трэба вярнуць гэтае мяса і паслаць прэч таго, хто мне яго даў. Але я гэтага не зрабіў. Займацца здраднікамі павінна Сафія. Мне трэба было прыкінуцца, што я нічога не ведаю і нічога не разумею. Ды што казаць, мне вельмі хацелася мяса, якое было б вельмі дарэчы у маім доўгім паходзе. Губерт усё яшчэ стаяў каля Ф'ялара. У цябе сапраўды цудоўны конь, як і моя Бленда. Бленда белая, заўважыў я. Ты любіш белых коней? Так, я вельмі люблю белых коней, адказаў Губерт. Потым табе захочацца мець 15 такіх коней, ці не так? Падумаў я, але прамаўчаў. Раптам чую, як Губерт прапануе штосьці жахлівае. Давай дадзім Ф'ялару крыху аўса. Яму ж таксама хочацца чаго-небудзь смачнага. Я не мог яго спыніць. Ён адразу пайшоў да меха за аўсом
і ўзяў шуфлік, які ляжаў зверху. Я ажно заплюшчыў вочы, каб не бачыць, як ён дастае шуфлікам табакерку. Але Губерт раптам ускрыкнуў, і я адкрыў вочы. З зерня на край мяшка выскачыў невялікі пацук. Губерт паспрабаваў злавіць яго, але той саскочыў уніз, шмыгнуў да дзвярэй стойла і знік у адной з норак. «От ты нягоднік! Укусіў за палец!» – сказаў Губерт. Ён стаяў і разглядваў свой палец, а я, выкарыстаў гэты момант, сам хуценька напоўніў шуфлік аўсом і перад самым носам Губерта закрыў зерне. «Ф'ялар будзе вельмі задаволены», – сказаў я. «Ён прывык есці авёс у гэты час». «А табе няма чаго радавацца», – падумаў я ў той момант, як Губерт таропка развітаўся і, утуліўшы галаву ў плечы, выйшаў са стайні. На гэты раз яму не ўдалося перахапіць сакрэтныя пасланні, але было ясна, што трэба шукаць новае сховішча. Я доўга думаў і нарэшце схаваў табакерку ў склепе з бульбай. Потым я напісаў на сцяне новую загадку для Сафіі. Чырвонай барадзе неабходны белыя коні, і яна ведае вельмі многа. Будзь пільнай. Больш я нічога не мог зрабіць для Сафіі. На наступную раніцу, з уходам сонца, калі ўсе ў вішнёвай даліне яшчэ спалі, я пакінуў сядзібу рыцараў і пачаў прабірацца у горы. Я ехаў і расказваў Ф'ялару, як адчуваю сябе адзін, зусім адзін у гэтым цяжкім падарожжы па гарах. Ты ўяўляеш, што азначае гэта падарожжа для мяне? Май на ўвазе, што я не прывык нічога рабіць, толькі ляжаў на ложку амаль усё сваё жыццё. Але ты не павінен думаць, што я хоць на хвіліну забыў Джанатана. Калі б забыў, то крыкнуў бы так гучна, што рэха раскацілася па ўсіх гарах, бо вакол так цудоўна. Так, было сапраўды цудоўна. Джанатан зразумеў бы мяне. Якія горы! Проста цяжка паверыць, што існуюць такія высокія горы, такія маленькія чыстыя азёрцы, струменістыя раўчукі і грозныя вадаспады. А якія даліны, поўныя пахкіх кветак, і ўсё гэта ў гарах. І тут я, сухарык, на сваім кані, і ўсё гэта бачу. Я нават не ўяўляў, што гэта можа быць такім прыгожым. У мяне нават галава пайшла кругам. Але паступова ўсё змянілася. Я знайшоў маленькую сцяжынку, магчыма, тую, пра якую Джанатан мне расказваў. Па ёй можна было дабрацца да даліны дзікай ружы. Яна пятляла і паварочвала, і неўзабаве я апынуўся на процілеглым баку палянкі. Горы сталі больш дзікімі і пагражальнымі, а сцяжынка ўсё больш небяспечнай. Яна то падымалася ўгору, то апускалася ўніз, пракладваючы свой шлях паміж скаламі ўздоўж крутых стром, і я думаў, што ніколі не змагу яе пераадолець. Але мой Ф'ялар, пэўна, прывык адольваць такі шлях па небяспечных горных сцяжынках. Конь сапраўды быў цудоўны. За дзень мы вельмі стаміліся, і я, і мой конь. Я выбраў на зялёнай паляне месца для начлегу. Там мог пасвіцца Ф'ялар, недалёка быў ручай, дзе мы абодва маглі напіцца. Усё сваё жыццё
Я марыў пасядзець каля вогнішча. Джанатан часта расказваў мне, як гэта цудоўна. Нарэшце я меў такую магчымасць. «Зараз, сухарык, ты зразумееш, што гэта такое», — сказаў я сам сабе ў голас. Я назбіраў сухога галля, сукоў, скідаў усё гэта ў вялікую кучу і запаліў агонь. Агонь хутка разгарэўся, зашугала полымя, у неба ляцелі іскры, а я сядзеў каля вогнішча і адчуваў, што адбываецца тое, пра што расказваў Джанатан. Было проста цудоўна, калі я заварожана глядзеў на полымя. Са смакам еў хлеб з вяндлінай. Адзінае, што вяндліну гэту я атрымаў ад Губерта, вярэдзіла мне душу. Я быў шчаслівы і сам сабе напяваў: «Мой хлеб, маё вогнішча і мой конь, мой хлеб, маё вогнішча, мой конь». І ні пра што іншае не мог думаць. Сцямнела. Гор амаль не стала бачна. Мне стала вусцішна. Было непрыемна адчуваць спіной гэтыя горы. Здавалася, што хтосьці падкрадваецца да мяне ззаду. Але надышоў час класціся спаць. Я прытушыў агонь, сказаў Ф'ялару дабранач, загарнуўся ў коўдру і лёг бліжэй да вогнішча. Мне хацелася заснуць як мага хутчэй, да таго, як мяне агорне страх. Так, я сапраўды мог паддацца страху, і вельмі хутка. Не ведаю, ці можа хто-небудзь так хутка палохацца, як я. Думкі блыталіся ў мяне ў галаве. Напэўна ж, хтосьці хаваецца тут у цемры. Можа, дзесьці тут, у гарах, сноўдаюцца салдаты і шпіёны Тэнджыла? А Джанатана даўно няма ў жывых? Вось пра што я думаў і не мог заснуць. Потым з-за гор выплыў месяц. Магчыма, гэта быў звычайны месяц, але ён выглядаў як незвычайны. Месячнае святло было нейкае асаблівае, якога я ніколі не бачыў раней. Але ж я наогул ніколі раней не бачыў месячнага святла над гарамі. Усё стала такое дзіўнае, як у загадкавым свеце, які складваўся толькі з серабрыстых і чорных ценяў. У месячным святле ўсё выглядала цудоўна, на душы неяк дзіўна і жахліва, бо мне здавалася, што цемра хавае ў сабе шмат небяспекі. Я нацягнуў на галаву коўдру, і мне не хацелася з-пад яе выглядваць. Потым я пачуў, пачуў далёка ў гарах выццё. Паступова яно набліжалася. Ф'ялар затрывожыўся, і я зразумеў. Вылі ваўкі. Кожны на маім месцы памёр бы ад страху. Але калі я заўважыў, як напалохаўся Ф'ялар, то ўсім сваім выглядам паспрабаваў падбадзёрыць яго. Ф'ялар, ваўкі баяцца агню. Ці ж ты не ведаеш? Папраўдзе, сам я ў гэта не верыў. А ваўкі, магчыма, пра гэта і не ведалі. Цяпер я мог іх бачыць. Яны падышлі бліжэй. Страшныя шэрыя цені, якія выплывалі з месячнага святла, выючы ад голаду. Я закрычаў так, як не крычаў ніколі раней. Такога нарабіў крыку, што, мабыць, гэта іх крыху напалохала. Але ненадоўга. Неўзабаве яны вярнуліся, толькі на гэты раз падышлі яшчэ бліжэй. Ф'ялар кідаўся спуджаны. Я ўжо быў упэўнены, што мы разам памром, і конь, і я.
Мне-то было не прывыкаць да гэтага. Аднойчы я паміраў ужо. Але тады я хацеў гэтага. Тады я нават марыў пра гэта, а цяпер не хачу. Цяпер я хачу жыць і быць з Джанатанам. О, Джанатан, калі б ты мог прыйсці і дапамагчы мне. Ваўкі падсунуліся яшчэ бліжэй. Самы вялікі і самы нахабны воўк, відаць, важак, кружыў вакол мяне і выў. Выў так, што ў мяне кроў стыла ў жылах. Я кінуў яго галавешку і гучна закрычаў, але гэта толькі яго раздрашніла. Я ўбачыў адкрытую пашчу і страшэнныя зубы. Яны так і нацэлены былі на маё горла. Ой, Джанатан, ратуй! Ён скача! Але раптам... Што ж раптам адбылося? У час свайго скачка ён завішчаў і паваліўся ля маіх ног. Нежывы, зусім мёртвы. У яго ў галаве тырчала страла. Адкуль узялася страла? Хто выратаваў маё жыццё? Вось нехта паказваецца за скалы. Ды хто, як не Губерт? Гэта быў ён. І хаця глядзеў на мяне, як заўсёды, пагардліва, мне хацелася кінуцца да яго, абняць, але гэта ў пачатку. Толькі ў пачатку. Мне здаецца, я прыйшоў своечасова, сказаў Губерт. О, вядома, усклікнуў я. А чаму ты не дома, у сядзібе рыцараў? Дапытваўся ён. А ты, падумаў я, добра памятаючы, хто ён такі. Якое ж ліхадзейства было задумана сёння ў гарах? Чаму менавіта здраднік прыйшоў мне на дапамогу? І чаму Губерту я павінен быць удзячны з усіх людзей, менавіта Губерту, не проста за кавалак мяса, а за выратаванне майго жыцця? А што ты тут робіш уначы? Запытаў я пахмурна. Страляю ваўкоў, як бачыш. Наогул я ўбачыў цябе, калі ты раніцай ад'язджаў, і падумаў, што, можа, мне варта паехаць за табой, каб не здарылася чаго кепскага. Ты лжэш, падумаў я. Рана ці позна табе прыйдзецца мець справу з Сафіяй, і тады ўжо я табе не пазайздрошчу. А дзе твой брат Джанатан? Зацікавіўся Губерт. Таксама паехаў паляваць і павінен забіць некалькі ваўкоў. Я азірнуўся. Ваўкі зніклі ўсе да аднаго. Магчыма, яны спалохаліся, калі важак зваліўся мёртвым. А цяпер, мабыць, плачуць па ім. Удалечыні чулася іх выццё. Дык дзе ж, Джанатан? Настойваў Губерт. Мне зноў прыйшлося хлусіць. Павінен хутка прыехаць, сказаў я. Ён паехаў за той воўчай зграяй. Губерт ухмыльнуўся. Ён не верыў мне. Я гэта добра бачыў. Можа, табе ўсё-ткі варта паехаць са мной у Вішнёвую даліну? Прапанаваў ён. Не, я павінен пачакаць Джанатана. Ён будзе з хвіліны на хвіліну. Так, прамовіў Губерт, дзіўна пазіраючы на мяне. А потым выцягнуў з-за пояса нож, і ў мяне вырваўся крык. Што ён збіраецца рабіць? Калі я ўбачыў у святле месяца яго перад сабой з нажом у руцэ, дык спалохаўся больш, чым ад усіх ваўкоў у гарах разам узятых. Ён хоча забіць мяне, мільганула ў маёй галаве. Ён здагадваецца, што я ведаю, што ён здраднік, таму і сачыў за мной, таму і хоча забіць мяне. Мяне пачало трэсці ад страху. Вось такі я быў смелы. Не рабі гэтага, закрычаў я.
Не рабі гэтага. Што не рабіць? Недаўменна спытаў Губерт. Не забівай мяне, маліў я. Губерт пабялеў ад злосці. Падскочыў да мяне так блізка, што я ледзь не паваліўся. Ты, маленькі мярзотнік, што ты гаворыш? Ён схапіў мяне за валасы і пачаў тузаць. Ты, дурань, сказаў ён. Калі б я хацеў бачыць цябе мёртвым, я даверыў бы гэтую справу ваўкам. Ён пакруціў у мяне перад носам ножом, і я заўважыў, што гэта вельмі востры нож. Мне ён патрэбны, каб здзіраць з ваўкоў шкуру, а не забіваць дурненькіх хлопчыкаў. І я трымаў ад яго такога выспятка, што ажно заараў носам зямлю. А ён, лаячыся, пачаў здзіраць з ваўка шкуру. Я заспяшаўся асядлаць Ф'ялара, бо хацелася з'ехаць адсюль як мага хутчэй. Ох, як мне хацелася хутчэй выбрацца адсюль. Куды гэта ты выпраўляешся? Злосна закрычаў Губерт. Хачу сустрэць Джанатана, адказаў я, і адчуў, якім вартым жалю і спалоханым быў мой голас. Ну едзь, дурань, крыкнуў Губерт. Едзь і прападзі, больш я цябе ратаваць не буду. Але я ўжо скакаў прэч і не звяртаў ніякай увагі на яго словы. Перада мной у святле месяца пачала праглядвацца сцяжынка ў глыбіню гор. Мяккае святло месяца залівала наваколле, і я ўсё добра бачыў. Якое шчасце! Іначай я заблудзіўся б. Я скакаў нібыта ў сне, па краі цясніны. З другога боку звышаліся стромы скал, ад якіх кружылася галава. Як страшна і як прыгожа гэта было. Гэта карціна ў месячным святле можа існаваць толькі ў нейкім фантастычным сне, падумаў я і звярнуўся да Ф'ялара. Як ты лічыш, Ф'ялар, хто бачыць гэты сон? Я ці не я? Не, мабыць, нехта іншы, хто здольны выдумваць такое неймаверна жахлівае і прыгожае ў той жа час. Я так стаміўся і так хацеў спаць, што ледзьве трымаўся ў сядле. Мне проста неабходна было адпачыць. Толькі дзе? Лепш бы там, дзе няма ваўкоў, сказаў я Ф'ялару, і, здаецца, ён пагадзіўся з гэтым. Хто праклаў горныя сцежкі паміж далінамі на Джыялы? Хто прыдумаў, каб гэтая сцежка ў даліну дзікай ружы была такая, каб яна круцілася петлямі паміж гэтымі скалістымі выступамі, над прорвамі гэтых страшэнных цяснін? Я ведаў, што калі Ф'ялар спатыкнецца, то мы паляцім у бездань, і ніхто на свеце ніколі не будзе ведаць, што здарылася з Карлам львінае сэрца і яго канём. Станавілася ўсё страшней і страшней. Урэшце я нават заплюшчыў вочы, каб не бачыць, калі давядзецца падаць у цясніну. Але мой Ф'ялар не спатыкнуўся. Калі я нарэшце адважыўся адкрыць вочы, мы апынуліся на выступе. Цудоўным зялёным выступе, з аднаго боку якога былі высокія зялёныя горы, а з другога прорва. Вось гэта якраз тое месца, што нам патрэбна, Ф'ялар. Тут нам не страшны ніякія ваўкі. І гэта было сапраўды так. Ніводзін воўк не змог бы спусціцца сюды са стромкіх скал. Яны былі вельмі высокія. І ніводзін воўк не змог бы выбрацца з прорвы, бо адхоны былі надта крутыя. Калі б воўк і з'явіўся тут, то яму давялося прайсці тым жа шляхам, як і нам, уздоўж прорвы па гэтай праклятай сцяжыне. Але яны не настолькі лоўкія. Потым я ўбачыў сапраўды штосьці цікавае. Проста ў гары была глыбокая шчыліна, дакладней пячора,
над якой агромністыя камяні утваралі дах. Вось дзе можна будзе спакойна адпачыць. Хтосьці ўжо спыняўся тут да мяне, бо на зямлі засталіся рэшткі ад вогнішча. Мне хацелася распаліць агонь, але ўжо не было сілы. Адзінае, на што я быў здольны, гэта спаць. Я ўзяў Ф'ялара за павады і ўвёў у пячору. Яна была глыбокая, і я сказаў Ф'ялару: «Заходзь, заходзь, тут хопіць месца і для 15 такіх, як ты». Ф'ялар у адказ ціха заржаў. Магчыма, ён засумаваў па сваёй стайні. Я папрасіў яго прабачэння за тое, што ўцягнуў у гэтае непрыемнае падарожжа. Даў яму аўса і пажадаў добрай ночы. А сам загарнуўся ў коўдру, лёг у самы дальні вугал пячоры з жаданнем хутчэй заснуць, каб чаго-небудзь не напалохацца яшчэ раз. Не ведаю, ці доўга я спаў, але раптам адчуў, што прачнуўся і сеў, бо ля ўвахода ў пячору чуліся галасы і фырканне коней. Гэтага было дастаткова. Жах ахапіў мяне зноў. Хто ведае, можа, гэтыя людзі яшчэ больш небяспечныя, чым ваўкі? «Заганіце коней у пячору, і ў нас будзе вальней», — пачуў я, і неўзабаве ў пячоры паявілася пара коней. Убачыўшы Ф'ялара, яны заржалі. Ф'ялар заржаў у адказ. Потым коні суцішыліся, пэўна, пасябравалі ў цемнаце. Людзі звонку, відаць, не зразумелі, што ржаў старонні конь, і спакойна размаўлялі. Чаго яны з'явіліся тут? Хто гэтыя людзі? Што ім трэба высока ў гарах, ды яшчэ ўначы? Я быў так напалоханы, што ў мяне зуб на зуб не трапляў. Мне захацелася быць адсюль як мага далей. Але я быў тут, і са мной зусім побач знаходзіліся людзі, якія маглі быць і сябрамі, і ворагамі. І мне неабходна было высветліць, хто яны, як бы напалоханы я не быў. Я асцярожна папоўз на галасы. Месяц свяціў якраз над уваходам у пячору і крыху асвятляў тое месца, дзе я хаваўся. Павольна прасоўваючыся наперад, я імкнуўся трымацца ў цемраве. Перад кучай ламачча, спрабуючы распаліць вогнішча, сядзелі 2 чалавекі ў чорных шлемах, грубыя твары якіх асвятляў месяц. Упершыню я ўбачыў салдат Тэнджыла. І я ведаў, што гэта менавіта яны, жорсткія, бессардычныя людзі, якія служаць Тэнджылу, каб знішчыць зялёныя даліны Нанджыялы. Я не хацеў трапляць ім у рукі. Няхай лепш парве мяне воўк. Размаўлялі яны ціха, але ў цемраве я падпоўз даволі блізка да іх і чуў кожнае слова. Было падобна, што яны на кагосьці злавалі, бо адзін з іх з пагрозай сказаў: «Я адрыжу яму вушы, калі ён зноў не прыйдзе своечасова». «Так, яго трэба правучыць», — абазваўся другі. «Мы павінны сядзець тут дарэмна ноч за ноччу. Тады якая ад яго карысць? Забіваць паштовых галубоў? Гэта нядрэнна, але Тэнджыл жадаў бы большага. Ён жадаў бы кінуць Сафію ў Катліну пячору. Дык калі гэты чалавек не паасобіць узяць яе, то яму будзе дрэнна». І тут я зразумеў, што чалавек, пра якога яны гавораць і якога яны чакаюць, не хто іншы, як Губерт. «Не хвалюйцеся», — падумаў я. «Набярыцеся цярпення, пакуль ён злупіць з ваўка шкуру.
Ён хутка з'явіцца тут, чалавек, які дапаможа вам узяць Сафію. Я гарэў ад сораму. Мне было сорамна, што ў нас у Вішнёвай даліне быў здраднік. Дзіўна, але я хацеў, каб ён прыйшоў. Тады ў мяне быў бы доказ. Адна справа падазраваць каго-небудзь, і зусім іншая пераканана сказаць Сафіі: гэта Губерт, пазбаўся ад яго, інакш і табе, і Вішнёвай даліне прыйдзе канец. Страшна было чакаць яго. Здраднік — гэта штосьці жахлівае. Я адчуваў гэта усім сваім целам. Я амаль перастаў баяцца людзей ля вогнішча ад таго, што хутка ўбачыў, як з-за скалы на сцяжынку выходзіць здраднік. Мяне агарнуў жах, што хутка ўбачу здрадніка, і ў той жа час да болю ў вачах глядзеў на тое месца, адкуль ён павінен паявіцца. Тыя двое ля вогнішча глядзелі ў той бок, яны таксама ведалі, адкуль ён павінен з'явіцца. Але ніхто з нас не ведаў, калі. Мы чакалі. Яны чакалі ля вогнішча, а я ў сваім сховішчы. Ужо і месяц не асвятляў уваход у пячору, а час, здавалася, застыў на месцы. Нічога не адбывалася. Мы проста чакалі. Ажно мне захацелася ў нейкі момант скочыць і закрычаць, каб пакласці ўсяму канец. Здавалася, што ўсё чакае. Месяц, горы вакол, як быццам уся месячная ноч стаіла дыханне. Чакала здрадніка. Нарэшце ён паявіўся. Па сцяжынцы, залітай месячным святлом, здаля набліжаўся коннік. Ён ехаў менавіта з таго боку, адкуль яго чакалі. Убачыўшы яго, я закалаціўся ўсім целам. Губерт, як ты мог? У мяне ажно пачалі вочы балець ад доўгага ўзірання, і я заплюшчыў іх. А магчыма, я заплюшчыўся, каб нічога не бачыць. Так доўга чакаў гэтага недавярка. А цяпер, калі ён прыйшоў, я адчуў, што проста не магу глядзець на яго. Я заплюшчыў вочы і толькі па стуку капытоў разумеў, што ён набліжаецца. Нарэшце ён пад'ехаў, спыніў коня. Тады я адкрыў вочы, каб паглядзець, як выглядае здраднік, бо ён здрадзіў такім жа, як сам. Так, я хацеў убачыць Губерта, які прыйшоў, каб здрадзіць Вішнёвай даліне і ўсім, хто там жыве. Але гэта быў не Губерт. Гэта быў Джосі, залаты певень. Джосі і ніхто іншы. Мне спатрэбілася імгненне ці крыху больш, каб апамятацца. Джосі, чалавек, які заўсёды быў такі добры і такі лагодны, які частаваў мяне пірожнымі, які супакойваў мяне, калі я сумаваў, і ён быў здраднікам Вішнёвай даліны. І вось ён тут, сядзіць ля вогнішча, зусім недалёка ад мяне, разам з салдатамі Тэнджыла, Відэрам і Кадэрам, як ён назваў іх, і тлумачыў, чаму не прыйшоў раней. Губерт палюе на ваўкоў у гарах, я не хацеў трапляць яму на вочы. Відэр і Кадэр па-ранейшаму пахмурна маўчалі, а Джосі працягваў: вы, напэўна, не забылі Губерта? Яго таксама неабходна кінуць у пячору Катлы. Ён таксама ненавідзіць Тэнджыла. Што ж, зрабі што-небудзь, падаў голас Відэр. Бо
Гэта ж ты, наш чалавек у вішнёвай даліне, хіба не? Напомніў Кадэр. Так, адказаў Джосі. Ён увесь час падлізваўся, уніжаўся. Але Відэр і Кадэр не любілі яго. Я зразумеў гэта адразу. Мне здаецца, ніхто не любіць здраднікаў, нават тыя, хто іх выкарыстоўвае. Вушы яму пакінулі, не адрэзалі. Яны зрабілі іншае. Паставілі кляймо катлы. Усе людзі Тэнджыла павінны насіць гэта кляймо, нават такія здраднікі, як ты, сказаў Відэр. Гэта для таго, каб ты мог паказаць яго, калі хто-небудзь з нашых, хто не ведае цябе, прыйдзе ў вішнёвую даліну. Так, згадзіўся Джосі. Яны загадалі яму расшпіліць кашулю і жалезам, нагрэтым на вогнішчы, паставілі на грудзях кляймо катлы. Джосі, калі да яго датыкнуліся нагрэтым да чырвані жалезам, войкнуў. Цярпі, сказаў Кадэр. Ведай, што цяпер ты навечна адзін з нас, хоць ты і здраднік. З усіх начэй майго жыцця гэта, напэўна, была самая доўгая і самая цяжкая. Прынамсі, з таго часу, як я прыйшоў у Наджыялу. І самае горшае з усяго гэтага было тое, што мне давялося слухаць выхвалянні Джосі, як ён надумаў знішчыць вішнёвую даліну. Джосі запэўніваў, што хутка ён зловіць і Сафію, і Губерта. Але ўсё гэта павінна быць зроблена так, каб нікому і ў галаву не прыйшло, хто стаіць за ўсім гэтым. Я надалей змагу быць вашым тайным чалавекам у вішнёвай даліне. Ты ўжо не будзеш ім, падумаў я, таму што тут ёсць нехта, хто выкрые цябе. Так што ты збялееш, чырванашчокі здраднік. Потым ён сказаў такое, ад чаго маё сэрца зайшлося. Вы яшчэ не злавілі Джанатана львінае сэрца? Ён усё яшчэ на волі у даліне дзікай ружы. Я зразумеў, што Відэру і Кадэру не спадабалася пытанне. Мы ідём па следзе, сказаў Відэр. Добрая сотня чалавек шукаюць яго днём і ноччу. Мы знойдзем яго, нават калі б нам выпала абшукаць кожны дом у даліне дзікай ружы, дадаў Кадэр. Тэнджыл чакае яго. Што ж, мне гэта зразумела, азваўся Джосі. Гэты львінае сэрца больш небяспечны, чым хто іншы, гэта я вам кажу. Ён сапраўдны леў. Я быў вельмі горды, што Джанатана называлі сапраўдным львом. І я адчуў вялікую палёгку, даведаўшыся, што ён жывы. Але мяне душыў гнеў, калі я думаў аб тым, што зрабіў Джосі. Ён здрадзіў Джанатану. Толькі Джосі мог даведацца пра тайную паездку Джанатана ў даліну дзікай ружы і паслаць паведамленне Тэнджылу. Гэта была іменна яго віна, што сотні чалавек днём і ноччу высочвае майго брата. І калі знойдзе, аддасць яго ў рукі Тэнджыла. Але пакуль Джанатан жывы, уявіце сабе, ён жывы, ён на волі. Але чамусьці мне заснілася, што брат кліча мяне на дапамогу. Так, я ляжаў і думаў, спадзяючыся даведацца, што адбылося на самай справе. Хаця я ўжо даведаўся пра вельмі многае, падслухоўваючы Джосі. А што датычыць Губерта, то ён проста зайздросціць Сафіі, што мы выбралі яе галоўнай у нашай вішнёвай даліне, сказаў Джосі. А Губерту здаецца, што ён лепшы за ўсіх. Ага, вось у чым справа.
Я прыгадаў, які злы быў Губерт, калі кінуў: «Ну што асаблівага ў гэтай Сафіі?» Значыць, ён проста зайздросціў ёй, і нічога іншага тут не было. Можна каму-небудзь зайздросціць і заставацца прыстойным чалавекам. А я ўбіў сабе ў галаву з самага пачатку, што Губерт здраднік у Вішнёвай даліне. А ўсё, што ён рабіў і гаварыў, усё было дрэнна. Вось бачыце, як лёгка дрэнна думаць пра людзей. Бедны Губерт, ён апякаў мяне, выратаваў мне жыццё, даў мне вяндліны. А ва ўдзячнасць я толькі крыкнуў яму: «Не забівай мяне!» Не дзіўна, што ён раззлаваўся. «Даруй мне, Губерт», — падумаў я, — «даруй. Абавязкова я скажу яму гэта сам, калі сустрэну зноў». Джосі адчуваў сябе ўжо больш упэўнена, і было бачна, што яму падабаецца сядзець тут, але, відаць, кляймо Катлы зрэдку давала аб сабе знаць, бо ён паціху стагнаў, і кожны раз Кадэр гаварыў: «Так табе і трэба». Мне хацелася зірнуць, як выглядае гэтае кляймо. Мусіць, відовішча малапрыемнае, таму што добра, што я яго не бачыў. А Джосі ўсё хваліўся і хваліўся тым, што ён ужо зрабіў, і тым, што збіраўся зрабіць. Потым кажа: «У львінага сэрца ёсць маленькі брат, якога ён любіць больш за ўсіх на свеце». Я ажно застагнаў, так хацелася ўбачыць Джанатана. Мы маглі б выкарыстоўваць гэтага маленькага чарцяку як прынаду, каб злавіць на кручок Сафію, — сказаў Джосі. «Ты, ёлупень, чаму не гаварыў нам пра гэта раней?» — папракнуў Кадэр. «Вядома, можна было б выкарыстаць брата, каб выманіць львінае сэрца з яго сховішча. Бо дзе б ён не хаваўся, ён абавязкова б даведаўся, што мы схапілі яго брата». «Гэта прымусіць яго з'явіцца», — сказаў Відэр. «Маўляў, вызваліце майго брата і забярыце мяне замест яго. Ён будзе вымушаны сказаць именно так, калі ён сапраўды непакоіцца пра свайго брата і хоча абараніць яго». Мне стала так страшна, што я нават не мог больш плакаць. Джосі надзьмуўся і пачаў хваліцца далей. «Всё гэта я ўладкую, як толькі вярнуся дадому. Я сам магу заманіць маленькага Карла львінае сэрца ў пастку. Гэта будзе не вельмі цяжка. Я змагу гэта зрабіць з дапамогай некалькіх пірожных. А потым можна будзе і Сафію заманіць, каб яна ратавала яго». «А ці не здаецца табе, што Сафія для цябе занадта разумная?» — з'едліва запытаў Кадэр. «Думаеш, так лёгка яе абмануць?» «Я ўпэўнены», — адказаў Джосі. «Яна нават не здагадаецца, хто гэта зрабіў. Яна давярае мне». Ён быў так задаволены сабой, што ажно зарагатаў. «І тады ў вас будуць абое, і яна, і малы львінае сэрца. А што мне за гэта? Колькі коней дасць мне Тэнджыл, калі захопіць Вішнёвую даліну?» «А гэта мы яшчэ пабачым», — падумаў я. «Эх, Джосі, дык ты збіраешся дадому, каб заманіць Карла львінае сэрца ў пастку? Ну, а калі яго ўжо няма ў Вішнёвай даліне, што ты тады будзеш рабіць?» Пры ўсім маім жахлівым становішчы думка пра тое, як разгубіцца Джосі, калі высветліць, што я знік, падбадзёрыла мяне. А Джосі ўсё распавядаў. Гэты малодшы львінае сэрца небалагі хлопчык, але які ён леў, хутчэй напалоханае цяля. Яму больш падыходзіла б імя «Заячае сэрца». Я і сам ведаў, што не надта смелы і што наўрад ці можна па праву называць мяне
львіным сэрцам, як Джанатана. Але ўсё-такі было вельмі прыкла чуць гэта ад Джосі. Мне стала сорамна. Я падумаў, што павінен, абавязкова павінен стаць больш смелым. Але, вядома, не зараз, калі мне так страшна. Нарэшце Джосі змоўк і ўжо не хваліўся сваімі здрадніцкімі планамі. «Я павінен быць дома да ўсходу сонца», — сказаў ён, устаючы. А салдаты працягвалі настройваць яго да самага апошняга моманту. «Ты абавязкова павінен штосьці зрабіць з Сафіяй і з тым малым брацікам», — загадаў Відэр. «Разлічвайце на мяне», — сказаў Джосі, «але вы не павінны рабіць хлопчыку ніякай шкоды. Ён мне падабаецца». «Ну, дзякуй за гэта», — падумаў я. «Ды не забудзься пра пароль, калі табе давядзецца ісці з якімі-небудзь навінамі ў даліну дзікай ружы», — папярэдзіў Кадэр. «Калі, вядома, хочаш, каб цябе пусцілі жывым». «Уся ўлада Тэнджылу нашаму вызваліцелю», — азваўся Джосі. «Не, што вы, я помню гэта днём і ноччу. А вось Тэнджыл, ён не забудзе пра сваё абяцанне мне?» Ён сабраўся ўжо ад'язджаць. «Джосі, правадыр вішнёвай даліны», — сказаў ён. «Тэнджыл абяцаў, што я буду ім. Спадзяюся, ён не забудзе?» «Тэнджыл ніколі нічога не забывае», — запэўніў Кадэр. І Джосі знік гэтак жа непрыкметна, як і з'явіўся. А Відэр і Кадэр доўга глядзелі яму ўслед. «А яго таксама адправяць да Катлы, калі скончым з вішнёвай далінай», — сказаў Відэр. Ён сказаў гэта так, як ведаў, што азначае трапіць ва ўладу Катлы. Сам я пра Катлу ведаў мала, больш здагадваўся. Але ажно здрыгануўся і нават адчуў да Джосі жаль, хаця ён і аказаўся такой нікчэмнасцю. Агонь на вогнішчы амаль патух, і я ў душы спадзяваўся, што Відэр і Кадэр неўзабаве знікнуць. Мне вельмі хацелася, каб яны зніклі. Я сядзеў як мыш у мышалоўцы і марыў выбрацца на свабоду, толькі б як-небудзь вывесці коней з пячоры, перш чым гаспадары прыйдуць і забяруць іх. І тады думалася мне, Відэр і Кадэр паехалі б, нават не ўяўляючы, як лёгка яны маглі схапіць малодшага брата Джанатана львінае сэрца. Але раптам Кадэр кажа: «Хадзем, паспім крыху ў пячоры». Ну вось, надыходзіць канец, падумаў я. І чаго там цягнуць? Няхай забіраюць мяне, няхай усё гэта заканчваецца. Відэр запярэчыў: «А чаго спаць? Хутка ўжо раніца, і надакучылі мне гэтыя горы. Давай паедзем адразу назад, у даліну дзікай ружы». Кадэр саступіў. «Ну, як хочаш», — сказаў ён. «Выводзь коней». Здараецца, у час самай вялікай небяспекі чалавека выратоўвае выпадак. Я адкінуўся на спіну і запоўз у самы цёмны куток пячоры, як гэта зрабіў бы які-небудзь звярок. Увайшоў Відэр, і ў наступны момант ён ужо быў у непрагляднай цемры. Таму я мог толькі чуць яго, але гэта было вельмі непрыемна. Ён таксама не мог бачыць мяне, але, здавалася, мог чуць, як б'ецца маё сэрца. Яно гулка стукала, бо я ляжаў і чакаў, што будзе, калі Відэр замест 2 знойдзе 3 коней. Калі ўвайшоў Відэр, коні слаба заржалі. Усе 3, Ф'ялар таксама. Я пазнаў бы ф'яларава ржанне сярод тысячы іншых. Але Відэр, гэты дурань,
не пачуў ніякай розніцы. Уявіце сабе, ён нават не заўважыў, што ў пячоры былі 3 кані. Ён вывеў 2, якія стаялі бліжэй да выхаду, сваіх уласных, і выйшаў следам за імі. Як толькі застаўся адзін з ф'яларам, я падскочыў да яго і пагладзіў па шыі. «Дарагі, мілы ф'ялар, маўчы!» – маліў я. Бо калі б ён заржэ зараз, яны пачуюць і зразумеюць, што штосьці тут не так. І ф'ялар, ён быў такі разумны, зразумеў усё. Тыя 2 кані заржалі, быццам хацелі развітацца з ф'яларам, а ф'ялар стаяў моўчкі і не адказваў. Я цікаваў, як Відэр і Кадэр сядлалі коней, і цяжка апісаць, якую палёгку я адчуваў пры гэтым. Нарэшце я буду вольны, вызвалюся з гэтай мышалоўкі. Потым чую, Відэр кажа: «Я забыўся крэсіва». Ён саскочыў з каня і пачаў шукаць вакол вогнішча. «Яго тут няма, можа, згубіў у пячоры?» Вось мышалоўка зноў з грукатам зачынілася. І на гэты раз я папаўся. Відэр зайшоў у пячору шукаць праклятае крэсіва і адразу напароўся на ф'ялара. Я ведаю, што нельга хлусіць, але калі гаворка ідзе пра жыццё і смерць, то даводзіцца. У яго былі дужыя грубыя рукі. Да гэтага ніхто не хапаў мяне з такой сілай. Было вельмі балюча. Я быў злосны, нават больш злосны, чым напалоханы, што ўжо само па сабе даволі дзіўна. Магчыма, таму я пачаў хлусіць. «Ну і як даўно ты сядзіш тут і падслухоўваеш?» – крычаў Відэр, выцягваючы мяне з пячоры. «З вечара я не падслухоўваў, я спаў», – апраўдваўся я, міргаючы вачыма, нібыта толькі што прачнуўся. «Спаў?» – з недаверам паглядзеў на мяне Відэр. «Ты хочаш сказаць, што не чуў, як тут крычалі і спявалі ля вогнішча? Не мані». Ён лічыў сябе вельмі хітрым. Яны ж не спявалі зусім. Але я быў яшчэ хітрэйшы. «Ну, можа, чуў крыху, як вы спявалі?» Заікаючыся, маніў я. Відэр і Кадэр паглядзелі адзін на аднаго. Цяпер яны былі ўпэўнены, што я спаў і нічога не чуў. Але мне гэта не дапамагло. «Хіба ты не ведаеш, што за падарожжа па гэтай сцежцы пакаранне смерцю?» – запытаўся Відэр. Я паспрабаваў давесці, няўцямна мармучычы, што ніколі не чуў ні пра якое пакаранне смерцю, ні пра што іншае, што мне проста хацелася паглядзець на месяц, як ён асвятляе горы. «І дзеля гэтага ты рызыкаваў сваім жыццём, хітрая ты лісяня?» – выскаліўся Відэр. «Дзе ты жывеш? У Вішнёвай даліне ці ў даліне Дзікай ружы?» «У даліне Дзікай ружы». Менавіта таму, што я жыў у Вішнёвай даліне, то я хутчэй бы памёр, чым прызнаўся ім, дзе я жыву. «Хто твае бацькі?» – усё дапытваўся Відэр. «Я жыву з дзядулем». «Тады як яго завуць?» «Я проста заву яго дзядуля», – адказаў я, прыкідваючыся яшчэ больш дурнаватым. «Дзе ён жыве ў даліне Дзікай ружы?» – пытаецца Відэр. У маленькім беленькім дамку», – кажу я, падумаўшы, што дамы ў даліне Дзікай ружы такія ж белыя, як і дамы ў Вішнёвай даліне. «Добра, пакажаш нам дзядулю з яго белым домам», – сказаў Відэр. «Залазь на коня са мной». І мы паехалі. Над гарамі над Джыялы ўзышло сонца. Неба асвятлілася, пад промнямі заблішчалі горныя рэкі. Я ніколі ў сваім жыцці не бачыў такой велічнай прыгажосці
і мог бы быць шчаслівым, калі б перада мной не сядзеў Кадэр, а пада мной не быў яго конь. Сцяжынка працягвала віцца, як і раней, але неўзабаве яна пачала крута спускацца ўніз, і я зразумеў, што мы набліжаліся да даліны дзікай ружы. Яна аказалася такой жа прыгожай, як і вішнёвая даліна. Яна ляжала ў ранішнім святле са сваімі маленькімі дамамі і зялёнымі схіламі, з зараснікамі квітнеючых дзікіх руж. Там было вялікае мноства дзікіх руж. Зверху гэта выглядала дзіўна. Мора ружовай пены на зялёных хвалях. Так, даліну дзікай ружы называлі так нездарма. Але без Відэра і Кадэра я ніколі не трапіў бы ў гэтую даліну, бо тут была высозная сцяна, якую Тэнджыл загадаў узвесці, таму што ён хацеў, каб людзі тут былі рабамі назаўжды. Я ведаў, Джанатан расказваў мне пра гэта. Відэр і Кадэр, відаць, проста забыліся пацікавіцца, як я выбраўся з гэтай даліны. І я маліўся, каб хаця яны пра гэта не ўспомнілі. Што я мог адказаць? Як можна пераскочыць сцяну, нават калі ў цябе ёсць конь? Людзі Тэнджыла у чорных шаломах з мячамі і коп'ямі стаялі на сцяне на варце. І брама таксама надзейна ахоўвалася. Так, у сцяне была брама, у яе якраз упіралася сцежка з вішнёвай даліны. Раней людзі свабодна пераходзілі з даліны ў даліну, а цяпер на іх шляху была сцяна і закрытая брама. І людзі Тэнджыла не маглі свабодна праходзіць праз яе. Відэр пастукаў па браме мячом, адчынілася маленькае акенца. З яго высунулася галава вялікага дзіцюка. «Пароль!» – закрычаў ён. Відэр і Кадэр прашапталі яму пароль на вуха. Напэўна, каб я не пачуў яго. Але ў такой засцярозе не было неабходнасці, бо я ўжо ведаў пароль. Уся улада Тэнджылу нашаму вызваліцелю. Чалавек за акенцам паглядзеў на мяне, запытаўся: «А гэта хто? Хто такі?» «Гэта маленькі дурень, якога мы сустрэлі ў гарах», – адказаў Кадэр. «Але, відаць, не такі ўжо дурны, бо як ён здолеў мінулай ноччу выйсці праз вашу браму? Што вы скажаце на гэта, старшы вартаўнік? Вы спытайце сваіх людзей, як яны ахоўвалі браму ўвечары». Вартаўнік раззлаваўся. Лаячыся і праклінаючы мяне, ён адчыніў браму. Яму вельмі не хацелася пускаць мяне. Толькі Відэра і Кадэра. «Маё месца», – лічыў ён, – «у пячоры Катлы». Але Відэр і Кадэр настоялі на сваім. Яны казалі, што мяне неабходна прапусціць, хоць бы таму, што я павінен даказаць ім, што не маніў. Гэта іх абавязак перад Тэнджылам – высветліць усё. Так, у суправаджэнні Відэра і Кадэра я праехаў праз браму. Я думаў, што калі мы зноў сустрэнемся з Джанатанам, я раскажу яму, як Відэр і Кадэр дапамаглі мне трапіць у даліну дзікай ружы. І ён будзе доўга смяяцца. Але мне было не да смеху, бо я ведаў, як дрэнна ўсё складваецца для мяне. Я павінен знайсці белы дамок з дзядулем, інакш траплю у пячору Катлы. «Едзь уперад і паказвай нам дарогу», – загадаў Відэр. «Мы павінны сур'ёзна пагаварыць з тваім дзядулем». Белых дамоў было шмат, як і ў вішнёвай даліне. Але я не бачыў таго, на які мог бы паказаць, таму што не ведаў, хто там жыве. Я не мог адважыцца і сказаць: «Дзядуля жыве тут».
бо Відэр і Кадэр могуць увайсці і ўбачыць, што там няма ніякага дзядулі, ва ўсякім разе таго, які хацеў бы стаць мне дзедам. Я быў у засмучэнні і ад страху ажно ўзмакрэў. Лёгка было выдумаць дзядулю, але я разумеў, што гэта была не самая лепшая выдумка. Там і сям працавалі людзі каля сваіх двароў, але я не знаходзіў таго, хто паслужыў бы мне за дзядулю, і я адчуваў сябе ўсё больш і больш няшчасным. Было страх бачыць, як ішлі справы ў даліне Дзікай Ружы, якімі збляднелымі, галоднымі і няшчаснымі выглядалі там людзі. Ва ўсякім разе тыя, што трапляліся на вочы. Яны былі так непадобны на жыхароў Вішнёвай даліны, бо ў нас не было тынжыла, які загнаў бы нас у рабства і забіраў у нас усю працу. Відэр і Кадэр пачалі ўжо нервавацца, а я ехаў, разумеючы, што гэта мой апошні шлях. «Ну, ці далёка яшчэ?» – бурчаў Відэр. «Не, недалёка», – адказваў я машынальна, не ўсведамляючы, што кажу і што раблю. Я ўжо гатоў быў да таго, што мяне кінуць у пячору катлы. Але раптам здарыўся цуд. Хочаце верце, хочаце не. Каля белага дамка сядзеў дзядуля і карміў галубоў. Магчыма, я ніколі не асмелюся б спыніцца тут, калі б сярод яго шэрых галубоў не было аднаго беласнежнага. Я ледзь не заплакаў. Такія галубы былі толькі ў Сафіі. Такі галубок прылятаў да мяне на падаконнік, яшчэ у іншым свеце. Потым я зрабіў нечуваную рэч. Саскочыў з фіялара і тут жа, апыніўшыся каля дзядулі, кінуўся яму на шыю і прашаптаў у адчаі: «Дапамажыце мне! Кажыце, што вы мой дзядуля!» Я быў напалоханы і чакаў, што ён, убачыўшы Відэра і Кадэра ў чорных шаломах, адштурхне мяне. Чаму ён павінен ілгаць і трапляць з-за мяне ў пячору катлы? Але ён не адштурхнуў мяне, а моцна прытуліў, і я адчуваў яго добрыя рукі, якія як бы абаранялі мяне ад зла. «Унучак», – сказаў ён гучна, каб Відэр і Кадэр пачулі, – «дзе ты быў увесь гэты час? І што нарабіў, дзіцятка, раз цябе суправаджаюць салдаты?» Мой бедны дзядуля, як яму папала ад Відэра і Кадэра. Яны ўсё крычалі і крычалі на яго, маўляў, калі ён не можа сачыць за сваімі ўнукамі і дазваляе ім бадзяцца ў гарах на Джыялы, то ён наогул іх не ўбачыць, і ён павінен помніць пра гэта. «На гэты раз яны яму даруюць», – сказалі яны і паехалі. Неўзабаве іх шаломы ператварыліся ўдалечыні ў маленькія кропкі. Я пачаў плакаць, все яшчэ знаходзячыся ў абдымках дзядулі. Можа, таму, што ноч была такая доўгая, цяжкая ў мяне, і нарэшце ўсё скончылася. Дзядуля даў мне выплакацца, паціху супакойваў мяне. Як добра было б, каб ён быў маім сапраўдным дзядулем. Мне захацелася сказаць яму пра гэта, хоць я ўсё яшчэ працягваў плакаць. «Можа, і я змагу стаць тваім дзядулем. Мяне завуць Маціяс, а цябе, дзіцятка?» «Карль», – пачаў я, але спахапіўся. Неразумна было б называць гэта імя ў даліне Дзікай Ружы. «Дзядуля, дарагі, маё імя
Сакрэт, сказаў я, называй мяне Сухарык. Сухарык, засмяяўся дзядуля Мацеяс. Ідзі ў кухню і пачакай мяне там. Я завяду твайго каня ў стайню. Я ўвайшоў у маленькую бедную кухню, дзе акрамя стала, лаўкі, некалькі крэслаў і пліты нічога не было. Яшчэ каля сцяны стаяў буфет. Неўзабаве прыйшоў і Мацеяс. Такі самы буфет і ў нас дома ў пачаў я і замаўчаў. Дома ў вішнёвай даліне, здагадаўся Мацеяс. Я з жахам зірнуў на яго. Зноў сказаў тое, чаго не трэба было гаварыць. Але Мацеяс больш нічога не сказаў, а падышоў да акна і выглянуў на двор. Некаторы час пастаяў, каб пераканацца, што нікога няма вакол. Потым павярнуўся да мяне і ціха кажа: у маім буфеце сёе-тое ёсць. Пачакай хвілінку, і ты пераканаешся ў гэтым. Ён адсунуў буфет плячом. За ім былі патаемныя дзверы. Калі ён адчыніў іх, высветлілася, што за імі пакой. Хтосьці ляжаў на падлозе і спаў. Гэта быў Джанатан. Я магу прыгадаць усяго некалькі выпадкаў, калі я быў такі шчаслівы, што не ведаў, на якім свеце знаходжуся. Аднойчы яшчэ ў маленстве на каляды Джанатан падарыў мне санкі, на якія ён збіраў грошы вельмі доўга. І другі раз, калі я ўпершыню трапіў у Наджыялу і знайшоў Джанатана каля рэчкі. Потым увесь той дзіўны вечар у сядзібе рыцараў, калі я быў такі шчаслівы, што ледзь стрымліваў сябе. Але нішто не ішло ні ў якае параўнанне з тым, як я знайшоў Джанатана на падлозе у доме Мацеяса. Уявіце, як можа быць шчаслівы чалавек. Усё ува мне спявала. Я не чапаў Джанатана, не будзіў яго, нават не ўскрыкнуў ад радасці. Проста лёг побач з ім, зусім ціха, і заснуў. Колькі я спаў, не ведаю, мабыць, цэлы дзень. Але калі я прачнуўся, Джанатан сядзеў на падлозе побач са мной. Ён проста сядзеў і усміхаўся. А ніхто не усміхаецца так, як ён. Думалася, што ён вельмі ўзрадуецца майму з'яўленню. Магчыма, ён ужо і забыўся, што клікаў мяне на дапамогу. Але цяпер бачыў я, што ён быў гэтак жа рады, як і я. Я таксама заусміхаўся. Мы так і сядзелі, гледзячы адзін на аднаго, і нічога не гаварылі. Ты клікаў на дапамогу? Сказаў ён нарэшце. Джанатан адразу перастаў усміхацца. Чаму ты клікаў? Запытаўся я. Ясна, штосьці такое было, пра што яму цяжка гаварыць. Ён адказаў вельмі ціха, як быццам адказаць мне было яму вельмі вялікай цяжкасцю. Я бачыў Катлу, сказаў ён. Я бачыў, што яна робіць. Я не хацеў мучыць яго пытаннямі пра Катлу. Урэшце рэшт у мяне было шмат усяго, што трэба было яму расказаць. І ў першую чаргу пра Джосі. Джанатан не хацеў усяму верыць. Яго твар збялеў, і ён ажно заплакаў. Не Джосі, паўтараў ён, і слёзы цяклі з яго вачэй. Потым Джанатан спахапіўся. Трэба неадкладна расказаць пра ўсё Сафіі, заклапочана прамовіў ён. Але як мы зможам гэта зрабіць? Здзівіўся я. Тут знаходзіцца адзін з яе галубоў, сказаў ён, Б'янка. Сёння вечарам яна можа вярнуцца назад.
Я так і думаў, гэта ж галубок Сафіі. Я расказаў яму, што дзякуючы гэтаму галубку я апынуўся тут, а не ў пячоры ў катлы. Гэта проста дзіва, расказваў я. Сярод усіх дамкоў даліны Белай Ружы я пад'ехаў менавіта да таго, дзе ты. Але калі б я не ўбачыў Б'янку, то, напэўна, праехаў бы міма. Б'янка, Б'янка, дзякуй за тое, што ты сядзела тут, сказаў Джанатан. Але ў яго ўжо не было часу далей слухаць мяне. Трэба было спяшацца. Ён злёгку пастукаў па таемнай дзверцы, неўзабаве яны адчыніліся, і ў праёме паявіўся Маціяс. «А, маленькі сухарык всё спіць?» – пачаў Маціяс. Але Джанатан не даў яму дагаварыць. «Калі ласка, прынясі Б'янку», – папрасіў ён. «Яна павінна ляцець, як толькі сцямнее». Ён растлумачыў, чаму, расказаў Маціусу пра Джосі. Маціяс паківаў галавой так, як гэта робяць старыя людзі, калі нечым азмрочаны. Джосі. Так, я ведаў, што гэта нехта з Вішнёвай даліны. Вось чаму Орвар знаходзіцца зараз у пячоры катлы. Так, розныя людзі бываюць на свеце. Зачыніўшы за сабой дзверы, ён пайшоў, каб злавіць Б'янку. Добрае сховішча знайшлі Маціяс і Джанатан. Маленькі патаемны пакойчык, у якім не было ні дзвярэй, ні акна. Адзіны ўваход, у які хаваўся за буфетам. Мэблі таксама ніяк не было, на падлозе ляжаў толькі матрац. Маленькая лямпа асвятляла пакой. Пры святле гэтай лямпы Джанатан напісаў запіску Сафіі. Імя здрадніка, якое павінна быць праклята навечна. Джосі – залаты певень. Тэрмінова злавіце яго. Мой брат тут са мной. Вось чаму Б'янка прыляцела сюды ўчора вечарам, паківаў галавой Джанатан, каб сказаць мне, што ты знік і паехаў шукаць мяне. Ты толькі падумай, значыць, Сафія зразумела загадку, якую я напісаў на кухні на сцяне, усклікнуў я. Відаць, калі яна прынесла мне суп. Якую загадку? Здзівіўся Джанатан. Я пайшоў, каб знайсці яго далёка-далёка ў гарах, напісаў я, і зрабіў гэта, каб Сафія не непакоілася. Не непакоілася. Джанатан засмяяўся. Гэта ты так думаеш. А я? Уяўляеш, якім спакойным быў бы я, калі б даведаўся, што ты недзе высока ў гарах на Джыялы. Відаць, я выглядаў прысаромленым, таму што ён паспяшаўся супакоіць мяне. Адважны маленькі сухарык, сказаў ён, як здорава, што ты ёсць, а яшчэ лепш, што ты тут са мной. Гэта было упершыню, калі мяне назвалі адважным і смелым. І я падумаў, што калі так будзе і далей, то я змагу назваць сябе львіным сэрцам. Потым я прыгадаў, што яшчэ нешта пісаў на сцяне. Гэта тычылася кагосьці з рыжай барадой, хто хацеў мець белых коней. Таму я папрасіў Джанатана дадаць яшчэ адзін радок у яго запіску. Чуткі пра рыжую бараду няпраўда. Я расказаў, як Губерт выратаваў мяне ад ваўкоў. Джанатана гэта вельмі ўсхвалявала, і ён прызнаўся, што будзе удзячны яму да канца сваіх дзён. Паступова на даліну дзікай ружы апускаліся прыцемкі. І ў дамах на схілах гор то тут, то там пачалі загарацца агеньчыкі. Было і ціха, і спакойна, і можна было падумаць, што людзі зараз сядзяць за цудоўнай вячэрай, ці, можа,
размаўляюць адзін з адным, або гуляюць са сваімі дзецьмі і спяваюць ім калыханку. Але ведаеце, усё было зусім не так. У іх, відаць, не было чаго есці, і ім зусім не было спакойна. Людзі Тэнджыла са сваімі мячамі і коп'ямі дапамагалі ім не забывацца, якое яно жыццё у сапраўднасці. У вокнах Мацеяса не было святла. Яны былі цёмнымі. Усё вакол ціха, быццам у доме не было жывой душы. Але мы былі тут, не ў доме, а на двары. Мацеяс стаяў на варце на рагу дома, а мы з Джанатанам паціху прыбіраліся скрозь дзікія ружы з Б'янкай. Паўсюль вакол дома Мацеяса былі зараснікі дзікіх руж. Яны мне вельмі падабаліся сваім тонкім пахам, не моцным, а пяшчотным. Але сам сабе я думаў, што ніколі больш не змагу удыхаць пах дзікіх руж без таго, каб у мяне не зашчымела сэрца. Пры ўспамінах пра тое, як я і Джанатан прыдзіраліся праз іх, вельмі блізка да той сцяны, дзе людзі Тэнджыла прыслухоўваліся і вышуквалі таго, хто насіў імя Львінае сэрца. Джанатан нацягнуў капюшон ажно на вочы. Я павінен сказаць, што ён мала быў падобны на Джанатана. І добра, бо для яго гэта было небяспечна. Пакідаючы сховішча, ён рызыкаваў сваім жыццём. Цэлых 100 чалавек шукалі яго днём і ноччу. І раз я ведаў, то вырашыў сказаць яму пра гэта. Але ён спакойна так адказвае. Так, я думаю, што яны шукаюць мяне. Б'янку ён павінен быў выпусціць сам. Як ён растлумачыў, хацеў пераканацца, што яна сапраўды паляцела. Відаць, у кожнага вартаўніка быў свой участак сцяны, які ён павінен быў ахоўваць. Адзін з іх, тоўсты такі, расхаджваў туды-сюды па самым версе сцяны, якраз насупраць таго месца, дзе жыў Мацеяс. І мы павінны былі уважліва сачыць за ім. Але Мацеяс стаяў на рагу свайго дома з лямпай, з дапамогай якой, як мы дамовіліся, ён падасць нам сігнал, калі што-небудзь здарыцца. Калі я апушу лямпу вельмі нізка, папярэдзіў Мацеяс, вы не павінны нават дыхаць. Гэта значыць, што таўстун Додзік зусім блізка. Калі ж я падыму лямпу ўгору, значыцца, ён знаходзіцца далей, за згібам сцяны, або размаўляе з іншым вартаўніком. Вось тады вам і трэба выпускаць Б'янку. Так мы і зрабілі. Ляці, ляці, прашаптаў Джанатан. Ляці, моя Б'янка, над гарамі Наджыялы ў вішнёвую даліну. І сцеражыся стрэл Джосі. Я не ўпэўнены, што галубы Сафія разумелі чалавечую мову. Але Б'янка, здаецца, зразумела, бо дакранулася дзюбкай да шчакі Джанатана, нібы хацела супакоіць яго, і паляцела. Наша беласнежная галубка была такая прыкметная ў прыцемках, што мы проста баяліся за яе лёс. Вартавы Додзік лёгка мог заўважыць яе, калі яна пралятала над сцяной. Але ён не заўважыў, бо стаяў і размаўляў, нічога не бачачы і нічога не чуючы. Мацеяс працягваў назіранне, а потым апусціў лямпу. Мы прасачылі, як Б'янка знікла ў далечыні, і я пацягнуў Джанатана ў наша сховішча. Але Джанатану не хацелася хавацца. Быў такі добры вечар, паветра такое свежае і прыемнае, што і мне хацелася дыхаць на поўнай грудзі. Я разумеў яго нежаданне вяртацца ў душны маленькі пакойчык. Ніхто б не мог зразумець гэта лепш за мяне, таму што
Я сам дома ў горадзе доўгі час праляжаў зачынены ў маленькай кухні. Джанатан сядзеў на траве, абхапіўшы рукамі калені, глядзеў уніз у даліну. Можна было падумаць, што ён збіраецца праседзець тут цэлы вечар, хоць шмат вартаўнікоў хадзіла па сцяне ў яго за спінай. «Што ты сядзіш?» – запытаў я. «Таму што мне падабаецца», – усміхнуўся Джанатан. «Мне падабаецца гэта даліна ў прыцемках. І гэта халоднае паветра, яно мне таксама падабаецца, і гэтыя дзікія ружы, якія пахнуць улетку». «Мне таксама», – прызнаўся я. «Я люблю кветкі, траву, дрэва, палі, лясы і ўсе гэтыя маленькія прыгожыя азяркі», – летуценна загаварыў Джанатан. «І калі сонца садзіцца, і калі ўзыходзіць, і калі выглядвае месяц, і калі ззяюць зоркі, яшчэ шмат іншых рэчаў, якія я не магу прыгадаць адразу. Мне таксама падабаецца ўсё гэта». «Кожны гэта любіць», – сказаў Джанатан. «І калі гэта тое, што людзям патрэбна, то скажы мне, чаму яны не могуць жыць у міры і спакою без Тэнджыла, які ўсё разбурае?» Я не мог адказаць. Тады Джанатан прапанаваў: «Падымайся, нам лепш пайсці». Але мы не маглі проста так устаць і пайсці. Спачатку трэба было даведацца, як справы ў Маціяса і дзе знаходзіцца зараз таўстун Додзік. Стала зусім цёмна. Самога Маціяса мы ўжо не змаглі бачыць, а бачылі толькі святло яго лямпы. «Лямпу трымае высока, значыць, Додзіка няма», – сказаў Джанатан. «Хадзем». Але як толькі мы пабеглі, святло лямпы, як маланка, хутка апусцілася ўніз, і мы вымушаны былі адразу спыніцца. Было чутно, як да Маціяса пад'ехалі коннікі і спыніліся. Джанатан падштурхнуў мяне ў спіну. «Ідзі!» – прашаптаў ён. «Ідзі да Маціяса!» Ён кінуўся ў зараснік дзікіх руж, а я, дрыжучы ад страху, пайшоў на святло лямпы. «Мне проста хацелася падыхаць», – пачуў я голас Маціяса. «Такі цудоўны вечар». «Цудоўны вечар?» – прабурчаў грубы голас. «Ці ты не ведаеш, што выходзіць пасля захаду сонца нельга? Гэта караецца смерцю». «Непаслухмяны дзед! Вось хто ты! А, дарэчы, дзе хлопчык?» «Ён зараз прыйдзе», – сказаў Маціяс, калі я ўжо быў побач з ім. Я пазнаў гэтых двух коннікаў. Гэта былі яны, Відэр і Кадэр. «Ты што, зноў збіраешся ў горы паглядзець на месяц?» – строга запытаў Відэр. «Ага, а як цябе завуць, маленькі нягоднік? Я не запомніў». «Мяне завуць Сухарык», – адказаў я. Я вырашыў сказаць так, бо ніхто не ведаў гэтага імя. Ні Джосі, ніхто іншы, толькі Джанатан і Маціяс. «Так, Сухарык», – буркнуў Кадэр. «Як думаеш, чаго мы прыехалі сюды?» Я адчуў, што ногі ў мяне падкошваюцца. «Кінуць яны мяне ў пячору Катлы», – падумаў я. «Напэўна, пашкадавалі, што адпусцілі, дык цяпер вярнуліся, каб схапіць. А чаго б яшчэ?» «Ведаеш, – працягваў Кадэр, – вечарамі мы аб'язджаем гэту даліну, каб пераканацца, што народ падпарадкоўваецца загадам Тэнджыла. А твой дзядуля не разумее гэтага. Ты растлумачыў яму. Чым для вас гэта можа скончыцца, як не будзеце сядзець дома, калі ўжо цёмна?» «Май на ўвазе», – дадаў Відэр. «Табе не ўдасца пазбегнуць непрыемнасці другім разам, калі мы знойдзем цябе там, дзе табе не належыць быць. Запомні гэта, Сухарык». «Будзе жывы ці мёртвы твой дзядуля, нам усё роўна. А ты
Ты яшчэ вельмі малады, ты ж хочаш вырасці і стаць чалавекам Тэнджыла, ці не так? Чалавекам Тэнджыла? Не, лепш памерці, падумаў я, але не сказаў гэтага. Я так хваляваўся за Джанатана, што не асмеліўся іх дражніць, таму прамямліў: так. Добра, сказаў Відэр. Заўтра зранку спусціся да вялікай прыстані. Там ты зможаш пабачыць Тэнджыла, вызваліцеля даліны дзікай ружы. Заўтра ён перасякае старажытную раку на сваім залатым парусніку і збіраецца высадзіцца на вялікай прыстані. Яны ўжо збіраліся ад'язджаць, як раптам Кадэр у апошні момант прытрымаў свайго каня. «Паслухай, стары!» — крыкнуў ён Мацеясу, які ўжо скіраваўся да дамка. «Можа, дзе-небудзь тут ты бачыў прыгожага светлавалосага маладога чалавека па імені Львінае сэрца?» Я трымаўся за руку Мацеяса і адчуў, як ён задрыжаў, але адказаў спакойна: «Не, не бачыў і не ведаю ніякага львінага сэрца». «А, не ведаеш? Но калі выпадкам сустрэнеш яго, то не забывай, што чакае таго, хто дасць яму прытулак ці схавае яго: пакаранне смерцю». Нарэшце Мацеяс зачыніў дзверы. «Пакаранне смерцю тут і пакаранне смерцю там», — прабурчаў ён. Гэта ўсё, пра што людзі толькі і могуць думаць. Як толькі цокат капытоў аціх удалечыні, Мацеяс выйшаў з лямпай зноў. Джанатан неўзабаве з'явіўся. Яго рукі і твар былі падрапаны калючкамі, але ён быў рады, што нічога дрэннага не здарылася і што Б'янка паляцела над гарамі. Пазней мы вячэралі ў кухні. Дзверы ў патаемны пакойчык былі прычынены, каб Джанатан мог хуценька знікнуць у сваё сховішча. Але спачатку мы з Джанатанам схадзілі ў стайню і накармілі коней. Як прыемна было бачыць іх зноў побач аднаго з другім. Напэўна, яны расказвалі адзін аднаму пра ўсё перажытае. Я падсыпаў ім крыху аўса. Спачатку Джанатан хацеў спыніць мяне, але потым згадзіўся. Добра, няхай паядуць. Але тут, у даліне дзікай ружы, лепш не даваць авёс коням. Калі мы вярнуліся на кухню, Мацеяс паставіў на стол вялікую міску супу. Нічога ў нас больш няма. І тут у асноўным вада, як апраўдваючыся, сказаў ён, але хоць цёплага пасёрбаеце. Я развязаў свой мяшок, і калі выцягнуў з яго лусты хлеба і вяндліну, у Джанатана і Мацеяса перахапіла дух і вочы заблішчалі. Мне было так прыемна наладзіць ім маленькае свята. Я адразаў невялікія кавалкі мяса, і мы елі суп з хлебам і вяндлінай. Елі, елі, елі. Доўгі час ніхто нічога не гаварыў. Потым Джанатан нарэшце сказаў: «Ну, даволі есці. Я ўжо забыўся, што значыць быць сытым». Я ўсё больш радаваўся таму, што трапіў у даліну дзікай ружы. Мне здавалася, што гэта правільна і разумна. Хацелася расказаць Джанатану і Мацеясу пра ўсё, што адбылося са мной пасля таго, як я паехаў з дому. Як Відэр і Кадэр дапамаглі мне трапіць у даліну дзікай ружы. Я ўжо расказваў ім збольшага, але Джанатан прасіў расказваць яшчэ і яшчэ, асабліва пра Відэра і Кадэра. Ён ад душы рагадаў над усім гэтым, як я і чакаў. І Мацеяс пасмейваўся таксама. «Не такія ўжо яны разумныя, гэтыя людзі Тэнджыла», — казаў Мацеяс. «Хаця думаюць пра сябе, што і вельмі. Дзе там, калі нават я абвёў іх вакол пальца», — сказаў я. «Толькі ўявіце, калі б яны ведалі, што маленькі брат, якога яны намерваюцца злавіць, быў у іх руках
што гэта той самы хлопчык, якога яны прывялі ў даліну дзікай ружы. О, яны не адпусцілі б яго так проста. Сказаўшы гэта, я задумаўся аб тым, што раней неяк у галаву не прыходзіла, і запытаўся ў Джанатана: «Слухай, а як ты сам трапіў у даліну дзікай ружы?» Джанатан засмяяўся. «Я пераскочыў». «Як гэта пераскочыў? На грыме хіба?» «Так», – адказаў Джанатан, – «у мяне няма іншага каня». Я ведаў, якія скачкі робіць Джанатан на грыме, але пераскочыць сцяну, якая акружае даліну дзікай ружы, ды гэтаму ніхто не дасць веры. «Разумееш, сцяна яшчэ не была закончана», – растлумачыў Джанатан. «Яна тады была ўзведзена не ўсюды і не на ўсю вышыню. Праўда, была ўжо даволі высокая». «Добра, але варта», – усклікнуў я. «Як цябе не заўважылі?» Джанатан укусіў яшчэ хлеба і зноў засмяяўся. «Так за мной ляцела цэлая гайня, а грыма нават паранілі. Але я ўцёк, а добры чалавек схаваў мяне ў свірне, а потым прывёў сюды да Мацеяса. Вось цяпер ты ведаеш усё». Джанатан помаўчаў. «Не, яшчэ не ўсё», – загаварыў ён зноў. «Ты не ведаеш, што Мацеяс кіруе тайнай барацьбой у даліне дзікай ружы, таму што Орвар зараз у пячоры Катлы. Людзі павінны Мацеяса назваць вызваліцелем, а не мяне». «Не, я ўжо стары», – сказаў Мацеяс. «Ён мае рацыю, той Відэр, жывыя ці мёртвыя, усё роўна». «Ты не павінен так гаварыць», – запярэчыў я, – «бо ты мой дзядуля». «Вось таму я і павінен застацца жывым. Але не мне весці людзей у гэтай барацьбе. Тут трэба быць маладым». Ён уздыхнуў. «Калі б Орвал быў на волі, але ён у пячоры Катлы, пакуль яго не кінулі ёй». Я заўважыў, як Джанатан пабялеў. «Яшчэ пабачым», – прамармытаў ён. «Пабачым, хто ўрэшце рэшт ёй трапіць». Помаўчаўшы, ён дадаў: «А цяпер мы павінны працаваць. Ты яшчэ не ведаеш, сухарык, што спім мы ўдзень, а працуем ноччу. Хадзем, я пакажу табе». Ён першы увайшоў у сховішча, адкінуў матрац у бок і падняў дзве маснічыны. Пад імі віднелася вялікая чорная дзірка. «Тут пачатак падземнага хода», – растлумачыў Джанатан. «А куды ён вядзе?» – запытаўся я, хоць здагадваўся, куды. «Па той бок сцяны», – адказаў ён. «Мяркую, праз 2-3 ночы ён будзе закончаны». І ён пачаў апускацца ўніз, папярэдзіўшы: «Ты пачакай, а я пакапаю далей. Ты ж разумееш, што я не хацеў бы паявіцца пад носам у таўстуна Додзіка». Потым ён знік, і я доўга сядзеў, чакаючы яго. Нарэшце ён з'явіўся, штурхаючы перад сабой ночвы з зямлёй. Джанатан падаў іх мне, а я, працягнуўшы за дзверы, перадаў Мацеясу. «Вось і яшчэ зямля для майго агарода», – сказаў Мацеяс. «Калі б у мяне было крыху гароху і бабоў, дык можна было б пасеяць і вырасціць, і голад у нас бы скончыўся». «Ты сапраўды так думаеш?» – спытаў Джанатан. «Тэнджыл забірае 9 з 10 бабоў, якія вырашчаны на вашых палях. Ці ты забыўся пра гэта?» «Твая праўда», –
уздыхнуў Мацеяс. Пакуль Тэнджыл жывы, у даліне будзе голад і галеча. Мацеяс збіраўся выйсці і высыпаць зямлю на поле. А мне было загадана стаяць каля дзвярэй і назіраць. Калі заўважу што-небудзь падазроўнае, я павінен быў свіснуць. Калісьці яшчэ на зямлі Джанатан навучыў мяне насвістваць адну мелодыю. У той час мы часта насвіствалі разам па вечарах, калі клаліся спаць. Таму свістаць я ўмеў. Джанатан залез у сваю нару зноў, каб працягваць работу, а Мацеяс зачыніў дзверы, паставіў буфет на месца. «Запомні, сухарык», — папярэдзіў ён, — «ніколі не пакідай дзверы адчыненымі, а буфет непадсунутым. Запомні, што ты ў краіне, дзе жыве і правіць Тэнджыл». «Я запомню», — сказаў я. На кухні было цёмна, адзіная свечка гарэла на стале, але Мацеяс патушыў і яе. «Ноччу у даліне дзікай ружы павінна быць цёмна», — растлумачыў ён. «Тут так многа вачэй, якія імкнуцца ўбачыць тое, што ім не трэба бачыць». Потым ён узяў ночвы і знік, а я стаяў ля адчыненых дзвярэй, назіраў. Было цёмна, як і хацеў Мацеяс. Было цёмна ў дамах, і неба над далінай дзікай ружы было цёмным. Ні зорак, якія б мігцелі, ні месяца. А я наогул нічога не мог бачыць. Але і тыя начныя вочы, пра якія гаварыў Мацеяс, яны ж таксама нічога не маглі бачыць, падумалася мне. І гэта супакойвала. Я зноў адчуваў сябе няшчасным і адзінокім, і мне было зябка, пакуль я чакаў. Мацеяса доўга не было. З кожнай хвілінай ўсё больш і больш мне станавілася не па сабе. Чаму ён не ідзе? Я уважліва ўглядаўся ў цемру, і раптам пасвятлела. А можа, мае вочы прывыклі да цемры? Потым стала зразумела, у чым справа. З-за хмар выглянуў месяц. А гэта было самае дрэннае, што магло здарыцца. Я пачаў маліцца, каб Мацеяс вярнуўся своечасова, пакуль яго хавае цемра. Але месяц ззяў ярка, і мора месячнага святла разлілося над далінай. У гэтым святле я ўбачыў Мацеяса. Ён прабіраўся з ночвамі між кустоў руж. Я азірнуўся вакол, каб паглядзець, і раптам заўважыў Додзіка таўстуна. Ён спускаўся са сцяны па вяровачнай лесвіцы спінаю да мяне. Вельмі цяжка свістаць, калі ты напалоханы, і таму свіст не вельмі добра чутно, але я здолеў выціснуць сябе некалькі гукаў. І Мацеяс, як яшчарка, схаваўся за бліжэйшы куст ружы. І вось Додзік паявіўся перада мной. «Чаго ты свішчаш?» — закрычаў ён. Таму што я толькі сёння навучыўся», — замармытаў я. «Я не ўмеў свістаць раней, а сёння атрымалася. Хочаце паслухаць?» Я зноў пачаў свістаць, але Додзік спыніў мяне. «Не, заткніся!» — крыкнуў ён. «Я не ўпэўнены, што свістаць забаронена, але не трэба. Не думаю, каб Тэнджылу падабалася гэта. І акрамя таго, ты павінен зачыняць дзверы». «А Тэнджылу не падабаецца, калі і дзверы адчынены?» — запытаўся я. «Не твая справа», — буркнуў Додзік. «Рабі тое, што табе сказана. Дай мне папіць. Я паміраю ад смагі на гэтай сцяне». Я падумаў, што калі ён пойдзе са мной на кухню і высветліць, што там няма Мацеяса, бедны Мацеяс, яму пагражае пакаранне смерцю за тое, што ўначы выйшаў з дому. Я ўжо дастаткова пра гэта чуў. «Я прынясу вады», — хутка знайшоўся я. «Пастойце тут, і я прынясу вам». Я пабег на кухню і ў цемнаце спрабаваў дабрацца да вядра з вадой. Добра, што запомніў, у якім кутку яно стаіць. Знайшоў кварту і зачэрпнуў вады.
і раптам адчуў, што хтосьці за маёй спіны. Так, ён стаяў у цемры, і ад гэтага ў мяне зноў забегалі па целе мурашкі. «Запалі свечку», – загадаў Додзік. «Я хачу паглядзець, як гэта дзірка выглядае». У мяне затрэсліся рукі. Я ўвесь тросся ад страху, але неяк запаліў свечку. Додзік узяў кварту, выпіў вады. Ён піў і піў, як быццам бы быў бяздоннай бочкай. Нарэшце паставіў кварту і падазроўна азірнуўся. Потым спытаў якраз тое, што я асабліва баяўся. «А гэты стары Мацеяс, які жыве тут, дзе ён?» Я не адказаў. Я не ведаў, што адказаць. «Ты не чуў, што я пытаю?» – павысіў голас Додзік. «Дзе Мацеяс?» «Ён спіць», – адказаў я. Нешта ж трэба было сказаць. «Дзе?» За кухняй быў маленькі закутак, дзе стаяў Мацеясаў ложак. Я ведаў гэта, але ведаў таксама, што яго там няма цяпер. Я паказаў на дзверы. «Там!» Я выціснуў з сябе гэта амаль бязгучна. Слова прагучала так слаба, што Додзік пачаў здзеквацца. «Ты мне вельмі добра лжэш. Пачакай жа, пакуль я пагляджу». Ён быў вельмі задаволены, ведаючы, што я лгу, і мне здавалася, што ён падрыхтаваў ужо для Мацеяса смяротны прысуд, каб дагадзіць Тэнджилу. «Дай мне свечку», – сказаў ён. Я даў яму свечку. Мне хацелася выбегчы, памчацца да Мацеяса і папярэдзіць, каб уцякаў, пакуль не позна. Але я не мог скрануцца з месца, я проста стаяў, і мне было моташна ад страху. Додзік бачыў гэта і цешыўся. Ён не спяшаўся. Не, ён ухмыляўся, нібы гуляў, проста каб напалохаць мяне яшчэ больш. Потым, відаць, яму надакучыла, і ён сказаў: «Пайшлі, хлопец, пакажаш мне, дзе стары Мацеяс спіць». Ён расчыніў дзверы закутка і так штурхнуў мяне, што я паляцеў з высокай прыступкі. Потым ён схапіў мяне і крыкнуў: «Ты, хлус, паказвай, дзе!» Ён асвятліў закутак. У мяне не было сілы ні рухацца, ні глядзець. Я быў у такім адчаі, што гатовы быў растварыцца. Але потым, сярод усяго гэтага жаху, я пачуў сярдзіты голас Мацеяса. «Што гэта робіцца? Чалавеку нават ноччу спакойна паспаць не даюць». Я зірнуў і ўбачыў Мацеяса. Так, ён быў тут. Ён сядзеў у самым цёмным кутку пакойчыка на сваім ложку, утаропіўшыся на свечку. На ім была толькі кашуля, валасы ўскалмачаныя, як быццам бы ён даўно спаў. Пад акном стаялі ночвы, якія ён прысланіў да сцяны. Мой дзядуля, выходзіць, быў хуткі, як яшчарка. Мне проста было шкада Додзіка. Я ніколі не бачыў яго такім разгубленым, як тады, калі ён углядаўся на Мацеяса. «Я проста зайшоў выпіць вады?» – выціснуў ён з сябе пахмурна. «Вады? Гэта добра», – сказаў Мацеяс. «А ці ж ты не ведаеш, што Тэнджыл забараніў вам браць у нас ваду? Ён баіцца, што мы вас атруцім. І калі прыйдзеш і разбудзіш мяне яшчэ раз, так і сапраўды атручу». Я не ведаю, як асмеліўся ён так размаўляць з Додзікам. Але, магчыма, з людзьмі Тэнджыла і трэба было размаўляць менавіта так. Бо Додзік, штосьці прабаўчаўшы ў адказ, адразу знік. Ніколі раней я не сустракаў у поўным сэнсе жорсткага чалавека, пакуль не ўбачыў Тэнджыла з Карманьякі.
Ён перасек на сваім залатым парусніку старажытную раку, а я ў гэты час з Мацеясам стаяў на беразе. Сам Джанатан прыслаў мяне сюды. Ён хацеў, каб я убачыў Тэнджыла. Тады ты лепш зразумееш, чаму тутэйшыя жыхары пакутаюць, галадаюць і паміраюць з адной адзінай думкай і адной адзінай марай убачыць сваю зямлю зноў свабоднай. Замак Тэнджыла знаходзіўся высока ў старажытных гарах. Ён жыў там пастаянна, толькі зрэдку перапраўляўся цераз раку, каб з'явіцца ў даліне Ружы і нагнаць жаху на людзей. Каб ніхто ніколі не забываўся, хто ён, або каб хто-небудзь не пачаў марыць пра свабоду. Спачатку я ледзьве мог што-небудзь разгледзець, бо перада мной стаялі доўгія шэрагі салдат Тэнджыла. Яны, відаць, павінны былі ахоўваць яго, пакуль ён знаходзіўся ў даліне Дзікай Ружы. Яму, пэўна, было страшна доўга заставацца ў даліне, бо нечакана з-за любога вугла магла прасвістаць страла. Тыраны заўсёды баяцца, казаў Джанатан, а Тэнджыл быў самым горшым з усіх тыранаў. Калі спачатку мы нічога не бачылі, ні я, ні Мацеяс, дык потым я знайшоў выйсце. Усе салдаты стаялі, як каменныя, шырока расставіўшы ногі. І мне прыйшла думка, што калі легчы на жывот і прапаўсці паміж іх нагамі, дык можна будзе ўсё ўбачыць. Але я не мог прымусіць Мацеяса зрабіць тое самае. Галоўнае, каб ты што ўбачыў, сказаў ён. І тое, што ўбачыш, ты ўжо ніколі не забудзеш. І вось я бачу. Вялізны, прыгожы, зіхатлівы паруснік насоўваецца на нас з вады, а ў ім весляры, апранутыя ва ўсё чорнае. Вёслаў было больш, чым я мог падлічыць. Яны паблісквалі кожны раз на сонцы, паяўляючыся з вады. Веслярам даводзілася цяжка, таму што моцнае цячэнне адганяла лодку ад берага. Магчыма, гэта было з-за вадаспада, які абрынваўся ніжэй па рацэ. Можна было чуць яго грозны грукат. Тое, што ты чуеш, сказаў Мацеяс, гэта вадаспад Карма. Гэта песня вадаспада Карма, гэта калыханка у даліне Дзікай Ружы, пад якую дзеці кладуцца спаць. Я падумаў пра дзяцей даліны. Напэўна, яны калісьці бегалі і гулялі па рацэ. Цяпер яны ўжо, вядома, не гуляюць. Ім перашкаджае гэта вялізная праклятая сцяна, зусім глухая. Па ўсёй даўжыні было толькі двое варот. Першыя з іх гэта тыя, праз якія я прайшоў, яны называліся галоўнымі. А другія гэта тут, на рацэ, з выхадам на прыстань. Якраз сюды цяпер прычальваў Тэнджыл са сваімі салдатамі. Вароты былі адчынены для Тэнджыла. Выглядваючы з-пад ног салдат, я азіраў прыстань і чорнага скакуна Тэнджыла, які ўжо чакаў яго. Гэта быў цудоўны конь, упрыгожаны залатым сядлом і залатой збруяй, якія блішчалі на сонцы. Тэнджыл ступіў на зямлю, сеў на каня і паехаў да варот. Здарылася так, што ён праязджаў зусім побач са мною, і я ўбачыў яго жорсткі твар і жорсткія вочы. Жорсткі, як змей. Праўду гаварыў Джанатан, бо ён сапраўды быў такі, жорсткі і прагны да крыві. Гарнітур на ім быў чырвоны, як кроў,
Нават султаны на шлёме былі чырвоныя, нібы ён акунуў іх у кроў. Яго вочы нерухома глядзелі ўдалячынь. На людзей ён не глядзеў, быццам на свеце не было нікога, акрамя Тэнджыла Скарманьякі. Так, ён быў страшны ўжо сваім выглядам. Усім у даліне Дзікай Ружы было загадана сабрацца на плошчы, дзе Тэнджыл збіраўся сказаць прамову. Мы пайшлі з Мадзіясам таксама. Гэта была невялікая утульная плошча з прыгожымі старымі будынкамі вакол. Тэнджыл сабраў тут усіх жыхароў даліны Дзікай Ружы. Людзі стаялі моўчкі, з невясёлымі думкамі. Гора застыла ў вачах кожнага. Тут, на гэтай плошчы, яны калісьці радаваліся жыццю, гулялі, танцавалі і спявалі па вечарах. Сядзелі на лаўках пад ліпамі і размаўлялі. На плошчы раслі дзве старыя ліпы. Тэнджыл пад'ехаў да іх і спыніўся. Не злазячы з каня, ён уталопіўся на плошчу і на людзей. Але я ўпэўнены, што ніводнага чалавека ён не бачыў. Побач з ім быў яго саветнік, вядомы ўсім па імені П'юк. Пра яго мне расказваў Маціяс. У П'юка быў такі ж цудоўны конь, як і ў Тэнджыла, адно што белы. І вось яны сядзелі, як два уладары на сваіх конях, гледзячы проста перад сабой. Яны сядзелі так доўга, што салдаты, якія акружалі іх шчыльным кальцом з выцягнутымі з ножнаў мячамі, абліваліся потам пад яркімі праменнямі сонца. «Як думаеш, што скажа Тэнджыл?» — запытаўся я ў Маціяса. «Што ён намі незадаволены. Ён ніколі добрага слова не скажа». Але на гэты раз Тэнджыл наогул нічога не сказаў. Ён не з тых, хто стане гаварыць з рабамі. Ён толькі гаварыў штосьці П'юку, а той ужо абвяшчаў, як Тэнджыл незадаволены народам даліны. Маўляў, людзі дрэнна працуюць, кепска ахоўваюць ад ворагаў яго, Тэнджыла. «Браты, львінае сэрца яшчэ не знойдзены», — працягваў П'юк. «Наш міласэрны уладар незадаволены гэтым». «Ну, вядома, вядома», — хтосьці прабаўчаў побач са мной. Гэта быў бядняк, апрануты ў лахманы, маленькі дзядок са зблытанымі валасамі і барадой. «Цярпенне нашага усемміласцівага гаспадара падыходзіць да канца», — вяшчаў П'юк. «Папярэджваю, ён жорстка пакарае даліну». «І правільна», — шаптаў стары побач са мной, і я падумаў, што ён, пэўна, з'ехаў з глузду. «Але», — працягваў П'юк, «наш міласэрны ўладар, перш чым вынесе свой прысуд, яшчэ крыху пачакае. Ён прапануе ўзнагароду 20 белых коней таму, хто зловіць львінае сэрца». «А значыць, я злаўлю гэтую маленькую лісу», — прашаптаў стары, штурхаючы мяне ў бок. «Чуеш, гэта ж 20 белых коней можна атрымаць ад нашага усемміласцівага. О, гэта добрая ўзнагарода за маленькую хітрую лісу». Я так узлаваўся на яго за такія словы, што, здаецца, гатоў быў забіць. Хіба ён ненармальны, што гародзіць такую лухту? «Ці пры сваім ты розуме?» — абурыўся я. «Не, не зусім». Стары засмяяўся і пільна паглядзеў мне ў вочы. Яго вочы здаліся мне знаёмымі.
Нарэшце я ўсё зразумеў. Толькі ў Джанатана маглі быць такія цудоўныя зяючыя вочы, такі добры і чысты пагляд. А я яшчэ бураўся. Але ж у яго хапіла смеласці з'явіцца тут, перад самым носам Тынджыла. Хаця, натуральна, ніхто яго пазнаць не мог. Нават Мацеяс не пазнаў яго, пакуль Джанатан не падышоў і не паляпаў яго па спіне. А што, стары, ці мы раней з табой не сустракаліся? Джанатан заўсёды любіў пераўвасабляцца. Ён часта вечарамі разыгрываў сцэнкі на кухні, калі мы жылі на зямлі. Ён мог зрабіць сябе якога-небудзь страшыдла або сатварыць такое смяхоцце, што я, бывала, ажно заходзіўся ад смеху. Але цяпер, тут, перад носам у Тэнджыла, гэта было ўжо занадта. Я ж таксама павінен бачыць, што адбываецца, прашептаў ён мне. Але хутка стала ўжо не да смеху, бо тое, што мы пачулі, было зусім не смешнае. Тэнджыл загадаў усім мужчынам даліны выстраіцца перад ім. Сваёй жорсткай рукой ён указваў на тых, хто будзе перавезены цераз раку у Карманьяку. Я ведаў, што гэта значыць. Джанатан расказваў. Ніводзін з тых, на каго указаў Тэнджыл, ніколі не вернецца назад жывым. Усе гэтыя няшчасныя павінны будуць цягаць вялізныя камяні для непрыступнай крэпасці, якую ён будаваў на вяршыні старажытных гор. І там, у гэтай крэпасці, спадзяецца адседзецца жорсткі Тэнджыл гады і дзесяцігоддзі, адчуваючы сябе ў бяспецы. Ужо шмат людзей пагналі будаваць гэту крэпасць, і працуюць яны там да знямогі. А калі ўжо людзі зусім знясілены, тады іх атрымлівае катла, сказаў Джанатан. Пры слове «катла» робіцца холадна ў гэты цёплы летні дзень. Хоць слова гэта пакуль што было для мяне жахлівым найменнем і больш нічым. Пакуль Тэнджыл выбіраў людзей, на плошчы стаяла такая цішыня, толькі маленькая птушка на вершаліне дрэва ценькала бесклапотна, не ведаючы, што рабіў Тэнджыл унізе пад ліпамі. Потым пачуўся плач. Як было балюча ад гэтага плачу. Жанчын, якія гублялі сваіх мужоў. Дзяцей, якія больш ніколі не ўбачаць сваіх бацькоў. Плакалі ўсе. Я таксама. Адзін Тэнджыл не чуў плачу. Ён узвышаўся на сваім кані і ўсё указваў і указваў. І дарагі камень на яго пальцы пабліскваў кожны раз, калі ён асуджаў чарговую ахвяру на смерць. Гэта было жахліва. Тэнджылаў палец мог асуджаць людзей на смерць. Але адзін з мужчын, на якога ён паказаў, пэўна, крануўся розумам, калі пачуў, як плачуць яго дзеці. Ён нечакана выйшаў са строю і кінуўся да Тэнджыла. «Тыран!» – закрычаў ён. «Калі-небудзь памрэш і ты, не забывай пра гэта!» І плюнуў на Тэнджыла. У Тэнджыла не здрыгануўся ні адзін мускул. Ён толькі зрабіў жэст рукой, і салдат, што стаяў бліжэй, падняў свой меч. Я ўбачыў, як меч бліснуў на сонцы, але ў гэты час Джанатан схапіў мяне і прытуліў да грудзей, схаваўшы мой твар так, каб я нічога не бачыў. Але я адчуваў і, магчыма, чуў рыданні ў грудзях Джанатана. А калі мы ішлі дадому, ён
заплакаў, чаго раней ніколі з ім не было. У гэты дзень у даліне дзікай ружы была жалоба. Гаравалі ўсе. Усе, акрамя тынджылавых салдат. Ім, наадварот, вельмі падабалася, калі Тынджыл прыходзіў у даліну і наладжваў ім свята. Не паспела кроў няшчаснага чалавека, якога забілі на плошчы, высахнуць, як сюды была прывезена вялізная бочка піва, на вогнішчах смажыліся свіныя тушы, і па ўсёй даліне дзікай ружы разносіліся гэтыя пахі. Тынджылавы людзі елі, пілі і хвалілі Тынджыла. Але ж яны ядуць свіней даліны дзікай ружы, гэтыя бандыты, сказаў Мацеяс, і п'юць піва даліны дзікай ружы. Самога Тынджыла на свяце не было. Закончыўшы адбор людзей, ён паехаў за раку. Цяпер ён, самазадаволены, мабыць, сядзіць у сваім замку і думае, што ўсяліў жах у даліну дзікай ружы, прамовіў Джанатан, калі мы прыйшлі дадому. Мабыць, думае, што тут нікога не засталося, акрамя запалоханых рабоў. Ды тут ён памыляецца, сказаў Мацеяс. Чаго ён не можа зразумець, гэты Тынджыл, дык гэта тое, што ён ніколі не зможа скарыць людзей, якія змагаюцца за сваю свабоду і трымаюцца разам, як робім мы. Мы прайшлі міма маленькага дамка з яблынямі вакол. Тут жыў чалавек, якога сёння забілі, паказаў Мацеяс. На прыступках ганка сядзела жанчына. Я бачыў яе на плошчы і помню, як яна закрычала, калі Тынджыл паказаў на яе мужа. Цяпер у руках у яе былі ножны, і яна адразала свае доўгія светлыя валасы. «Што ты робіш, Антонія?» — гукнуў Мацеяс. «Навошта ты абразаеш свае валасы?» «Для цецівы», — глуха адказала яна. Жанчына нічога больш не дадала, але я ніколі не забуду яе пагляд, з якім яна гэта прамовіла. У даліне дзікай ружы за многае каралі смерцю, як гаварыў мне Джанатан. Але самым злосным злачынствам лічылася нашэнне любой зброі. Гэта было забаронена самым строгім чынам. Людзі Тынджыла гойсалі паўсюдна, вышукваючы схаваныя лукі і стрэлы, мячы і шпагі. Але яны ніколі нічога не маглі знайсці. І той жа час не было ніводнага дома, ніводнага двара, дзе не была б схавана зброя, ці яна не выраблялася б. Нездарма Тынджыл абяцаў быў узнагароду белых коней і таму, хто знойдзе патаемны склад зброі. Як гэта неразумна, заўважыў Мацеяс. Няўжо ён думае, што ў даліне дзікай ружы знойдзецца здраднік? Не, здраднік ёсць толькі ў вішнёвай даліне, ціха прамовіў Джанатан. Так, я ведаў, што са мной побач ідзе Джанатан, але ў гэта цяжка было паверыць. Так змянілі яго аблічча, барада і рызманы, у якіх ён быў апрануты. Джосі не бачыў прымусу і гэтай жорсткасці. Калі б пабачыў, то ніколі б не рашыўся на тое, што ён зрабіў. «Цікава, што цяпер робіць Сафія?» — сказаў Джанатан. «Як бы хацелася ведаць, ці даляцела Б'янка?» «Трэба спадзявацца, што даляцела», — абнадзеіў Мацеяс. «Значыць, Сафія перашкодзіць Джосі». Вярнуўшыся ў дом да Мацеяса, мы ўбачылі воддаль таўстуна Додзіка. Ён ляжаў на траве і гуляў у косці з 3 іншымі салдатамі Тынджыла. Усе яны, напэўна, былі вольныя ад спраў. Мы доўга назіралі за імі з кухоннага акна.
Яны гулялі ў косці, елі мяса, пілі піва. Усё гэта яны прыцягнулі з плошчы. Гульнёю ў косці неўзабаве яны спынілі і проста елі мяса і пілі піва. А потым толькі пілі піва, затым наогул нічога не рабілі, а толькі поўзалі сярод кустоў, як жукі, і нарэшце паснулі. Іх шлемы і плашчы ляжалі на траве там, дзе яны іх кінулі. Бо каму ж прыйдзе ў галаву піць піва ў такі гарачы дзень у тоўстым плашчы з воўны? Калі б Тэнджыл ведаў, ён бы іх высек, сказаў Джанатан. Потым ён выйшаў на двор, і перш чым я паспеў напалохацца, вярнуўся з плашчом і шлемам. «Навошта табе гэтыя мярзотныя рэчы?» – прабурчаў Мацьес. «Я яшчэ не ведаю», – адказаў Джанатан, «але, можа, настане момант, калі яны мне будуць неабходны. Глядзі, можа наступіць момант, калі цябе схопяць». Але Джанатан сарваў з сябе бараду і рыззё, надзеў шлем і плаш і стаў так падобны на салдат Тэнджыла, ажно стала страшна. Мацьес схамянуўся і папрасіў яго схаваць гэтыя жахлівыя рэчы. Джанатан так і зрабіў. Потым мы ляглі і праспалі ўсю астатнюю частку дня. Я не ведаю, як яны там разабраліся, калі таўстун Додзік і яго хаўруснікі сталі высвятляць, чый шлем і чый плащ прапалі. Мацьес таксама спаў, але ён прачынаўся, як казаў ён нам потым, ад крыкаў і праклёнаў, якія даляталі з зараснікаў руж. У гэту ноч мы працягвалі капаць падземны ход. Яшчэ 3 начы, не больш, прыкінуў Джанатан. «А што будзе потым?» – пацікавіўся я. «А потым будзе тое, дзеля чаго я сюды прыйшоў. Можа, яно і не ўдасца, але я ўсё роўна павінен паспрабаваць вызваліць Орвара». «І я з табой», – сказаў я, – «толькі не пакідай мяне зноў аднаго. Куды пойдзеш ты, туды і я». Ён паглядзеў на мяне і усміхнуўся. «Калі ты сапраўды гэтага хочаш, то хачу і я», – адказаў ён. Пасля такога абеду і піва салдатам Тэнджыла захацелася атрымаць ад уладара яшчэ і 20 коней. І яны з асаблівым стараннем пачалі шукаць Джанатана. Яны шукалі з ранку да ночы, зазіраючы ў кожны куток у даліне. Джанатан вымушаны быў заставацца ў сваім сховішчы, і ён, небарака, там ледзь не задыхнуўся. Відэр і Кадэр лазілі паўсюль і зачытвалі загад Тэнджыла пра майго брата. Я таксама меў магчымасць пачуць, што праз сцяну без дазволу пранік вораг Тэнджыла Джанатан Львінае сэрца, месцазнаходжанне якога ў даліне дзікай ружы застаецца невядомым. Яго прыкметы: вельмі прыгожы малады чалавек са светлымі валасамі, цёмна-блакітнымі вачамі, стройны. Яны апісвалі яго так, як апісаў ім Джосі. Я ўпэўнены ў гэтым. І зноў я пачуў пра пакаранне смерцю за ўкрыццё львінага сэрца і пра ўзнагароду таму, хто яго выдасць. Пакуль Відэр і Кадэр ездзілі вакол, абвяшчаючы ўсім пра гэта, людзі і даліны прыходзілі ў дом Мацьеса развітацца з Джанатанам і падзякаваць яму за ўсё, што ён для іх зрабіў. А зрабіў ён, відаць, значна больш, чым я ведаў. «Мы ніколі не забудзем цябе», — гаварылі яны са слязамі на вачах, пакідаючы яму астатні хлеб, хаця самім не было чаго есці. «Табе ён больш патрэбны у тваім цяжкім і небяспечным падарожжы».
А потым ішлі слухаць відэры і кадэры яшчэ раз. Проста дзеля забавы. Салдаты не абмінулі і дом Мацеса. Калі яны ўвайшлі, я сядзеў на табурэце ў кухні і страшэнна баяўся. Баяўся нават варухнуцца, а Мацес, наадварот, паводзіў сябе вельмі ўпэўнена. «А што вы шукаеце?» – сустрэў ён іх. «Я не веру ў тое, што львінае сэрца наогул існуе. Гэта выдумалі, каб пераварочваць наша жытло». Яны, вядома, перавярнулі ўсё дагары нагамі і ў нашым дамку. Пачалі яны з маленькай спальні і зрабілі звалку з пасцелі. Потым абшукалі шафу, выцягнуўшы адтуль кожную рэч, што зразумела было дурасцю з іх боку. Няжо яны сапраўды думалі, што Джанатан хаваецца ў шафе. «Можа, вы зазірнеце і ў гаршкі?» – з горыччу сказаў Мацес. Потым яны пайшлі ў кухню і пачалі круціцца каля буфета. А я сядзеў на табурэце і адчуваў, як ува мне закіпае ненавісць. Гэта было якраз у той вечар, калі мы з Джанатанам збіраліся пакінуць даліну. І я падумаў, што калі яны яго знойдуць, то я не ведаю, што зраблю. Не можа быць, каб лёс быў такі несправядлівы, каб яны схапілі Джанатана ў апошнія хвіліны яго знаходжання ў даліне. Мацес напхаў буфет старога адзення, шкур і многа іншых рэчаў, каб заглушыць любы гук са сховішча. Салдаты ўсё гэта выкінулі на падлогу. А потым у мяне гатоў быў вырвацца крык, ад якога мог разваліцца дом. Адзін з іх ужо браўся адсоўваць буфет. Але я не выдаў ніводнага гуку. Я сядзеў як спаралізаваны на табурэце і ненавідзеў яго ўсёй душой. Ненавідзеў у ім усё, яго грубыя рукі, тоўстую шыю і бародаўку на лбе. Я ненавідзеў за тое, што баяўся. Зараз ён убачыць дзверы, якія вядуць у сховішча. І гэта будзе канец для Джанатана. Але тут закрычаў Мацес. «Паглядзіце, што вы нарабілі! Пажар! Хіба вам Тэнджыл загадаў падпальваць наша жытло?» Не ведаю, як такое магло здарыцца, але гэта было сапраўды так. На падлозе гарэла шкура, і салдаты павінны былі кінуць усё, каб патушыць яе. Яны скакалі і тупалі нагамі, і лаяліся, і пракліналі, і нарэшце вылілі на яе вядро вады, так што агонь быў амаль што патушаны. Але Мацес працягваў бурчаць, каб паказаць, як ён на іх злуецца. «Вы што, не разумееце?» – ушчуваў ён. «Воўну ж нельга кідаць каля агню, адкуль заўсёды ляцяць іскры». Салдат з бародаўкай як ашалеў. «Заткніся, стары!» – закрычаў ён, «а то ў мяне ёсць багата спосабаў заткнуць тваю глотку». Але Мацес не даваў ім запалохаць сябе. «Не, вы спачатку прыбярыце за сабой», – абураўся ён. «Паглядзіце, што вы тут нарабілі. Ператварылі ўсё ў свінушнік». Гэта якраз і прымусіла іх паспешліва выбірацца. «Сам прыбірай свой свінушнік, стары хрэн», – сказаў салдат з бародаўкай. Ён выйшаў першы, а за ім іншыя салдаты, пакінуўшы пасля сябе незачыненыя дзверы. «У іх зусім няма сумлення», – уздыхнуў Мацес. «Якое шчасце, што загарэлася шкура!» – усклікнуў я. «Шчасце Джанатана!» Мацес папляваў на пальцы.
Так, невялікія пажары зрэдку вельмі патрэбны, сказаў ён. Хаця халера вельмі пячэ ў пальцы, калі бярэш з агню гарачае вуголле. Але гэта не быў яшчэ канец нашых няшчасцяў. Яны абшукалі стайню, і салдат з бародаўкай крыкнуў Мацеясу: «Стары, у цябе 2 кані. У даліне дзікай ружы нікому не дазваляецца мець больш за 1. Ты гэта ведаеш. Мы пашлём чалавека, які забярэ 1 каня, таго, з белай зорачкай. Яго трэба аддаць Тэнджылу». «Гэта конь майго унука», — запярэчыў Мацеяс. «Быў, а цяпер гэта конь Тэнджылаў». Пачуўшы гэта, я пачаў плакаць. Мы павінны былі пакінуць даліну ў дзікай ружы ў гэты вечар. Наш доўгі падземны ход быў закончаны. Да гэтага моманту я не думаў, як мы возьмем з сабой Грыма і Ф'ялара. Яны ж не маглі прапаўсці па падземным ходзе. Як неразумна было не падумаць раней пра тое, што нам трэба будзе пакінуць коні з Мацеясам. Гэта было дрэнна. Але цяпер справы паварочваліся яшчэ горш. Тэнджыл забярэ Ф'ялара. І я не ўяўляю, як не разарвецца маё сэрца, калі я чую пра гэта. Салдат з бародаўкай выцягнуў з кішэні маленькую драўляную дошчачку і паднёс яе да самага носа Мацеяса. «Вось тут напішы нумар свайго дома», — загадаў ён. «А чаму я павінен гэта рабіць?» — недаўменна запытаўся Мацеяс. «Пацвердзі, што ты хочаш добраахвотна аддаць каня Тэнджылу». «Але я не хачу». У адказ салдат выцягнуў меч. «Не, ты вельмі хочаш. Ты зробіш гэта з вялікім задавальненнем. І пастаў вось тут нумар свайго дома, а потым ты аддасі гэтую дошчачку чалавеку, які прыйдзе з карманьякі, каб забраць каня. Бо Тэнджылу патрэбны доказы, што ты аддаў усё добраахвотна. Ты разумееш, стары?» — гыркнуў ён, штурхнуўшы Мацеяса так, што ён ледзьве не паваліўся. Што мог зрабіць Мацеяс? Ён напісаў нумар свайго дома, а салдаты рушылі далей шукаць Джанатана. Гэта быў наш апошні вечар з Мацеясам. У апошні раз мы селі за стол, у апошні раз ён наліў нам супу. Усім нам было сумна, але больш за ўсіх мне. Я плакаў і з-за Ф'ялара, і з-за Мацеяса. Ён стаў мне амаль родным дзядулем, а цяпер даводзілася яго пакідаць. Я плакаў яшчэ таму, што я быў малы, быў напалоханы і нічога не мог зрабіць, каб абараніць дзядулю ад грубых салдат. Джанатан сядзеў моўчкі, задумаўшыся. «Калі б я ведаў пароль», — нарэшце прамовіў ён з горыччу. «Які пароль?» «Кожны павінен сказаць пароль, хто ўваходзіць і выходзіць праз галоўную браму. Хіба ты не ведаеш?» «Чаму ж ведаю? Я ведаю нават гэты пароль. Уся ўлада Тэнджылу нашаму вызваліцелю. Я чуў, як яго гаварыў Джосі. Ці ж я табе не расказваў пра гэта?» Джанатан угледзеўся на мяне і глядзеў даволі доўга. «Сухарык, ты мне падабаешся», — засмяяўся ён. «Ты сапраўды гэта ведаў?» Я не мог зразумець, чаму ён быў так задаволены гэтым паролем, бо ён не збіраўся праходзіць праз вароты. Але мне было прыемна, што я, такі слабы, бездапаможны, мог хоць крыху, хоць ледзь-ледзь дапамагчы яму.
Мацеяс выйшаў у спальню прыбраць усё, Джанатан пайшоў следам за ім. Яны гаварылі пра нешта шэптам. Я пачаў прыслухоўвацца. Калі я загіну, ты паклапоцішся пра майго брата, праўда? Даляцеў да мяне братаў голас. Потым ён вярнуўся да мяне. Паслухай, сухарык, я зараз збіраюся і знікаю, а ты павінен заставацца тут з Мацеясам і чакаць, пакуль не атрымаеш ад мяне вестку. Магчыма, гэта будзе не вельмі хутка. Мне трэба зрабіць тое-сёе ў першую чаргу. Але ты не хвалюйся. Мне гэта вельмі не спадабалася. Я заўсёды з цяжкасцю чакаў Джанатана, асабліва тады, калі баяўся за яго. І цяпер вельмі баяўся, бо хто ведае, што можа здарыцца з Джанатанам па той бок сцяны, калі што ў яго не атрымаецца. Дык ты не хвалюйся, супакойваў мяне Джанатан. Ты ж усе гэтыя дні Карл, львінае сэрца. Ён хутка развітаўся са мной і Мацеясам і паспешліва знік у падземным ходзе. Апошняе, што мы ўбачылі, гэта як ён яшчэ раз памахаў нам рукой. Мы з Мацеясам засталіся адны. Таўстун додзік і не ўяўляе сабе, які крот пракладвае сабе шлях зараз пад сцяной, ціха прамовіў Мацеяс. Уяўляць то не ўяўляе, але ён можа ўбачыць, калі гэты крот высуне сваю галаву на паверхню, і тады ўжо ён, вядома, не марудзячы выпусціць стралу. Мне было вельмі сумна, і я пайшоў на стайню да Ф'ялара, каб у апошні раз пашукаць у яго суцяшэння. Але ён не мог супакоіць мяне, бо я ведаў, што пасля гэтага вечара я ўжо ніколі яго не ўбачу. У стайні было цёмна, праз маленькае акенца праходзіла мала святла, але я ўбачыў, як Ф'ялар радасна павярнуў да мяне галаву. Я падышоў да яго стойла і абняў за шыю. Я хацеў, каб ён не крыўдзіўся за тое, што адбудзецца, бо тут не мая віна. А можа, я вінаваты, сказаў я праз слёзы. Калі б я застаўся у Вішнёвай даліне, то Тынджыл ніколі б не забраў цябе. Даруй мне, Ф'ялар, даруй, але ж я не мог зрабіць іначай. Відаць, ён адчуваў, што мне сумна. Сваёй мяккай пысай ён цёрся аб маё вуха, быццам хацеў супакоіць мяне. Але я працягваў плакаць. Я абдымаў яго і плакаў, пакуль у мяне не скончыліся слёзы. На развітанне я пагладзіў яго і даў яму апошнюю порцыю аўса, якою ён, вядома, падзяліўся з Грымам. Пакуль я быў з Ф'яларам, мне прыходзілі ў галаву проста страшныя думкі. Няхай ён зваліцца мёртвым, той чалавек, што павінен прыйсці і забраць майго каня. Няхай ён загіне, без чым пераедзе раку. Было, канешне, жахліва жадаць некаму такое, сапраўды жахліва. Але каб гэта і спраўдзілася, нішто ўжо не дапамагло б. Пэўна, той чалавек ужо быў на пароме, і на гэтым пароме яны адвязуць усё нарабаванае. А можа, ён ужо тут, на беразе? А можа, ён якраз цяпер праходзіць браму і будзе тут з хвіліны на хвіліну? Ах, Ф'ялар, калі б мы толькі маглі знікнуць адсюль разам. Як толькі я падумаў пра гэта, хтосьці адчыніў стайню і штосьці выгукнуў. Я спалохаўся.
Але гэта быў Мацеяс. Ён хацеў даведацца, што я так доўга тут раблю. Добра, што ў стайні было цёмна, і ён не мог бачыць маіх слёз. Але ён усё-такі, відаць, здагадаўся. Маленькі мой, калі б толькі мог я што-небудзь зрабіць, загаварыў ён ласкава. Ніякі дзядуля не зможа дапамагчы ў гэтай справе, таму паплач крыху, паплач. І раптам праз акенца за Мацеясам я ўбачыў, што хтосьці стаіць у двары. Салдат Тэнджыла. Ён прыйшоў па Ф'ялара. Ён прыйшоў, плакала я. Мацеяс, ён прыйшоў. Калі я зноў безнадзейна заплакаў, Ф'ялар сумна заржаў. У наступны момант дзверы ў стайню адчыніліся, і вось ён ужо стаіць тут у сваім чорным шаломе і чорным плашчы. «Не!» – закрычаў я. «Не! Не!» Але салдат ужо быў побач са мной і абхапіў мяне рукамі. Гэта быў Джанатан. Так, гэта быў ён. «Ты не пазнаеш свайго роднага брата?» – здзівіўся ён, калі я паспрабаваў вызваліцца. Ён падштурхнуў мяне да акна, каб я мог лепш разгледзець яго. І ўсё-такі мне было цяжка паверыць, што гэта Джанатан. Яго было не пазнаць, бо ён, вядома, быў не той прыгожы малады чалавек. Валасы ў яго звісалі мокрымі пасмамі, яны не блішчалі, як золата. А яшчэ ён нешта падторкнуў пад верхнюю губу. Не ўяўляю, хто б гэта мог без асаблівага штукарства да непазнавальнасці змяніць сваё аблічча. Выглядаў ён смешна, я б нават засмяяўся, калі б быў час. Але было ясна, што ў Джанатана часу няма. «Хутчэй, хутчэй!» – прыспешваў ён. «Мне трэба неадкладна знікнуць. Чалавек з карманьякі будзе тут з хвіліны на хвіліну». Ён працягнуў руку Мацеюсу. «Дай мне дошчачку», – сказаў ён. «Я ўпэўнены, што ты аддасі абодвух коней Тэнджылу з вялікім задавальненнем. Ці не так?» «А што ты хочаш рабіць?» – запытаў Мацеяс, перадаючы яму дошчачку. Джанатан паклаў яе ў кішэню. «Мне трэба будзе паказаць яе ля брамы», – адказаў ён. «І старшы вартаўнік зразумее, што я не лгу». Мы хутка асядлалі коней. За гэты час Джанатан паспеў расказаць нам, як ён змог прайсці праз галоўную браму, бо Мацеясу было надта цікава. «Гэта было проста», – расказваў Джанатан. «Я назваў пароль, якому навучыў мяне сухарык. Уся ўлада Тэнджылу нашаму вызваліцелю». Старшы вартаўнік запытаўся: «Адкуль ты? Куды ідзеш? І што за даручэнне ў цябе?» «З карманьякі, у дом Мацеяса, забраць пару коней для Тэнджыла». «Праходзь», – сказаў ён. «Дзякуй», – адказаў я. «І вось я тут, але я павінен прайсці браму да таго, як з'явіцца пасланец Тэнджыла, інакш усё ускладніцца». Мы вывелі коней хутчэй, чым я магу сказаць гэта. Джанатан ускочыў у сядло грыма, трымаючы павады Ф'ялара. «Беражы сябе, Мацеяс», – махнуў ён рукой. «Да сустрэчы!» І памчаў рыссю з парай коней. «А што ж будзе са мной? Што мне рабіць?» – закрычаў я. Джанатан памахаў мне. «Мацеяс растлумачыць табе ўсё!» Ужо здаля гукнуў ён. Я стаяў, глядзеў яму ўслед і адчуваў сябе вельмі самотна. Мацеяс пачаў мяне супакойваць. «Сухарык, зразумей, ты ж не можаш прайсці праз браму. Табе трэба будзе прыбірацца падземным ходам. Гэта калі ўжо сцямнее. А Джанатан будзе чакаць цябе з таго боку сцяны». «Гэта праўда?» – не паверыў я.
З ім жа можа што-небудзь здарыцца ў апошнюю хвіліну. Ні ў чым нельга быць упэўненым у краіне, дзе правіць Тынджыл, Мацейс уздыхнуў. Але калі што-небудзь здарыцца, то вернешся, тады застанешся ў мяне. Я ўявіў сабе, як усё гэта будзе выглядаць. Спачатку паўзці па доўгім падземным ходзе аднаму. Само па сабе гэта было жахліва. Потым выйсці ў лесе па другі бок сцяны і чакаць, і нарэшце зразумець, што здарылася штосьці страшнае, а потым паўзці назад і жыць без Джанатана. Мы стаялі ля пустой цяпер стайні, і раптам мне прыйшла ў галаву непрыемная думка. А што будзе з табой, Мацейс? Калі прыйдзе гэты чалавек з Карманьякі, у стайні ж няма коней. Там будзе конь, адказаў Мацейс. Я якраз іду за сваім. Пакуль Грым быў у стайні, я хаваў яго ў суседзяў. Дык забяруць твайго коня, усклікнуў я. Няхай паспрабуюць, адказаў Мацейс. Мацейс прывёў свайго коня вельмі своечасова, бо неўзабаве з'явіўся той, каго паслалі забраць Ф'ялара. Ён пачаў крычаць, абурацца, лаяцца, бо ў стайні быў толькі адзін конь. І Мацейс не аддаваў яго. «Гэты нумар у вас не пройдзе», — гаварыў Мацейс. «Кожны можа мець коня, і вы гэта ведаеце. Аднаго вы ўжо забралі ў мяне, і дошчачку з нумарам майго дома забралі. Я не вінаваты, што ў вас там такая катавасія, і адзін дурань не ведае, што робіць другі». Некаторыя тынджылавы салдаты вельмі славаліся, калі Мацейс так з імі размаўляў. Іншыя зрабіліся памяркоўнымі і пачцівымі. Салдат, які прыйшоў за Ф'яларам, здаўся адразу. «Пэўна, тут нейкая памылка», — развёў ён рукамі і, сагнуўшыся, як сабака з падціснутым хвастом, пайшоў са двара, а за ім і астатнія. «Мацейс, хіба ты нікога не баішся?» — запытаўся я, калі салдаты пайшлі. «Чаму не баюся?» — адказаў Мацейс. «Паслухай, як грукае сэрца». Ён узяў маю руку і прыклаў да сваіх грудзей. «Мы ўсе іх баімся. Але іншы раз гэта не трэба паказваць». Потым надышоў вечар, а з ім і цемра. Настаў час пакідаць даліну дзікай ружы. «Ну што ж, бывай, малы», — сказаў на развітанне Мацейс. «Не забывай свайго дзядулю». «Бывай, дзядуля. Я ніколі не забуду цябе». І вось я апынуўся адзін у падзямеллі. Доўга поўз па цёмным і цесным тунэлі, размаўляючы сам з сабой, каб не вельмі баяцца. «Нічога страшнага няма, толькі цёмна. Нічога страшнага, не бойся. Задыхнуцца тут нельга. Ну і што з таго, што зямля сыплецца за каўнер? Гэта зусім не азначае, што ўсё абваліцца. Дурненькі. Не-не, додзік не заўважыць цябе, калі ты выпаўзеш. Ён жа не кот, каб бачыць у цемры. Канешне ж, Джанатан чакае цябе. Ён там, ты чуеш, што табе кажу? Ён там, ён чакае». І ён сапраўды чакаў. Ён сядзеў на камені, нябачны ў цемры, а воддаль пад дрэвамі стаялі Грым і Ф'ялар. «Ну, Карл львінае сэрца, нарэшце ты тут», — ціха усклікнуў ён.
Мы спалі ў тую ноч пад елкай і прачнуліся на дасвеце. Было вельмі холадна. Ва ўсякім разе я проста акалеў. У густым тумане Грым і Ф'ялар ледзьве праглядваліся. Яны здаваліся ў шэрай дымцы прывідамі. У лесе стаяла глухая, злавесная цішыня. Не магу зразумець, чаму у тую раніцу ўсё здавалася такім змрочным, пустэльным і трывожным. Адзінае, чаго мне хацелася, дык гэта вярнуцца ў цёплую Мацесаву кухню. Бо палохала невядомасць, што чакала нас наперадзе. Я стараўся не паказваць Джанатану сваіх страхаў, каб ён раптам не адправіў мяне назад. А мне так хацелася быць з ім побач, нават калі пагражала небяспека. Джанатан паглядзеў на мяне і усміхнуўся. «Не апускай носа», — кажа. «Нічога страшнага няма, павер майму слову. Самае страшнае наперадзе». Нішто сабе супакоіў, але тут паднялося сонца, туман рассеяўся, у лесе заспявалі птушкі. Усё змрочнае і загадкавае таксама развеялася, маіх страхаў як і не было. Я сагрэўся, і ўсё ў нашым становішчы здавалася мне не такім ужо і дрэнным. Грыму і Ф'ялару было таксама добра. Яны, пакінуўшы цёмную стайню, з задавальненнем скублі зялёную траву. Думаю, што ім гэта падабалася. Джанатан пасвістаў ім, пасвістаў ціхутка, але яны пачулі і прыйшлі. Джанатан вырашыў ехаць неадкладна, хутчэй адсюль як мага далей. «Сцяна адразу за гэтымі зараснікамі», — растлумачыў ён, «а нам зусім няма патрэбы трапіць на злыя вочы Додзіка». Наш падземны ход выходзіў каля 2 кустоў арэшніку. Джанатан яшчэ замаскіраваў уваход галінкамі, тым самым адзначыўшы, каб лягчэй было знайсці яго. «Запомні, як усё гэта выглядае», — навучаў ён мяне. «Запомні гэты вялізны камень і елку, пад якой мы спалі, і зараснік арэшніку. Бо, магчыма, давядзецца зноў прыехаць сюды, калі...» Больш ён нічога не сказаў. Мы асядлалі коней і паехалі. Раптам над вершалінамі дрэў мы ўбачылі галубка. Аднаго з галубкоў Сафіі, які імкліва набліжаўся. «Глядзі, гэта палома», — сказаў Джанатан, сочачы за яе палётам. Я здзівіўся, як ён мог пазнаць на такой адлегласці. Мы так доўга чакалі навін ад Сафіі, нарэшце прыляцеў яе галубок, а мы былі па гэты бок сцяны. Галубок паляцеў да дома Мацеяса, зараз ён апусціцца ў галубятні на стайні, і толькі Мацеяс прачытае Сафііну вестку. Гэта азмрочыла Джанатана. «Ах, калі б галубок прыляцеў учора», — сказаў ён, «я даведаўся пра тое, што мне так неабходна». Але нам трэба было ехаць. Хутчэй аддаліцца ад гэтай сцяны, і ад даліны дзікай ружы, і ад салдат Тэнджыла, якія шукаюць Джанатана. Мы павінны былі спусціцца да ракі акружным шляхам праз лес, а потым берагам да вадаспада Карма. І там, малы, ты ўбачыш такі вадаспад, якога ты ніколі ў жыцці не бачыў. Я наогул мала што бачыў у жыцці, пакуль не трапіў у Наджыялу. І, вядома, не бачыў і такога лесу, якім мы зараз ехалі. Гэта быў сапраўды казачны лес, густы і цёмны, без адзінай пратаптанай сцяжынкі. Мы ехалі наўпрост па лесе між дрэў. Іх вільготныя галіны хвасталі нам па тварах. Але гэта мне нават падабалася. Мне падабалася ўсё, і сонечныя промні, якія прабіваліся праз шаты дрэў,
і спеў птушак, і лясныя пахі. А больш за ўсё мне падабалася ехаць побач з Джанатанам. Паветра было свежае і хладнаватае, але паступова пацяплела. Адчувалася, што дзень будзе спякотны. Неўзабаве даліна дзікай ружы засталася ззаду, а мы былі ў лясных нетрах. На паляне, акружанай высокімі дрэвамі, мы ўбачылі маленькі шэры дамок, проста сярод густога лесу. Як можна жыць у такім закінутым месцы? Але тут хтосьці жыў, бо з коміна ішоў дым, а каля агароджы пасвіліся 2 казы. «Тут жыве Эльфрыда», – паведаміў Джанатан. «Калі добра папрасіць, яна дасць нам малака падмацавацца». Малака нам далі ўдосталь, а мы ж так доўга ехалі і нічога не елі. Мы сядзелі ў Эльфрыды на прыступках ганка, пілі смачнае малако і елі хлеб, які быў у нас з сабой. Елі сыр з казінага малака, якім пачаставала добрая Эльфрыда. Эльфрыда, маленькая, тоўстенькая бабулька, жыла тут зусім адна. Яна жыла тым, што трымала коз. Быў у яе і шэры кот для кампаніі. «Дзякуй Богу, што не жыву я за сцяной», – казала бабуля. Яна многіх ведала ў даліне дзікай ружы і ўсё распытвала, ці жывыя яны, яе знаёмыя. І Джанатан расказваў ёй навіны. Яму цяжка было гаварыць, таму што навіны былі невясёлыя і вельмі засмучалі бабульку. «Ох, цяжка жывецца людзям у даліне дзікай ружы», – уздыхнула Эльфрыда. «Няхай будзе пракляты Тэнджыл, няхай будзе праклята Катла. Усё было б добра, калі б у яго не было Катлы». Яна закрыла твар фартухом, і мне здалося, што яна плача. Я не мог глядзець на ўсё гэта і пайшоў пашукаць суніцы. Хто такая Катла? Дзе жыве Катла? Калі мне раскажуць пра гэта? Гарачынёй мы нарэшце дабраліся да ракі. Сонца, як вогняны шар, зяла на небе, а вада пералівалася, як 1000 маленькіх сонцаў. Мы стаялі на высокім стромым беразе, а ўнізе пад намі віравала рака. Якое гэта было відовішча! Рака імчалася да вадаспада Карма так, што жно пенілася ў вадаваротах. З усёй сілы яна імкнулася да вадаспада, і мы ўжо на адлегласці чулі яго раскаты. Нам хацелася спусціцца ўніз, каб адчуць прахалоду. Грым і Ефялар напіліся ў лесе з ручая, а нам хацелася пакупацца, і мы пабеглі ўніз з крутога схілу, па дарозе сцягваючы з сябе адзенне. На беразе ракі густа рос лазняк. Над вадою раскінула свае галіны тоўстая вярба. Мы ўзлезлі на дрэва, і Джанатан паказаў мне, як, трымаючыся за галіны, апусціцца ў ваду. «Ты глядзіш? Трымайся! Не апускай галіну!» – папярэдзіў ён, «а то хутка апынешся ў вадаспадзе Карма». І я моцна трымаўся, ажно пальцы пабялелі, і доўга цялёпкаўся на сваёй галіне, а імклівая плынь абмывала мяне. Ніколі раней у мяне не было такога небяспечнага, але ж і такога цікавага купання. Потым з дапамогай Джанатана я вылез на ствол, і мы з ім сядзелі на вярбе, нібы ў зялёным будане, які гайдаўся над вадой. Пад намі імчалася і пенілася вада, вабячы нас зноў. Збоку рака не здавалася асабліва небяспечнай, але дастаткова было апусціць у яе палец, адзін толькі палец,
каб адчуць сілу яе імклівай плыні. Мы сядзелі на дрэве, і я паглядзеў угору на схіл. І чаго зусім не чакаў, я ўбачыў коннікаў з коп'ямі. Гэта былі салдаты Тэнджыла. Яны скакалі на конях, але мы нічога не чулі з-за шуму вады. Джанатан убачыў іх таксама, але я не заўважыў, каб ён спалохаўся. Мы ціха сядзелі, чакаючы, што яны праедуць міма. Але яны не праехалі міма. Яны спыніліся і саскочылі з коней, як быццам хацелі адпачыць. «Джанатан, ці не цябе яны шукаюць?» — у трывозе запытаўся я. «Не», — адказаў ён, — «з Карманьякі яны едуць у даліну Дзікай Ружы. Ля вадаспада ёсць падвясны мост, і Тэнджыл пасылае сваіх салдат па гэтай дарозе. Але чаго ім спыняцца якраз тут?» «Не ведаю. Не хацелася б, каб яны бачылі нас», — адказаў Джанатан. Я налічыў 6 чалавек. Яны аб нечым размаўлялі, нібы спрачаліся, паказваючы на ваду, але разабраць што-небудзь было немагчыма. Раптам адзін з іх накіраваў свайго каня ўніз па схіле да ракі. Ён ехаў проста да нас, і добра, што мы так удала схаваліся на дрэве. Астатнія ўслед яму крычалі: «Не рабі гэтага, Парк! Ты утопішся разам з канём!» Але той, каго яны называлі Паркам, толькі смяяўся. «Я дакажу, калі я не праплыву да той скалы назад, слова гонару, я стаўлю вам піва!» Цяпер было ясна, што ён збіраўся рабіць. Непадалёк з вады выступаў камень. Вада шалёна кружыла вакол яго, і толькі невялікая яго частка была бачна на паверхні. Парк павінен быў заўважыць яго, калі пад'язджаў да берага. Але цяпер ён, мабыць, толькі думаў пра заклад. «Дурань», — сказаў Джанатан. «Няўжо ён думае, што конь паплыве супраць цячэння ў гэтым месцы?» Парк ужо скінуў шлем, плашч, чаравікі і, застаўшыся толькі ў кашулі і штанах, усё спрабаваў прымусіць каня зайсці ў раку. Гэта быў невялікі вараны сімпатычны конь. Парк крычаў, лаяўся, паганяў яго, але той упіраўся і не хацеў ісці ў ваду, ён баяўся. Парк ударыў каня. Бізуна ў яго не было, таму ён ударыў яго кулаком па галаве. Я пачуў, як Джанатан з сілай увабраў у сябе паветра. Гэтак жа, як ён рабіў на плошчы. Нарэшце Парк дамогся свайго. Напалоханы конь увайшоў у раку толькі таму, што гэты вар'ят прымусіў яго. Жахліва было глядзець, як ён кідаўся, калі паток падхопліваў яго. «Ён будзе рухацца проста на нас», — заўважыў Джанатан. «Парк можа рабіць, што хоча, але ён ні завошта не прымусіць каня падысці да гэтага каменя». Але ён спрабаваў. Ён проста высільваўся. О, як ён дрыжаў, як напружваўся, адчуваючы сілу і моц ракі. Нарэшце Парк таксама адчуў, што яго жыццё ў небяспецы, і паспрабаваў накіраваць каня да берага, але хутка зразумеў, што гэта яму не ўдасца. Вада прагла свайго. Яна хацела аднаго — скінуць яго у вадаспад карма. Яна падрыхтавала яму лёс, які ён цалкам заслужыў. Мне было шкада каня. Ён быў невінаваты і зусім бездапаможны. Цяпер іх гнала плынь акурат на нас, як і прадбачыў Джанатан.
Хутка яны прынясуцца міма нас і знікнуць. У вачах парка застыў жах. Ён ужо ведаў, што яго чакала. Я павярнуў галаву да Джанатана, і ад нечаканасці ў мяне вырваўся крык. Ён звесіўся з галіны да самай вады, вісеў дагары нагамі, ашчаперыўшы галіну, і як толькі парк падплыў, Джанатан схапіў яго за валасы і падцягнуў так, што той здолеў схапіцца з галіну. Потым Джанатан паклікаў каня: «Ідзі сюды, маленькі, ідзі сюды!» Каня ўжо праносіла міма, і ён рабіў адчайныя намаганні павярнуць на голас. На кані ўжо не было гэтага грузу, парка, але ўсё роўна ён ужо амаль тапіўся. Джанатану нейкім чынам удалося схапіць яго за павады, і ён пачаў цягнуць за іх. Гэта перайшло у перацягванне паміж жыццём і смерцю, бо рака не жадала саступаць. Ёй патрэбны былі абодва, і конь, і Джанатан. Я, ледзь не вар'яцеючы, закрычаў парку: «Дапамажы ім, стары асёл! Дапамажы ім!» Ён ужо ўзлез на дрэва і сядзеў там у бяспецы, жывы і цэлы, зусім побач з Джанатанам. Але адзінае, чым гэты дурень дапамог Джанатану, дык гэта тым, што нахіліўся і залямантаваў: «Адпусці каня! Там у лесе яшчэ два! Я магу ўзяць аднаго з іх замест гэтага! Адпусці яго!» Чалавек становіцца дужэйшым, калі злуецца. Я неяк чуў пра гэта. Можа, тым самым парк дапамог Джанатану выратаваць каня. Потым, калі ўсё скончылася добра, Джанатан сказаў парку: «Дурань, няўжо ты думаеш, што я выратаваў цябе, каб ты потым украў майго каня? І табе не сорамна?» Відаць, парку стала ўсё-такі сорамна, але ён нічога не сказаў і нават не спытаў, хто мы такія. Ён проста падняўся наверх па схіле са сваім канём і неўзабаве знік разам з астатнімі салдатамі. У той вечар мы распалілі вогнішча над вадаспадам Карма. Я ўпэўнены, што ніводнае вогнішча ў свеце не гарэла так, як наша. Гэта было страшнае і разам з тым прыгожае месца, як нідзе ні на зямлі, ні ў сусвеце. І горы, і рака, і вадаспад — усё было такое велічнае, што, здавалася, нібыта адбываецца ў сне. Мы стаялі на тым самым мосце, які пабудавалі па загадзе Тэнджыла над глыбокай цяснінай, што раздзяляе дзве краіны — Карманьяку і Наджыялу, размешчаныя па абодва бакі старажытнай ракі. Рака, глыбокая пад мостам, несла сябе далей да вадаспада і з гулкім ровам кідалася з яго. Як можна было пабудаваць мост над такой страшнай цяснінай? Запытаў я ў Джанатана. Мне таксама хацелася б даведацца пра гэта, адказаў ён. Колькі жыццяў загінула, пакуль ён будаваўся. Колькі людзей зрывалася ўніз і знікала з крыкам у вадаспадзе Карма. Як бы мне хацелася ведаць пра ўсё гэта. Мяне скаланула, нібы пачуў я развітальны крык людзей, які ўсё яшчэ аддаецца рэхам у гарах. Цяпер мы знаходзіліся вельмі блізка ад замка Тэнджыла. Па другі бок моста бачылася дарога, якая вядзе ў горы, у старажытныя горы Карманьякі. Калі ісці па гэтай дарозе, то прыйдзеш да сцен замка Тэнджыла, сказаў Джанатан.
Мы распалілі вогнішча на выступе скалы, высока над вадаспадам. Я сеў да вадаспада спіной, каб не бачыць мост, які вядзе да замка Тынджыла. Я бачыў толькі вогнішча, якое мігцела на фоне гор, і добры, прыгожы твар Джанатана у водблісках агню, а таксама коней, якія адпачывалі воддаль. Гэтае вогнішча самае лепшае за ўсе, каля якіх даводзілася сядзець, прызнаўся я, бо тут я побач з табой, Джанатан. Дзе б я ні быў, я адчуваў сябе упэўнена да таго часу, пакуль Джанатан быў са мной. І цяпер я быў шчаслівы, таму што я сядзеў каля вогнішча побач з ім. А гэта якраз тое, пра што мы так часта гаварылі, калі яшчэ жылі на зямлі. Дні вогнішчаў і легенд. Памятаеш, як ты расказваў мне пра гэта? Так, памятаю, адказаў Джанатан. Але тады я не ведаў, што тут, у Наджыяле, такія жорсткія легенды. А ці гэта павінна быць так? Запытаўся я. Нейкі час ён, гледзячы на агонь, сядзеў моўчкі, потым загаварыў. Не, калі апошняя бітва закончыцца, Наджыяла зноў, магчыма, будзе краінай, дзе ўсе казкі стануць добрымі, а жыццё будзе лёгкім, як раней. Успыхнула полымя, і ў яго водблісках я ўбачыў, які сумны і стомлены быў Джанатан. Апошняя бітва, сухарык, будзе страшнай казкай пра смерць і толькі пра смерць. Таму Орвар павінен узначаліць бітву. Я не магу забіваць. Я гэта ведаю, падумалася мне. І я запытаўся ў яго: навошта ты выратаваў жыццё таму чалавеку, парку? Ці ж гэта добра? Я не ведаю, ці правільна зрабіў, адказаў Джанатан. Але ёсць рэчы, якія трэба рабіць, не разважаючы. Інакш ты не чалавек, а дрэнь. Я казаў табе пра гэта раней. А вось, скажам, яны здагадаліся б, хто ты, працягваў я, і схапілі б цябе. Ну што ж, яны схапілі б львінае сэрца, а не кавалак дрэні, адказаў Джанатан. Наша вогнішча паступова затухла, і цемра апускалася на горы. Спачатку толькі мяккае сутонне ахінула наваколле, а потым найшоў чорны змрок, які засланіў сабою ўсё, і можна было чуць толькі гул вадаспада Карма. Я яшчэ бліжэй прытуліўся да Джанатана. Мы сядзелі, прыпёршыся спінамі да скалы, і ў цемры размаўлялі адзін з адным. Я зусім не баяўся, але мне было неяк не па сабе. Я павінен быў заснуць, як сказаў мне Джанатан, але я ведаў, што не змагу. Я і размаўляць не мог з-за таго пачуцця неспакою, якое ў мяне з'явілася не ад цемры, а па нейкай іншай прычыне, не ведаю чаму. І ўсё ж побач са мной быў Джанатан. Успыхнула маланка і прагрымеў гром. Аглушальны грукат пранёсся па гарах, а потым абрынуўся на нас. Гэта была навальніца, якую цяжка ўявіць. Раскаты грому несліся па гарах так аглушальна, што перакрывалі гул вадаспада Кармы, а ўспышкі маланак спяшаліся адна за адной. Маланка то асляпляла нас, то зноў наставала непраглядная цемра. Потым
Яшчэ раз успыхнула маланка, больш жахлівая, чым усе папярэднія, на імгненне асвятліўшы ўсё навокал. І ў гэтае імгненне, у гэтым святле я убачыў Катлу. Я убачыў Катлу. Так, я убачыў Катлу. Але што адбылося потым, не памятаю. Я проста праваліўся ў нейкую цемру і не прачынаўся да таго часу, пакуль не прайшла навальніца і пакуль світанак не ўзяўся над вершалінамі гор. Галава мая ляжала на каленях у Джанатана, і як толькі я згадваў, што далёка, на тым беразе ракі, на строме над вадаспадам паявілася Катла, мяне ахопліваў жах. Я пачынаў ускрыкваць, калі згадваў пра гэта, і Джанатан спрабаваў супакоіць мяне. Яе ўжо няма, яна пайшла. А я ўсё енчыў і енчыў. Як жа такое стварэнне, як Катла, можа існаваць? Гэта страшыдла, праўда? Так, гэта страшыдла, адказваў Джанатан. Гэта драконіха, якая захавалася са старадаўніх часоў. І яна такая жорсткая, як Тэнджыл. Дзе ж ён яе ўзяў? Не сунімаўся я. Яна паявілася з пячоры Катлы. Так думаюць людзі, адказаў Джанатан. Яна заснула калісьці ў старажытныя часы і праспала 1000 год. І ніхто не ведаў, што яна існуе. Але аднойчы раніцой яна прачнулася. І той страшнай раніцой яна папаўзла да замка Тэнджыла, выпускаючы смяротны агонь на кожнага, хто ёй трапляўся. І ўсе на яе шляху паміралі. Чаму ж яна не забіла Тэнджыла? Запытаў я. Тэнджыл схаваўся ў пакоях свайго замка. Калі яна наблізілася да яго, ён схапіў вялізны рог, якім склікаюць салдат, і затрубіў у яго. І што з таго? Здзівіўся я. Катла падпаўзла да яго як сабака. І з таго часу яна падпарадкоўваецца Тэнджылу і толькі Тэнджылу. Яна баіцца гуку гэтага рога. Калі ён дзьмеў яго, яна падпарадкоўваецца яму без пярэчання. Станавілася ўсё святлей і святлей. Вяршыні гор у Карманьяцы паблісквалі, як агонь Катлы. А мы якраз збіраліся ў Карманьяку. Як я баяўся! Ой, як я страшэнна баяўся! Хто ведае, дзе падпільноўвае Катла? Дзе яна сядзіць? Дзе яна жыве? Ці мо і жыве ў пячоры Катлы? А як Орвар трапіў туды? Я і запытаў у Джанатана пра гэта. Ён пачаў расказваць, што Катла не жыве ў пячоры Катлы пасля таго, як прачнулася. Яна ніколі не вярталася туды. Тэнджыл трымае яе на прывязі каля вадаспада Карма ў пячоры. Яна нібы сядзіць на залатым ланцугу і будзе дагэтуль там заставацца, пакуль Тэнджыл не возьме яе з сабой, каб навесці жах на людзей, якіх ён катуе. Аднаго разу мне давялося бачыць яе ў даліне Дзікай Ружы, сказаў Джанатан. І ты не спалохаўся? Спалохаўся, прызнаўся ён. Жах ахапіў мяне. Я так баюся, Джанатан. Катла заб'е нас. Ён паспрабаваў зноў супакоіць мяне. Але ж яна на ланцугу. Яна можа рухацца толькі на даўжыню ланцуга. Не далей, як да стромы,
на якой ты яе бачыў. Яна амаль увесь час стаіць на гэтай строме і глядзіць на вадаспад Карма. Навошта яна робіць гэта? Дзіўлюся я. Не ведаю, кажа Джанатан. Магчыма, яна шукае Карму. А хто такі Карма? Дапытваюся я. О, гэта балбатня Эльфрыды, кажа Джанатан. Ніхто ніколі не бачыў Карма. Яго наогул няма. Але Эльфрыда сцвярджае, што калісьці даўным-даўно ён жыў у вадаспадзе Карма і што Катла ненавідзела яго. І ніяк не можа пра гэта забыць, таму яна стаіць тут і углядаецца. Але хто ён такі? Як ён мог жыць у вадаспадзе? Гэта таксама страшыдла, адказаў Джанатан. Марскі змей, даўжынёй, як гэта рака ў шыркі. Але, магчыма, гэта адна са старадаўніх легенд? А можа, ён такая ж выдумка, як Катла? Прыйшла мне ў галаву нечаканая думка. Джанатан як не пачуў майго пытання і загаварыў пра іншае. Ведаеш, што мне сказала Эльфрыда, калі ты збіраў у лесе суніцы? Яна сказала, што калі яна была маленькай, то дзяцей часта палохалі Кармам і Катлай. Сагі пра дракона ў пячоры Катлы і пра марскога змея у вадаспадзе Карма у дзяцінстве яна чула шмат разоў. Дык можа, гэта сапраўды адна са старадаўніх саг, якой людзі палохаюць дзяцей. А ці не магло стацца так, што Катла жыве ў сваёй пячоры і адначасова існуе як сага? Так, гэта якраз тое, пра што гаварыла Эльфрыда, згадзіўся Джанатан. З заміраннем сэрца я думаў, што ў карманьянцы поўна страшыдлаў. Мне не хацелася туды ісці. Але трэба было. Мы падмацаваліся з торбы ядой, пакінуўшы сёе-тое і для Орварда. Джанатан папярэдзіў, што ў пячоры Катлы страшэнны голад. Грым і Ф'ялар пілі дажджавую ваду, якая сабралася ў трэшчынах. Тут, у гарах, ім не было дзе пасвіцца. Толькі каля моста сям-там прабілася трава, так што і яны пацілкаваліся перад дарогай. І вось мы праязджаем па мосце ў Карманьяку, у краіну Тэнджыла, у краіну страшыдлаў. Я быў такі напалоханы, што ўвесь калаціўся. Хоць і не надта верыў, што змей існуе. Тым не менш думалася, а раптам ён выскачыць з глыбіні, схопіць і пацягне нас з Джанатанам у вадаспад Карма. А яшчэ ж Катла? Я баяўся яе больш за ўсё на свеце. Можа, яна чакае нас там, на Тэнджылавым беразе, са сваёй зубастай пашчай і агнём з яе, які нясе смерць. О, як я быў напалоханы! Але мы пераехалі мост, і я не ўбачыў ніякай Катлы. На строме, прынамсі, яе не было. Не, яе тут няма, сказаў я Джанатану. Але яна была. Не на строме. Яе пачварная галава высоўвалася з-за агромністай глыбы каменя па дарозе да замка Тэнджыла. Мы ўбачылі яе там. І яна заўважыла нас, і пачуўся рык, ад якога, здавалася, могуць абрушыцца горы. З яе храпы, калі яна, задыхаючыся ад злосці, ірвалася з ланцуга, вывяргаліся струмені агню і дыму.
Грым і Ф'ялар шалелі ад перапуду, і мы ледзь стрымлівалі іх. Ды і сам я быў напалоханы да смерці. Я ўгаворваў Джанатана вярнуцца дадому, у Наджыялу, але ён не згаджаўся. «Мы не можам пакінуць Орварда», — гаварыў ён. «Не бойся, Катла не дастане нас. Як бы яна не рвалася з ланцуга, але нам трэба спяшацца. Катлу могуць пачуць у замку Тэнджыла, успрыняць гэта як сігнал небяспекі, і тады на нас нападзе зграя тэнджылавых салдат. Трэба ўцякаць і схавацца дзе-небудзь у гарах». Мы доўга ехалі па неймаверна вузкіх, крутых горных сцежках. З-пад капытоў нашых коней ляцелі іскры. Каб заблытаць сляды, мы кружылі петлямі вакол скал. Кожную хвіліну я чакаў, што вось-вось пачуюцца тупат коней і крыкі салдат Тэнджылы, якія пачнуць страляць па нас з лукаў, пагражаць коп'ямі і мячамі. Але нічога такога не чулася. Відаць, не проста было высачыць каго-небудзь у нетрах гор Карманьякі, а ўцекачам лёгка пазбегнуць сваіх ворагаў. «Куды мы едзем?» — запытаўся я ў Джанатана, калі мы заглыбіліся ў горы. «У пячору Катлы, канешне», — адказаў ён. «Мы ўжо амаль на месцы. Вось перад намі гара Катлы». «Ага, дык вось, значыцца, якая яна. Перад намі шырокае плато з крутымі схіламі, якія рэзка абрываюцца ўніз. З нашага боку схілы не такія крутыя, па іх, калі трэба, лёгка падняцца наверх, што мы ўрэшце і зрабілі, таму што нам проста неабходна прайсці праз гэтую гару», — так вырашыў Джанатан. «Уваход у пячору знаходзіцца з другога боку ад ракі», — растлумачыў ён. «І мне трэба паглядзець, як там што». «Джанатан, няўжо ты думаеш, што мы можам трапіць у пячору Катлы?» — пытаюся я. Неяк ён расказваў мне пра вялізныя медныя вароты, уваход у пячору, і пра тэнджылавых салдат, якія ўдзень і ўначы стаяць там на варце. Дык якім чынам мы можам трапіць туды?» Джанатан не адказаў, толькі папярэдзіў, што нам неабходна будзе схаваць коней, каб яны не сышлі ў горы. Мы завялі іх у глыбокую цясніну пад самай гарой Катлы і пакінулі іх там разам са збруяй. Джанатан пагладзіў Грыма, сказаў яму: «Пачакай тут, мы толькі сходзім у разведку». Усё гэта мне не вельмі падабалася, бо не хацелася разлучацца з Ф'яларам, але іншага выйсця не было. Мы даволі доўга падымаліся на ўзвышша, і нарэшце, калі падняліся, я адчуў сябе вельмі стомленым. Джанатан заўважыў гэта і сказаў, што можна крыху адпачыць, і я першы кінуўся на зямлю. Мы ляжалі на вяршыні гары, над намі распрасцерлася вялізнае неба, а якраз над намі была пячора Катлы. І дзіўна было думаць, што недзе у гэтай гары, дзесьці пад намі, ёсць жахлівая пячора з усімі пераходамі і закуткамі, дзе пакутавала і гінула столькі людзей. А тут пад сонцам лёталі матылькі, паўсюдна раслі кветкі і трава. Было дзіўна, што кветкі і трава растуць на покрыве пячоры Катлы. Я задумаўся, колькі ж людзей загінула у гэтай пячоры. Ці жывы яшчэ Орвард? Я запытаўся пра гэта ў Джанатана, але ён не адказаў. Ён ляжаў, угледзеўшыся ў неба, і думаў пра штосьці сваё. Нарэшце ён загаварыў.
Калі праўда, што Катла спала ў гэтай пячоры, то як жа яна выйшла, калі прачнулася? Медныя вароты былі тут і раней. Тэнджыл заўсёды выкарыстоўваў пячору Катлы як турму. І калі Катла спала тут, не паверыў я. Так, і калі Катла спала тут, пацвердзіў Джанатан. І ніхто не ведаў пра гэта. Мяне ажно скалынула. Я не мог уявіць нічога горшага, як сядзець зачыненым у пячоры Катлы і бачыць дракона, які поўзае вакол цябе. Джанатан жа думаў пра іншае. Яна, відаць, выбралася іншым шляхам, сказаў ён. І я павінен знайсці той выхад, нават калі для гэтага спатрэбіцца год. Мы не маглі больш заставацца тут, бо Джанатан быў такі няўрымслівы. Мы накіраваліся да пячоры Катлы. Мы ўжо маглі бачыць раку пад намі і Наджыялу па той бок яе. О, як бы мне хацелася быць там! Паглядзі, Джанатан, усклікнуў я. Вунь тое дрэва, дзе мы купаліся, вунь там, на тым баку ракі. Але Джанатан зрабіў мне знак памаўчаць, боючыся, што хто-небудзь пачуе нас, бо мы былі ўжо дастаткова блізка да мэты. Гара Катлы заканчвалася крутой стромай, і пад намі былі медныя вароты ў пячору, якіх мы адсюль не бачылі. Але мы заўважылі вартавых, 3 салдат Тэнджыла. Мне дастаткова было ўбачыць іх чорныя шаломы, каб сэрца маё закалацілася. Паўзком мы дабраліся да краю стромы, каб паглядзець на іх зверху. Калі б яны здагадаліся паглядзець угору, дык маглі б заўважыць нас. Але цяжка было знайсці больш дурную варту, бо салдаты нікуды не глядзелі, а проста гулялі ў косці, ні пра што не клапоцячыся. Хаця які вораг мог прабрацца праз медныя вароты? А раз так, то навошта іх ахоўваць? Раптам мы ўбачылі, што вароты адчыніліся. Хтосьці выйшаў з пячоры, яшчэ адзін ахоўнік. Ён вынес пустую міску з-пад ежы, паклаў яе на зямлю. Вароты за ім зачыніліся, і мы пачулі, як шчоўкнулі засаўкі. Ну вось, мы гэтую свінню накармілі апошні раз. Пачулі мы словы ахоўніка. Астатнія ахоўнікі засмяяліся, і адзін з іх пытаецца. Ці сказаў ты яму, што сёння асаблівы дзень, апошні дзень яго жыцця? Спадзяюся, ты нагадаў, што Катла чакае яго увечары, як толькі сцямнее. Так, я ўсё сказаў яму, і ведаеце, што ён адказаў? Ну, нарэшце. Потым папрасіў, каб яму дазволілі паслаць запіску ў даліну дзікай ружы. І ведаеш, што ў ёй? Орвар можа памерці, але свабода ніколі. Ого, азваўся другі вартавы. Ён можа сказаць гэта сёння вечарам Катле і паслухаць, што яна адкажа на гэта. Я паглядзеў на Джанатана. Ён збялеў. Хадзем, сказаў ён. Нам трэба ўцякаць адсюль. Мы адпаўзлі ад краю стромы хутка і непрыкметна. А калі апынуліся па-за полем зроку салдат, то пабеглі. Увесь зваротны шлях мы беглі без перадыху, пакуль не дабраліся да Грыма і Ф'ялара. Мы сядзелі ў цясніне каля коні і не ведалі, што рабіць. Джанатан быў зусім разгублены. Я пакутаваў, чым яго супакоіць. Яму вельмі было шкада Орвара. Разлічваў, што зможа выбавіць яго, а цяпер ён ужо не спадзяваўся на гэта. Орвар, сябра мой,
якога я ніколі не бачыў, са смуткам загаварыў ён. Сёння ты памрэш. А што будзе з зялёнымі далінамі на Чыялы? Мы падсілкаваліся хлебам, якім падзяліліся з Грымам і Ф'яларам. Канешне, я з задавальненнем выпіў бы некалькі глыткоў казінага малака. У нас яго яшчэ было крыху. Не цяпер, сухарык, перапыніў мяне Джанатан. Сёння, як сцямнее, я аддам табе ўсё да апошняй кроплі, але не раней. Ён яшчэ доўга сядзеў нерухома. Гэта будзе ўсё роўна, што шукаць іголку ў стозе сена, сказаў ён нарэшце. Але мы павінны паспрабаваць. Паспрабаваць што? Не зразумеў я. Знайсці выхад, праз які выйшла Катла. Было відаць, што і сам ён не вельмі верыў у поспех. Калі б у нас быў наперадзе год, разважаў ён, тады б мы знайшлі. А ў нас толькі 1 дзень. Пакуль ён гэтак гаварыў, адбылося штосьці дзіўнае. У вузкай цясніне, дзе мы сядзелі, расло некалькі кустоў. І з-за аднаго з іх раптам выскачыла напалоханая лісіца, прамчалася каля нас і знікла, перш чым мы разгледзелі яе. Адкуль, чорт бы яе ўзяў, яна магла выскачыць? Здзівіўся Джанатан. Я павінен высветліць. Ён знік за кустамі. Я застаўся адзін, чакаю. Джанатана так доўга не было, што я пачаў ужо непакоіцца. «Джанатан, дзе ты?» — гукнуў я, не вытрымаўшы. І зусім рэальна пачуў адказ. Голас яго быў узбуджаны. «Як ты мяркуеш, адкуль з'явілася лісіца?» «З самой гары! Ты ўяўляеш, сухарык, з гары Катлы! Тут ёсць невялікая пячора!» Магчыма, у сагах усё было вядома загадзя. Магчыма, Джанатан быў названы выратавальнікам Орвара у імя даліны дзікай ружы. Магчыма, існавалі нейкія таемныя сілы ў сагах, якія накіроўвалі нас. І мы пра гэта нават не здагадваліся. Бо ў іншым выпадку, як бы мог Джанатан знайсці ўваход у пячору Катлы менавіта там, дзе мы пакінулі сваіх коней? Гэта было вельмі дзіўна, як і тое, што з усіх дамоў у даліне дзікай ружы я выбраў дом Маціяса, а не які-небудзь іншы. Джанатан знайшоў таке выйсце, якім Катла выбралася з пячоры. З пячоры быў ход у глыбіню гары. Не вельмі шырокі, але дастаткова прасторны, каб галодная драконіха магла па ім прапаўсці, як лічыў Джанатан, калі яна прачнулася пасля тысячагадовай спячкі і высветліла, што яе звычайны шлях зачынены меднымі варотамі. Для нас гэты праход быў дастаткова свабодны. Я ўглядаўся ў цемры. Колькі спячых драконаў можа быць там, у глыбіні? А як прачнецца каторы, калі незнарок наткнуцца ды наступіць? Вось пра што я думаў. Я адчуў Джанатавы рукі на сваіх плячах. «Сухарык», — сказаў ён, — «я не ведаю, што чакае нас там, у цемры, але я іду туды зараз жа». «І я з табой!» — усклікнуў я, не пазнаючы свайго голасу. Джанатан ласкава патузаў мяне за шчаку, як ён гэта звычайна рабіў. «Ты ўпэўнены, што табе не хочацца пачакаць мяне тут з коньмі?» «Хіба я не казаў табе, што я пайду за табой усюды?» — пакрыўдзіўся я. «Але ты казаў», — згадзіўся Джанатан з радасцю. «Бо я заўсёды хачу быць з табой», — дадаў я, — «нават у падземным царстве».
Пячора Катлы і была падземным царствам. Прабірацца гэтым падземным ходам было ўсё роўна, што прабірацца пеклам. Гэта было як жахлівы сон, ад якога ты ніяк не можаш прачнуцца. Гэта было як пераход ад сонечнага святла у вечную ноч. Уся пячора Катлы была нічым іншым, як апусцелым гняздом дракона, што патыхала злавеснасцю яшчэ тых даўніх часоў. Без сумнення, тысячы яек драконаў былі выведзены менавіта тут, і жорсткія драконы выпаўзалі з граямі, каб знішчаць усё на сваім шляху. Па задуме Тэнджыла, менавіта старое гняздо дракона было самым прыдатным месцам для турмы. Я скаланаўся пры думцы, што адбывалася з людзьмі, якія траплялі сюды. Здавалася, паветра напоўнена жорсткасцю. З усіх куткоў пячоры мне чуліся стогны і крыкі, праклёны і слёзы. Тут панавала смерць і пакуты. Всё гэта бачыла пячора Катлы за час уладарання Тэнджыла. Я хацеў запытацца ў Джанатана, ці чуе ён стогны. Але наўрад ці ён чуў, таму што мне ўсё гэта, мабыць, проста уяўлялася. Ну вось, сухарык, мы з табою на такой прагулцы, якую ты ніколі не забудзеш, парушыў маўчанне Джанатан. І гэта была праўда. Мы павінны былі прайсці падземнымі хадамі ўсю гару, дабрацца з другога боку да самой турмы, дзе быў зняволены Орвар за меднымі варотамі. Гэта была тая самая пячора, якую людзі называлі пячорай Катлы, бо ніякай іншай пячоры яны проста не ведалі. Мы нават не ўяўлялі сабе, ці здолеем мы дабрацца да таго падзямелля. Але ведалі, што шлях будзе вельмі доўгі. Мы ўжо прайшлі яго на паверхні гары, і нам будзе у 7 разоў цяжэй прарабіць гэты шлях тут, унізе, па гэтых мудрагелістых, як петлі, пераходах, асвятляючы свой шлях толькі паходнямі. Страшна было бачыць асветленыя паходнямі сцены пячоры. Полымя выхоплівала толькі маленькую частку той вялізнай цемры, якая акружала нас. І ўсё па-за святлом здавалася пагрозлівым. Хто ведае, думаў я, можа, у гэтых цёмных пячорах ляжаць драконы, змеі і страшыдлы, і чакаюць нас. Было боязна, што мы згубім дарогу, але Джанатан рабіў адзнакі сажай ад паходні, каб мы маглі знайсці дарогу назад. Прагулка, жартаваў Джанатан, але гэта была зусім не прагулка. Мы прасоўваліся, пралазілі, узбіраліся ў гору, пераскоквалі, спаўзалі на выступы, стараючыся з усіх сіл, нечакана падалі, чаго толькі не было з намі у час той прагулкі. Што за прагулка? Што за пячора? Зрэдку мы падыходзілі да вялікіх трэшчын і ледзь маглі ўбачыць іх глыбіню. Адно толькі рэха падказвала нам, якімі глыбокімі яны былі. Зрэдку нам выпадала прыбірацца мясцінамі, дзе нельга было стаць у поўны рост. Тады даводзілася паўзці на жываце, як таму дракону. Калі-нікалі шлях перакрываўся падземнай рэчкай, якую трэба было пераплываць. Але горш за ўсё было тады, калі пад нагамі з'яўляліся глыбокія шчыліны.
Я ледзь не праваліўся ў адну з іх. Спатыкнуўшыся, я ўпаў і выпусціў з рук паходню. Потым з жахам глядзеў, як яна падала ўніз усё далей, далей, да таго часу, пакуль не знікла. І мы засталіся ў цемры. Гэта было самай горшай і самай цёмнай цемрай у свеце. Я не асмельваўся ні вырухнуцца, ні загаварыць, ні нават думаць. Стоячы так у цемры, на краі трэшчыны, я нават спрабаваў забыць, што існую. Але я пачуў побач голас Джанатана. Ён запаліў другую паходню, увесь час размаўляючы са мной, каб я не звар'яцеў ад страху. Так мы прабіраліся вельмі доўга. Проста бясконца, таму што у глыбінях пячоры Катлы часу не існавала. Мне здавалася, што мы ішлі ад веку, і я пачаў баяцца, што ніколі адтуль не выберамся, што будзе вельмі позна. Пэўна, ужо і было позна. Орвар, магчыма, ён быў ужо у Катлы. Я запытаўся ў Джанатана, што ён пра гэта думае. «Не ведаю», — адказаў ён. «Але паспрабуй не думаць пра гэта, калі не хочаш звар'яцець». Мы падышлі да вузкага, выгінастага праходу, якому, здавалася, ніколі не будзе канца, які крок за крокам станавіўся ўсё ніжэй і ніжэй, вузей і вузей, і мы ўжо ледзь маглі па ім прабірацца. Нарэшце ён пераўтварыўся у дзірку, праз якую можна было сяк-так праціснуцца. Але па другі бок дзіркі мы ўбачылі нарэшце вялізную пячору. Такую вялізную, што нават цяжка было вызначыць яе памеры, бо святло паходні асвятляла вельмі невялікую яе частку. Джанатан паспрабаваў вызначыць яе памеры з дапамогай рэха. «Хо-хо-хо!» — крыкнуў ён. І мы пачулі рэха, якое шмат разоў адказала з усіх бакоў «Хо-хо-хо!». І раптам у цемры пачуўся жывы голас. «Хо-хо-хо!» — перадражніў хтосьці. «Хто вы? І чаго вы хочаце? Чаго вы прыйшлі сюды такім нязвыклым шляхам са святлом і паходнямі?» «Я шукаю Орвара», — адказаў Джанатан. «Орвар тут», — азваўся голас. «А вы хто?» «Я Джанатан Львінае Сэрца», — сказаў Джанатан. «А гэта мой брат, Карл Львінае Сэрца. Мы прыйшлі выратаваць цябе, Орвар». «Надта позна», — азваўся голас. «Надта позна. Але тым не менш, дзякуй». Ледзьве прагучалі гэтыя словы, як мы пачулі, што з рыпам адчыняюцца медныя вароты. Джанатан кінуў паходню, ступіў на яе нагой і затушыў. Мы ўсе замерлі ў чаканні. Праз вароты увайшоў салдат з ліхтаром у руцэ. Я пачаў ціха плакаць, не таму, што спалохаўся, а шкадуючы Орвара. Якім жорсткім будзе яго лёс, калі яны прыйшлі за ім менавіта ў гэты момант. «Орвар з даліны дзікай ружы, падрыхтуйся», — сказаў салдат. «Праз хвіліну цябе павядуць да Катлы. Чорная ахова набліжаецца сюды». Пры святле лямпы мы ўбачылі вялізную драўляную клетку, змайстраваную з грубых прутоў, і зразумелі, што ўсярэдзіне гэтай клеткі трымалі Орвара, як жывёліну. Салдат паставіў лямпу на падлогу каля клеткі.
У твой апошні час лямпа можа быць з табой. Тэнджыл літасціва дазволіў гэта, каб ты зноў прывык да святла і здолеў убачыць катлу, калі ты трапіш да яе. Чаго я ўпэўнены? Ты вельмі хочаш. Ён зарагатаў і знік. А вароты з грукатам апусціліся за ім. Мы тут жа падскочылі да клеткі з Орварам і пры святле лямпы ўбачылі, якое жахлівае відовішча ён уяўляў сабою. Ён ледзьве мог рухацца, а лісяк так падпоўз да краю клеткі і працягнуў нам паміж прутоў рукі. «Джанатан, львінае сэрца», — сказаў ён, — «чуў пра цябе дома, у даліне дзікай ружы. І вось ты прыйшоў сюды». «Так, я прыйшоў сюды», — прамовіў Джанатан дрыготкім голасам. Ён тут жа выцягнуў ножык, які быў прывязаны ў яго да пояса, і пачаў рэзаць пруты. «Давай, сухарык, дапамагай», — загадаў ён. І я пачаў рэзаць сваім ножыкам таксама. Ды што мы маглі зрабіць сваімі ножыкамі? Тут патрэбны былі сякера і піла. Мы працавалі да таго часу, пакуль на руках не паявілася кроў. Мы рэзалі і стагналі, усведамляючы, што прыйшлі надта позна. Орвар гэта ведаў таксама. Ды ён і не хацеў верыць, што гэта праўда. Усё-такі мітусіўся па клетцы ў хваляванні, паўтараючы зноў і зноў: «Хутчэй, хутчэй». Мы рэзалі, укладваючы ў справу ўсю злосць, бо кожны момант чакалі, што вось-вось адчыняцца вароты. І ўвойдзе чорны канвой. Тады будзе канец і Орвару, і нам, і ўсёй даліне дзікай ружы. Тады ўжо забяруць не толькі яго аднаго, падумаў я. Да катлы трапяць усе трое. Я чуў, што не магу больш трымацца. Мае рукі трэсліся так, што я ледзьве трымаў ножык. А Джанатан крычаў і злаваўся на гэтыя пруты, на гэтыя пераборкі, якія не паддаваліся ніяк, хоць мы рэзалі іх так настойліва. Ён грукаў па іх, крычаў і рэзаў зноў. І нарэшце адна пераборка трэснула, а потым другая. Гэтага было дастаткова. «Зараз, Орвар, зараз», — казаў Джанатан. Але ў адказ прагучаў толькі стогн. Джанатан прасунуўся ў клетку і выцягнуў Орвара, які не мог ні стаяць, ні ісці. Ды і я таксама не мог ужо рухацца, але ўсё ж ішоў наперадзе з ліхтаром, а Джанатан пачаў цягнуць Орвара да нашай выратавальнай дзіркі. Ён, вядома, вельмі стаміўся і ажно задыхаўся. Мы ўсе задыхаліся, як загнаныя жывёліны. Нарэшце Джанатану ўдалося перацягнуць Орвара ў пячору, праціснуўшыся праз дзірку. Орвар быў ні жывы, ні мёртвы, як і я, дарэчы. Настала мая чарга ўпаўзаць у дзірку, але я не паспеў, бо пачулася рыпенне варот. І ўся энергія пакінула мяне, я не мог нават вырухнуцца. «Хутчэй, хутчэй, дай ліхтар», — прашаптаў Джанатан. Я перадаў яму ліхтар, хоць рукі ў мяне дрыжалі. Трэба было схаваць ліхтар, бо нават маленькае святло магло выкрыць нас. Чорная ахова была ўжо ў пячоры, а з ёю яшчэ і салдаты Тэнджыла з ліхтарамі ў руках. У пячоры разлілося святло, але ў нашым кутку было цёмна, і Джанатан нахіліўся, схапіў мяне за рукі і ўцягнуў у дзірку, у чорны праход. І вось мы ўтрох ляжым, задыхаючыся і слухаючы крыкі: «Ён знік! Ён знік!» Усю ноч мы цягнулі Орвара падземнымі галерэямі. Дакладней, цягнуў Джанатан.
Гэта было суцэльнае пекла. Іначай такое не назавеш і не апішаш. Я мог цягнуць толькі сам сябе. «Ён знік! Ён знік!» — крычалі яны. Калі ўсё аціхла, мы чакалі, што будзе пагоня, але яны чамусьці не гналіся. Бо нават салдаты Тыджыла, пэўна, разумелі, што ёсць другое выйсце з пячоры Катлы, праз якое мы праніклі сюды, і таму нас будзе не так цяжка знайсці. Але яны былі палахліўцамі. Нават калі іх было многа, тым больш яны не адважваліся сустрэцца з незнаёмым ворагам, які мог чакаць іх у цёмным закутку пячоры. Так, пэўна ж, яны былі вельмі палахлівымі, бо чаму дазволілі нам так лёгка знікнуць? Ніхто ж раней не знікаў з пячоры Катлы. І як яны растлумачаць знікненне Орвара Тынджылу? Але гэта быў ужо іх клопат. У нас было дастаткова сваіх турбот. Пакуль не прайшлі ўвесь гэты доўгі, вузкі ход, мы не рызыкнулі спыніцца, каб адпачыць. Толькі ў самым канцы крыху перадыхнулі. І то дзеля Орвара. Джанатан даў яму казінага малака. Яно было ўжо кіслае, і хлеба, які быў мокры, але нягледзячы на тое, Орвар сказаў: «Я ніколі не еў нічога лепшага». Джанатан расцёр доўгія ногі Орвара, каб хоць крыху жывіць іх, і Орвар пачаў акрыйваць. Хоць ісці яшчэ не мог, а мог толькі паўзці. Джанатан растлумачыў яму, як мы пойдзем, і пацікавіўся, ці зможа ён рухацца гэтай ноччу. «Змагу, змагу!» — усклікнуў Орвар. «Калі трэба, я папаўзу да самага дому, да самай даліны дзікай ружы. Я не хачу ляжаць тут і чакаць, пакуль тынджылавы салдаты прыйдуць сюды шукаць нас». Мы разглядвалі, які ён, нязломлены палоннік, мяцежнік і змагар за свабоду, гэты Орвар з даліны дзікай ружы. Калі я ўбачыў яго вочы у святле ліхтара, я зразумеў, чаму Тынджыл баяўся яго. Хоць быў ён слабы целам, унутры ў яго гарэў агонь, і, магчыма, гэты агонь дапамог яму прайсці пекла гэтай ночы. Усё здавалася вечнасцю. Вакол столькі жаху. А калі вы змучаны, то не звяртайце ўвагі нават на тое, што за вамі ідзе пагоня. Так, вы чуеце, як яна ідзе, вые і брэша, але ў вас няма сілы нават спалохацца. Проста вы спадзяецеся, што яны хутка змокнуць, таму што нават салдаты не асмеляцца прабрацца туды, куды мы запаўзлі. Мы доўга паўзлі і нарэшце выбраліся на святло недалёка ад Грыма і Ф'ялара. Падрэпаныя і змучаныя, акрываўленыя і прамоклыя да касцей, стомленыя да смерці. Ноч мінула, і ўжо падыходзіла раніца. Орвар працягнуў рукі, быццам абдымаючы зямлю і неба, і ўсё, што ён мог бачыць, але нечакана рукі яго опусціліся. І ён заснуў. Мы былі ў непрытомнасці, усе ўтрох, і знаходзіліся ў такім стане да самага вечара. Потым я прачнуўся. Ф'ялар штурхаў мяне сваёй пысай. Ён несумненна вырашыў, што я надта доўга сплю. Джанатан таксама прачнуўся. «Мы павінны з'ехаць з Карманьякі, пакуль не сцямнела», — прапанаваў ён.
Калі сцямнее, мы не зможам знайсці дарогі. Ён пачаў будзіць Орвара. Нарэшце Орвар прачнуўся, сеў, паглядзеў вакол сябе і толькі тады зразумеў, што ён ужо не ў пячоры Катлы. На яго вачах паявіліся слёзы. «Свабода!» – прашаптаў ён. «Я вольны, вольны!» Ён узяў Джанатана за рукі і доўга трымаў іх. «Маё жыццё і мая свабода, ты даў мне іх зноў», – сказаў ён. «Дзякуй!» Орвар падзякаваў і мне, хоць я нічога не зрабіў, хутчэй толькі замінаў Джанатану. Орвар, пэўна, адчуў, як многа перажыў я за той час, як вызваліўся ад усіх хвароб і прыйшоў у Вішнёвую даліну. Мне вельмі хацелася, каб ён таксама дасягнуў сваёй даліны, але мы пакуль яшчэ туды не прыйшлі. Мы ўсё яшчэ былі ў гарах Карманьякі, дзе цяпер, магчыма, поўна салдат Тэнджыла, якія гойсаюць у пошуках Орвара. На шчасце, яны не знайшлі нас у нашай цясніне, пакуль мы спалі. Мы сядзелі ў цясніне, даядаючы апошнія крошкі хлеба. Падумаць толькі, я жывы і свабодны, усё не мог супакоіцца Орвар. Ён толькі адзін з усіх вязняў пячоры Катлы застаўся жывы. Усіх астатніх прынеслі ў ахвяру Катле. Будзьце ўпэўнены, Тэнджыл пастараецца, каб пячора Катлы не была пустой. І слёзы зноў паявіліся ў яго на вачах. «О, мая даліна дзікай ружы! Як доўга табе прыйдзецца стагнаць пад прыгнётам Тэнджыла!» Орвар хацеў ведаць усё, што адбылося ў далінах Наджыялы за час яго зняволення. Ён пытаўся пра Сафію, пра Мацеяса і пра ўсё, што ўдалося здзейсніць Джанатану. Джанатан расказаў яму і пра здрадніцтва Джосі. Я думаў, што Орвар, калі даведаецца, што пакутаваў так доўга за здрадніцтва Джосі, памрэ проста ў нас на вачах. Праўда, ён доўга маўчаў, не мог і засяродзіцца, пакуль нарэшце загаварыў. «Маё жыццё нічога не значыць. Але тое, што Джосі зрабіў для даліны дзікай ружы, нельга дараваць і нельга апраўдаць. Дараваць ці не, ужо не мае значэння. Магчыма, ужо ён пакараны. Я не думаю, што ты ўбачыш яго зноў». Але нянавісць ахапіла Орвара. Ён хацеў ехаць неадкладна. Здавалася, што ён хоча распачаць барацьбу адразу ж, гэтым вечарам. Орвар праклінаў свае ногі, якія так дрэнна слухаліся яго, хаця ён вельмі стараўся устаць на іх. Ён вельмі ганарыўся, калі нарэшце гэта яму ўдалося. Што гэта было за відовішча, калі ён стаяў, а яго хістала ўзад і ўперад. Здавалася, яго можна ў любы момант здзьмухнуць. І мы, вядома, гледзячы на яго, усміхаліся. «Орвар», – заўважыў Джанатан, – «кожнаму здаля бачна, што ты вязень пячоры Катлы». Гэта было сапраўды так. Мы ўсе ўтрох былі акрываўлены і брудныя, але Орвар выглядаў горш за ўсіх. Яго адзенне было суцэльным рыззём, а твар ледзь праглядваўся з-за барады і валасоў. Толькі вочы былі прыкметныя. Яго дзіўныя, палаючыя вочы. У нашай цясніне працякаў ручай, і мы змылі з сябе ўвесь бруд і кроў. Зноў і зноў я апускаў твар у халодную ваду. Было цудоўна, здавалася, быццам бы мы змывалі з сябе усю пячору Катлы. Потым Орвар узяў мой ножык
і падрэзаў сабе бараду і валасы, каб не выглядаць як вязень-уцякач. А Джанатан выцягнуў з нашых рэчаў шлем і плашч салдат Тынджыла, з дапамогай якіх яму ўдалося пакінуць даліну дзікай ружы. «Вось, Орвар, надзень», – прапанаваў ён. «Ты будзеш падобны на салдат Тынджыла, які захапіў 2 падарожнікаў і кудысьці іх вядзе». Орвар надзеў шлем і плашч, але перапрананне яму не спадабалася. «Першы і апошні раз я апранаю гэта адзенне», – заявіў ён. «Ад яго патыхае прыгнётам і жорсткасцю». «Не зважай на гэта», – параіў Джанатан. «Яно ўсё-такі дапаможа табе вярнуцца у даліну дзікай ружы». Нарэшце прыйшоў час ехаць. Праз гадзіну ці 2 схаваецца сонца, згусціцца змрок, і ў цемры ніхто не зможа знайсці дарогу ў гарах, патрэбную небяспечную сцяжынку. Джанатан быў вельмі сур'ёзны. Ён ведаў, якая дарога нас чакае. І я чуў, як ён казаў Орвару: «Наступныя 2 гадзіны вырашаць лёс даліны дзікай ружы. Ты зможаш доўга ехаць вярхом?» «Змагу», – адказаў Орвар. «Хоць 10 гадзін». Вырашылі, што Орвар паедзе на Ф'ялары. Джанатан дапамог яму сесці ў сядло, і ён адразу ж перайначыўся, нібыта вырас у сядле і стаў дужэйшым. Так, Орвар быў з пароды смелых людзей, як і Джанатан. Толькі я не мог лічыць сябе смелым, але калі мы селі на каня, і я абхапіў рукамі Джанатана за пояс, мой лоб прыціснуўся да яго спіны, мне здалося, што яго сіла перайшла да мяне. І я не так ужо баяўся. І ўсё ж я думаў, як было б добра, каб людзям не вымагалася быць такімі дужымі і смелымі. Толькі каб мы маглі быць зноў разам, як у тыя першыя некалькі дзён у Вішнёвай даліне. О, як даўно, здаецца, усё гэта было. Потым мы выправіліся ў сваё падарожжа. Ехалі, кіруючыся на захад сонца, бо мост быў недзе ў тым напрамку. Сцяжынак у гарах Карманьякі было шмат, і яны так перапляталіся, што ніхто, акрамя Джанатана, не змог бы адшукаць патрэбную ў такой блытаніне. Але ён, на наша шчасце, змог, хоць незразумела, як. Ажно да болю ў вачах я сачыў, ці не паявяцца салдаты Тынджыла, але ніхто не паяўляўся. Акрамя Орвара, які ехаў за намі ў сваім жудасным шлеме і чорным плашчы. Кожны раз, калі паварочваў галаву і бачыў яго, я палохаўся. Так напалоханы быў гэтымі шлемамі і плашчамі і тымі, хто насіў іх. Мы доўга ехалі без ніякіх здарэнняў. Было спакойна, ціха і вельмі прыгожа. Ціхі вечар у гарах. Калі б так усё было на самай справе. У гэтай зманлівай цішыні трэба было чакаць, чаго хочаш. І нас не пакідала пачуццё насцярожнасці. Нават Джанатан быў увесь час напагатове. «Як толькі даедзем да моста, — сказаў ён, — горшае, можна лічыць, засталося ззаду». «А ці хутка мы дабяромся да яго?» — пацікавіўся я. «Калі ўсё будзе добра, праз паўгадзіны», — адказаў Джанатан. І раптам мы ўбачылі іх. Групу салдат Тынджыла. 6 чалавек са шпагамі на чорных конях. Яны паявіліся на сцяжынцы, якая агінала гару, і кіраваліся да нас. «Наша жыццё ў небяспецы», — прамовіў Джанатан. «Орвар, едзь наперад». Орвар хутка праехаў каля нас,
а Джанатан кінуў яму свае павады, каб мы выглядалі палоннымі. Салдаты нас яшчэ не бачылі, але уцякаць ужо было позна, ды і не было куды. Усё, што мы маглі, гэта ехаць, як ехалі, у надзеі, што шлем і плашч Орвара падмануць іх. «Я ніколі не здамся жывым», — павярнуў галаву Орвар. «Я хачу, каб ты ведаў гэта, львінае сэрца». Мы ехалі насустрач нашым ворагам усё бліжэй і бліжэй, з выглядам поўнага спакою, наколькі нам удавалася захоўваць спакой. Па маім целе прыбягалі мурашкі, і я паспеў падумаць, што калі нас схопяць, то лепш бы нам было застацца ў пячоры Катлы і не пакутаваць усю гэтую страшную ноч. І вось мы з'ехаліся на вузкай сцяжыне, але не настолькі вузкай, каб не размінуцца. Я пазнаў, што першы з іх быў ніхто іншы, як Парк. Але Парк не глядзеў на нас, ён глядзеў на Орвара, і калі яны праязджалі міма адзін аднаго, гукнуў: «Вы чулі? Знайшлі яны яго ці не?» «Не, я нічога не чуў», — адказаў Орвар. «Куды вы едзеце?» — пацікавіўся Парк. «Ды вось, пару палонных вязу», — кіўнуў Орвар на нас. Больш ніякай інфармацыі Парк не атрымаў, і мы паехалі хутка, як толькі маглі. «Сухарык, асцярожна азірніся і паглядзі, што яны робяць». Яны паехалі далей. Азірнуўшыся, паведаміў я Джанатану: «Ну, дзякуй Богу». Але Джанатан паспяшаўся сказаць гэта, бо, зірнуўшы яшчэ раз, я ўбачыў, што яны спыніліся і глядзяць нам услед. «Яны штосьці западозрылі», — сказаў Джанатан. Ужо было ясна, што здарылася. «Спыніцеся на хвіліну», — закрычаў Парк. «Я хачу паглядзець бліжэй на тваіх палонных». Орвар сціснуў зубы. «Едзь, Джанатан», — сказаў ён, «інакш усе мы нябожчыкі». І мы паехалі. Парк і ўвесь яго атрад павярнулі назад. Так, яны павярнулі назад і імчаліся за намі, ажно грывы іх коней развяваліся на ветры. «Ну, Грым, пакажы, на што ты здатны», — гукнуў Джанатан. «І ты таксама, мой Ф'ялар», — падумаў я, уяўляючы, што я сам сяджу на ім зараз. Ні ў кога не было лепшых коней, чым Грым і Ф'ялар, якія ляцелі па дарозе, ведаючы, што вырашаецца пытанне аб жыцці і смерці. Нашы ворагі імчаліся за намі. Мы чулі стук капытоў. Гэты тупат то набліжаўся, то аддаляўся. Яны не збіраліся адставаць, бо Парк цяпер ведаў, на каго ён палюе. Ніводзін салдат Тэнджыла не дазволіў бы, каб такая здабыча выслізнула. Калі вернуць нас у замак Тэнджылы, яны атрымаюць вялікую ўзнагароду. Яны проста наступалі нам на пяты. І калі мы скакалі па мосце, 2 стралы прысвісталі каля нас, але не закранулі. Цяпер мы ўжо былі на баку Наджыялы, і самае горшае, як сцвярджаў Джанатан, павінна было б застацца ззаду. Але наадварот, я не бачыў, каб так яно было. Паляванне працягвалася ўздоўж ракі. Вышэй па беразе дарога, якая вяла ў даліну Дзікай Ружы, выгіналася, паварочвала, а мы ўсё імчалі па ёй. Гэта была тая самая дарога, якою мы ехалі ўчора вечарам, хоць здавалася, што гэта было 1000 год таму, калі мы з Джанатанам ехалі ў прыцемках. Так і трэба ездзіць уздоўж ракі, а не гэтак, як зараз. Так хутка, ажно коні падаюць. Орвар імчаў проста адчайна, таму што ён вяртаўся дадому, у даліну Дзікай Ружы. Джанатан не мог угнацца за ім, і Парк ужо даганяў нас. Я не разумеў, у чым справа. Потым здагадаўся, што гэта з-за мяне.
Больш умелага коніка, чым Джанатан, я не ведаў, і нікому не ўдалося б дагнаць яго, калі б ён быў адзін на кані. Але цяпер разам з ім сядзеў я, і гэта затрымлівала яго. Гэта паездка павінна вырашыць лёс даліны дзікай ружы, як казаў Джанатан. І я быў тым, ад каго залежала, як яна закончыцца. Закончыцца яна дрэнна. Я ўсё больш і больш пераконваўся ў гэтым. Кожны раз, азірнуўшыся, я бачыў, што гэтыя чорныя шлемы ўсё бліжэй і бліжэй. Зрэдку яны хаваліся за пагоркам, часам за дрэвамі, але несумненна яны даганялі нас. Джанатан ведаў гэтак жа, як і я, што мы не можам выратавацца абодва. І было неабходна, каб Джанатан застаўся на кані адзін. Я не мог дазволіць, каб яго схапілі з-за мяне. Я закрычаў на хаду: «Джанатан, зрабі зараз так, як я скажу. Пакінь мяне дзе-небудзь там, за паваротам, дзе мяне не змогуць убачыць, і даганяй Орвара». І я заўважыў, што спачатку ён здзівіўся, але не так, як я чакаў. «А ты зможаш?» – запытаўся Джанатан у мяне. «Не ведаю, але б я хацеў», – сказаў я. «Мой смелы маленькі сухарык», – гукнуў ён, – «я вярнуся па цябе. Як толькі Орвар будзе ў бяспецы ў Маціяса, я вярнуся па цябе. Абяцаеш?» – запытаў я. «Ну а як жа ты думаеш?» – крыкнуў Джанатан. Мы даехалі да вярбы, дзе мы купаліся. «Я схаваюся ў гэтым дрэве», кажу, «ты знойдзеш потым мяне тут». Часу не было, каб штосьці сказаць яшчэ. Цяпер нас не бачылі з-за пагорка. Джанатан прытрымаў каня, каб я змог саскочыць. Потым ён зноў памчаўся галопам у лагчыну. А я прыціх, слухаючы, як міма праскакалі конікі. У нейкі момант я ўбачыў неразумны твар Парка. Ён ашчэрыўся, нібыта гатовы быў укусіць. І гэтаму чалавеку Джанатан выратаваў жыццё. Джанатан ужо дагнаў Орвара, я бачыў, як яны зніклі разам, і я быў задаволены. А ты, стары Парк, скачы, калі думаеш, што табе гэта дапаможа. Больш табе не ўбачыць ні Джанатана, ні Орвара. Я заставаўся ў лагчыне, пакуль Парк і яго людзі не зніклі з поля зроку. Потым апусціўся да ракі, да майго дрэва. Як было прыемна залезці ў зялёную крону і ўладкавацца на шырокай галіне, бо я так стаміўся. Да берага, каля самага дрэва, прыбіла лодку. Яна, пэўна, адарвалася недзе і зараз не была прывязана. Як засмучаўся той, хто яе страціў, падумаў я і сеў у яе, азіраючыся па баках. Я глядзеў на бурлівую ваду, на камень Парка і думаў, што гэта якраз тое месца, дзе ён павінен быў быць. Потым я ўбачыў па той бок ракі гару Катлы і падзівіўся, як можна трымаць у палоне людзей у яе жахлівых пячорах. Я ўспомніў пра Орвара і Джанатана. Мне так хацелася, каб яны выратаваліся ў падземным праходзе, перш чым іх дагоніць Парк. Я думаў, вядома, і пра тое, што скажа Мацеяс, калі сустрэне Орвара ў сваім сховішчы. Як ён будзе рады. Я сядзеў і думаў пра ўсё гэта. Пачало цямнець. І я зразумеў, што мне, пэўна, давядзецца правесці тут усю ноч. У Джанатана не будзе часу вярнуцца да цемнаты. І калі сцямнела, мне зноў стала вусцішна. Я адчуваў сябе вельмі адзінока. І раптам я ўбачыў жанчыну, якая ехала на кані ўздоўж берага ракі.
Гэта была ніхто іншая, як Сафія. Я ніколі не быў так рады бачыць яе, як у гэты момант. «Сафія!» – закрычаў я. «Сафія! Я тут!» Я выбраўся з гушчыні дрэва і замахаў рукамі. І спатрэбілася шмат часу, пакуль яна пераканалася, што гэта быў я. «Але, Карл!» – сказала яна. «Як трапіў ты сюды? А дзе Джанатан?» «Пачакай, зараз мы да цябе спусцімся, мы толькі напоем коней». Затым я ўбачыў за ёй двух мужчын, якія таксама былі вярхом на конях. Я пазнаў першага – Губерт. Другога не было бачна, але калі ён пад'ехаў, пазнаў і яго. Гэта быў Джосі. Але гэта не мог быць Джосі. Ці я з'ехаў з глузду і трызню? Сафія не магла прыехаць сюды з Джосі. Што ж здарылася? Можа, Сафія таксама з'ехала з глузду? Ці мне пачулася, што Джосі здраднік? Не, мне гэта не здалося. Ён быў здраднікам. Я не трызніў. Вось ён перада мной. Дык што ж цяпер будзе? Ён пад'ехаў да ракі, напалову асветленай, і закрычаў: «Каго мы бачым? Маленькі Карл, львінае сэрца! Вось мы ізноў сустрэліся». Усе трое спусціліся ўніз. Я стаяў, чакаючы іх, і толькі адна думка была ў маёй галаве. «Божа мой, што зараз будзе?» Яны саскочылі з коней, і Сафія падбегла да мяне. Абняла, вочы яе ззялі ад радасці. «Ты зноў палюеш на ваўкоў?» – спытаў, смеючыся, Губерт. Але я стаяў, нічога не кажучы, проста углядаючыся ў іх. «Што вы тут робіце?» Нарэшце я выціснуў з сябе. «Джосі збіраецца паказаць нам, дзе мы можам лаўчэй пераскочыць сцяну», – сказала Сафія. «Нам трэба гэта ведаць на той выпадак, калі пачнецца бітва». «Так, мы павінны мець план, перш чым атакаваць», – сказаў Джосі. Усярэдзіне ў мяне ўсё кіпела. «Няма ніякага сумнення, што твой план ужо гатовы», – падумаў я. Я ведаў, чаго ён тут. Ён збіраўся заманіць Сафію і Губерта ў пастку, калі ніхто не спыніць яго. Затым я зразумеў: «Божа мой, я адзіны, хто павінен гэта зрабіць. Чакаць больш нельга. Гэта павінна было здарыцца цяпер. Як бы ўсё гэта мне не падабалася, гэта павінна было адбыцца зараз. Але ж як пачаць?» «Як Б'янка, Сафія?» – запытаўся нарэшце я ў яе. Сафія стала сумнай. «Б'янка не вярнулася з даліны дзікай ружы», – адказала яна. «А ты што-небудзь ведаеш пра Джанатана?» Яна не хацела гаварыць пра Б'янку, але я пачуў тое, што і хацеў даведацца. Б'янка была мёртвая. Вось чаму Сафія прыйшла сюды разам з Джосі. Яна не атрымала нашага пісьма. Джосі таксама вельмі цікавіла, ці ведаю я што-небудзь пра Джанатана. «Яго, канешне ж, не злавілі?» – запытаў ён. «Не», – адказаў я і паглядзеў у вочы Джосі. «Ён толькі што вызваліў Орвара з пячоры Катлы». Чырвоны твар Джосі пабялеў, і ён змоўк. Але Сафія і Губерт былі так рады, што Сафія зноў абняла мяне. А Губерт сказаў: «Гэта самая лепшая навіна, якую ты мог прынесці нам».
Ім хацелася даведацца, як усё адбылося. Акрамя Джосі. Ён раптам заспяшаўся. «Мы зможам даведацца пра гэта пазней», — сказаў ён. «Мы павінны дабрацца туды, куды накіроўваемся да цемнаты». «Так, таму што салдаты Тынжылы несумненна дзесьці чакаюць», — падумаў я. «Поедем, Карл», — прапанавала Сафія. «Мы можам ехаць разам на маім кані». «Не», — сказаў я. «Вы нікуды не павінны ехаць з гэтым здраднікам». Я паказаў на Джосі і падумаў, што зараз ён мяне заб'е. Ён схапіў мяне за шыю сваімі вялізнымі рукамі і зароў: «Што ты сказаў? Яшчэ адно слова, і я цябе прыкончу». Сафія прымусіла яго адпусціць мяне, але яна была мной вельмі незадаволена. «Карл, проста жахліва назваць чалавека здраднікам, калі гэта не так. Ты вельмі малады, каб адказваць за свае словы». Губерт ціха засмяяўся. «Я думаў, што здраднік гэта я? Хто надта многа ведае і каму падабаюцца белыя коні і штосьці ў гэтым родзе, пра што ты напісаў на кухоннай сцяне дома?» «Так, Карл, ты раскідваеш свае абвінавачванні паўсюдна», — сказала строга Сафія. «Ты павінен падумаць пра гэта». «Прабач, Губерт», — сказаў я. «А як наконт Джосі?» — запытала Сафія. «Я не гавару, што прашу прабачэння, назваўшы здрадніка здраднікам». Але я не мог прымусіць іх паверыць мне. Стала жахліва, калі я зразумеў гэта. Яны збіраліся ісці з Джосі. Яны самі ішлі насустрач сваёй смерці. Як я не імкнуўся, я іх не пераканаў. «Ён вядзе вас у пастку», — гаварыў я. «Я ведаю гэта, ведаю. Спытайце яго пра Ведэра і Кадэра, якіх ён сустракаў у гарах, і спытайцеся ў яго, як ён здрадзіў Орвару». Здавалася, Джосі зноў збіраецца кінуцца на мяне, але ён неяк сябе стрымаў. «Ці ж мы не можам пайсці, як дамовіліся?» — настойваў ён. «Ці мы рызыкуем з-за выдумак гэтага хлапчука?» Ён паглядзеў на мяне з нянавісцю. «А я любіў цябе калісьці», — паківаў ён галавой. «Я таксама любіў вас», — адказаў я. Я бачыў, які ён быў разгублены, хаваючы гэта пад гневам. Ён сапраўды спяшаўся цяпер, таму што яму трэба было, каб Сафію схапілі, перш чым яна зразумее праўду. Інакш яго ўласнае жыццё апынецца ў небяспецы. Якой палёгкай было для яго тое, што Сафія не хацела ведаць праўду. Яна верыла Джосі, яна заўсёды верыла яму. А мне, які спачатку абвінаваціў аднаго чалавека, потым другога, як яна магла мне паверыць? «Поедем, Карл, я высветлю ўсё пазней». «Не будзе ніякага пазней, калі ты паедзеш зараз з Джосі». Я заплакаў. Наджыяла не перажыве страты Сафіі, а я не мог выратаваць яе, таму што яна не хацела сама ратавацца. «Паехалі, Карл», — паўтарыла яна ўпарта. Але потым я нешта ўспомніў. «Джосі», — сказаў я, — «расшпілі кашулю і пакажы, што ў цябе на грудзях». Джосі смяротна пабялеў, так што нават Сафія і Губерт заўважылі гэта. Ён прытуліў руку да грудзей, нібы прыкрываючы там штосьці. Настала кароткае маўчанне. Потым Губерт сказаў даволі настойліва: «Джосі, зрабі тое, што просіць хлопчык». «Мы павінны спяшацца», — сказаў ён, падсоўваючыся да свайго каня. Сафія насцярожылася. «Не так ужо і спяшаемся», — сказала яна. «Я тут галоўная, Джосі.
Пакажы мне свае грудзі. Было жахліва бачыць, як Джосі стаіць, задыхаючыся, напалоханы і паралізаваны, не ведаючы, уцякаць ці заставацца. Сафія падышла да яго, але ён адштурхнуў яе локцем, чаго не павінен быў рабіць. Яна схапіла яго і рэзка расшпіліла кашулю. А там, на грудях, было кляймо катлы. Галава дракона, якая іскрылася нібы кроў. Сафія пабялела яшчэ горш, чым Джосі. «Стратнік», — сказала яна, — «пракляцце на тваю галаву за ўсё, што ты зрабіў для далін Наджыялы». Нарэшце Джосі апамятаўся. Ён вылаяўся і кінуўся да свайго каня, але каля яго ўжо быў Губерт. Тады ён азірнуўся, стараючыся знайсці магчымасць знікнуць, і ўбачыў лодку. Адным скачком ён апынуўся ў ёй. І перш чым Сафія і Губерт падбеглі да берага, цячэнне аднесла яго. Ён засмяяўся. І гэта быў жахлівы смех. «Я пакараю цябе, Сафія!» – закрычаў ён. «Калі прыйду галоўным правіцелем у Вішнёвую даліну, я пакараю цябе! Ты, дурань, ніколі не вернешся ў Вішнёвую даліну. Ты трапіш у вадаспад Карма і нікуды больш!» Прамільгнула ў мяне ў галаве. Ён стараўся грэбсці, але моцная плынь падхапіла лодку і закруціла яе, імкнучыся разбіць, вырываючы вёслы з яго рук. Потым вялізная хваля накрыла яго. Я ўскрыкнуў, хацеў дапамагчы яму, хоць бы ён быў здраднік, але я разумеў, што ніякай магчымасці выратаваць Джосі няма. Было вусцішна і сумна стаяць у цемры, нічога не бачыць, але ведаць, што подлы Джосі там зусім адзін і безабаронны у вірлівай вадзе. Мы заўважылі яго на грэбені хвалі, потым ён зноў апусціўся, і больш мы яго не бачылі. Было амаль цёмна, калі рака праглынула Джосі і панесла яго да вадаспада Карма. Нарэшце надышоў дзень, якога чакалі ўсе. Дзень бітвы. Над далінай дзікай ружы пранеслася бура. Усе дрэвы паваліла, а многія з іх нават паламала. Але не такую буру меў на ўвазе Орвар, калі гаварыў: «Прыйдзе бура вызвалення. Яна знішчыць заваёўнікаў, падобна віхуры, якая валіць і ламае дрэвы. Яна прамчыць паўсюдна з гулам і ровам, знішчаючы рабства і зноў вызваляючы нас». Так гаварыў ён на кухні у Мацеаса, дзе ў потай сабраліся людзі, каб убачыць і паслухаць яго. Так яны прыйшлі ўбачыць яго і Джанатана. «Вы абодва, наша надзея і суцяшэнне. Вы ўсё, што ў нас ёсць», — гаварылі тыя, хто ў потай прыйшоў у дом Мацеаса, добра ведаючы, чым гэта ім пагражае. Яны жадаюць пачуць пра буру вызвалення, як дзеці жадаюць пачуць казку, зазначыў Мацеас. Дзень бітвы. Вось пра што яны марылі, чаго яны чакалі. Не дзіўна, што пасля ўцёкаў Орвара Тынжыл стаў яшчэ больш жорсткім. Ён шукаў новыя спосабы, каб мучыць і катаваць даліну дзікай ружы. Таму людзі узненавідзелі яго яшчэ больш, таму ў даліне кавалася зброя. Усё больш і больш добраахвотнікаў прыбывала з Вішнёвай даліны. У глыбіні лесу, непадалёку ад сядзібы Эльфрыды, Сафія і Губерт арганізавалі
ваенны лагер. Зрэдку Сафія карысталася падземным ходам і прыходзіла да Мацеса, каб разам з Орвардам і Джанатанам абмеркаваць план бітвы. Я ляжаў на кухні, таму што патаемны пакойчык займаў Орвар, якому неабходна было хавацца. Калі прыходзіла Сафія, кожны раз яна бянтэжыла мяне. «Вось мой выратавальнік», — гаварыла яна, убачыўшы мяне. «Як гэта я забылася падзякаваць табе, Карл?» Потым пачынаў гаварыць Орвар, што я герой даліны дзікай ружы. А я ўвесь час думаў пра Джосі, якога паглынула бурная рака, і мне станавілася сумна. Сафія дапамагла жыхарам даліны хлебам. Яго перапраўлялі з вішнёвай даліны гарамі, а потым перацягвалі падземным ходам. Мацеяс хадзіў па даліне з торбай і ў потай раздаваў людзям хлеб. Да гэтага я ніколі не бачыў, каб людзі так радаваліся хлебу. Ходзячы з Мацеясам, я зразумеў, як пакутавалі людзі даліны дзікай ружы, з якой надзеяй яны чакалі бітву за вызваленне. Сам я баяўся гэтага дня, але ўрэшце рэшт пачаў ім жыць, гэтак як і астатнія, таму што чакаць было ўжо невыносна, ды і небяспечна, як лічыў Орвар. «Доўга трымаць усё ў сакрэце вельмі цяжка», — гаварыў Орвар. «Наша мара аб вызваленні можа быць лёгка разбурана». Пэўна ж, ён меў рацыю. Дастаткова было якому-небудзь салдату Тэнджыла выявіць патаемны ход або распачаць новыя вобыскі ў дамах, і могуць быць выяўлены Орвар і Джанатан. Пры думцы пра гэта я ажно халадзеў. Аднак салдаты Тэнджыла былі нібы сляпыя і глухія, інакш яны што-небудзь бы і заўважылі. Калі б яны хоць крыху прыслухаліся, то пачулі б раскаты грому вызвалення, навальніцы, якая ачысціць усю даліну дзікай ружы. Але яны нічога не чулі. Ноччу, напярэдадні бітвы, я не мог заснуць. Па-першае, з-за навальніцы ў небе, а па-другое, вельмі хваляваўся. Было вырашана, што паўстанне пачнецца на досведку. Орвар, Мацеяс і Джанатан сядзелі і гаварылі пра гэта, а я ляжаў і слухаў. Орвар гаварыў больш за ўсіх, ён увесь час гаварыў, і вочы яго зіхацелі. Наколькі я зразумеў з іх размовы, план быў такі. У першую чаргу будзе знішчана ахова ля галоўных варот і ля рачных варот, з тым, каб яны былі адчынены для войска Сафіі і Губерта. Сафія увойдзе са сваім войскам праз галоўныя вароты, а Губерт праз рачныя. Мы павінны перамагчы або памерці, казаў Орвар. Усё павінна адбыцца вельмі хутка, даводзіў ён. Даліна павінна быць вызвалена ад усіх салдат Тэнджыла, і ўсе вароты павінны быць зачынены, перш чым Тэнджыл збярэцца прывесці Катлу, таму што зброі супраць Катлы няма. Яе нічым нельга знішчыць, акрамя як голадам, тлумачыў Орвар. Ні коп'і, ні стрэлы, ні мячы яе не бяруць, казаў ён, але дастаткова маленькага язычка яе полымя, каб паралізаваць або забіць любога. Але ж Тэнджыл трымае Катлу ў гарах. Дык навошта тады вызваляць даліну, не разумеў я. З яе дапамогай ён зможа падавіць нас зноў.
як гэта было першы раз. Ён сам пабудаваў сцяну. Яна і выратуе нас. Не забывай гэта, адказаў Орвар. Перад старашыдламі можна зачыніць вароты. З Тынджылам турбот асаблівых не будзе. Усё прадумана, як сказаў Орвар. Ён, Джанатан, Сафія і яшчэ некалькі воінаў прыбяруцца ў Тынджылаў замак, знімуць ахову і пакончыць з ім, перш чым яму стане вядома пра паўстанне ў даліне. Потым Катлу пасадзяць у пячоры на ланцуг. Да таго часу, пакуль яна не аслабее ад голаду, тады можна будзе развітацца і з ёй. Інакш мы ніяк не зможам ад яе пазбавіцца, сказаў нарэшце Орвар. Потым ён зноў пачаў гаварыць пра тое, што трэба вельмі хутка расправіцца з салдатамі Тынджыла. Расправіцца? Ты маеш на ўвазе забіць? Насцярожыўся Джанатан. Вядома, а што яшчэ я магу мець на ўвазе? Але я нікога не магу забіваць, запярэчыў Джанатан. І ты ведаеш пра гэта, Орвар. Нават калі ад гэтага залежыць тваё жыццё? Так, нават у гэтым выпадку, адказаў Джанатан. Орвар не мог зразумець гэтага. Наўрад ці разумеў і Мацеяс. Калі б усе былі такія, як ты, сказаў Орвар, тады зло панавала б заўжды. Але тут умяшаўся я. Маўляў, калі б усе былі такімі, як Джанатан, то зла наогул не было б на свеце. Пасля гэтага я ні слова не сказаў за ўвесь вечар, і толькі калі прыйшоў Мацеяс, каб падаткнуць пада мной коўдру, я прашаптаў яму: «Мне страшна, Мацеяс». Мацеяс пагладзіў мяне па галаве. «Мне таксама», прызнаўся ён. Джанатан, аднак, папярэдзіў Орвара, што не будзе знаходзіцца ў гушчыні бітвы і падбадзёрваць людзей. Рабіць тое, чаго сам ён не можа. Народ даліны Дзікай Ружы павінен бачыць нас абодвух, настойваў Орвар. Ён павінен бачыць нас абодвух. Што ж, раз трэба, значыць трэба, згадзіўся нарэшце Джанатан. І нават пры святле адной свечкі я заўважыў, як ён пабялеў. Грыма і Ф'ялара нам давялося пакінуць у лесе з Эльфрыдай, калі мы вярталіся з пячоры Катлы. Але было вырашана, што Сафія прывядзе коней у дзень бітвы, калі пойдзе разам з усімі праз галоўныя вароты. Гаварылі і пра тое, што павінен рабіць я. Я нічога не павінен быў рабіць, толькі чакаць, пакуль усё скончыцца. Сядзець і чакаць у кухні. Ніхто не спаў гэтай ноччу. І надышло нарэшце світанне. Так, надышоў світанак, і разам з ім дзень паўстання. О, як у мяне балела сэрца ў гэты дзень. Мне былі чутны крыкі. Я бачыў кроў, таму што бітва ішла на схілах ніжэй Мацісавага дома. У гушчыні бою вярхом скакаў Джанатан. Вецер ускалмаціў валасы, а вакол яго бой. Зіхаценне мячоў, коп'яў, свіст стрэл і крыкі, крыкі, крыкі. Я прызнаўся Ф'ялару, што калі Джанатан памрэ, то я тады таксама хачу памерці. Так, Ф'ялар быў са мной у кухні. Я не хацеў нікому гаварыць пра гэта, але ён мне быў вельмі патрэбны менавіта тут.
Я не мог быць адзін, проста не мог. Ф'ялар таксама выглядваў з акна, ён назіраў, што там адбываецца. Раптам ён заржаў, не ведаю чаму, ці то хацеў быць побач з Грымам, ці то быў напалоханы гэтак жа, як я. Мне было страшна, страшна, страшна. Я бачыў, як ад кап'я Сафіі зваліўся Відэр, як загінуў Кадэр ад мяча Орвара, а за ім і Додзік, а потым яшчэ некалькі салдат. Яны падалі справа і злева. Джанатана можна было заўважыць у самай гушчыні бою. Яго твар усё больш бляднеў, і сэрца ў мяне сціскалася ўсё больш і больш. І настаў нарэшце бітве канец. Шмат крыку было ў гэты дзень у даліне Дзікай Ружы, але ў нейкі момант узняўся крык незвычайны. У разгары бітвы раптам пачуўся гук баявога рога, і хтосьці пранізліва закрычаў: «Катла ідзе!» І адразу ж пачаўся рык, галодны рык Катлы, які усе так добра ведалі. Воіны пачалі кідаць на зямлю мячы, стрэлы, коп'і, таму што не мела сэнсу змагацца далей. Ад Катлы паратунку не было. Усё змяшалася ў суцэльны голас, гром навальніцы, гукі баявога рога Тэнджыла, аглушальны роў Катлы. З храпаў Катлы вырываўся смертаносны агонь, забіваючы кожнага, на каго паказваў Тэнджыл, а ён усё паказваў і паказваў, яго жорсткі твар цямнеў ад лютасці. Цяпер я ўжо не сумняваўся. Надышоў канец даліне Дзікай Ружы. Я не хацеў глядзець. Я не хацеў бачыць усё гэта. Але ж Джанатан, мне трэба было ведаць, дзе ён. І я ўбачыў яго якраз каля Мацесавага дома. Ён сядзеў на Грыме, збялелы і спакойны. «Джанатан!» – закрычаў я. «Джанатан, ты чуеш мяне?» Але ён не чуў. І я заўважыў, як ён прышпорыў каня і паляцеў уніз па схіле, як страла, імчаў хутчэй, чым хто калі-небудзь мог імчацца. Ён імчаўся да Тэнджыла. І вось ён ужо ў яго ззаду. Вось баявы рог загучаў зноў, але цяпер ужо трубіў Джанатан. Ён выхапіў рог з рук Тэнджыла і трубіў, што было сілы, каб Катла магла зразумець, што ў яе цяпер новы гаспадар. Потым усё раптам супакоілася. Здаецца, нават прайшла навальніца. Усе замерлі ў чаканні. Тэнджыл сядзеў на сваім кані напалоханы і чакаў таксама. Чакала і Катла. Джанатан падзьмуў у рог яшчэ раз. Раптам Катла зараўла і злосная павярнулася да чалавека, якому калісьці яна так слепа падпарадкоўвалася. І я прыгадаў, як Джанатан сказаў аднойчы: «Калі-небудзь адплата знойдзе Тэнджыла». І вось гэты дзень настаў. Гэта быў канец бітвы ў даліне Дзікай Ружы. Многія аддалі свае жыцці за свабоду. Так, даліна была свабодная. Але вакол ляжалі забітыя, і яны ўжо
ніколі не даведаюцца аб свабодзе. Мацеяс быў мёртвы. У мяне ўжо не было дзядулі. Губерт таксама быў мёртвы. Ён загінуў у ліку першых. Яму не давялося прайсці праз рачныя вароты, таму што ён сустрэў салдат Тэнджыла раней. І самае страшнае, ён сустрэў Катлу. Тэнджыл узяў яе з сабой у той дзень, каб жорстка пакараць даліну Дзікай Ружы за ўцёкі Орвара. Тады ён не ведаў, што гэта будзе днём бітвы. А калі даведаўся пра гэта, дык пэўна ж быў рады, што ўзяў з сабой Катлу. Але цяпер ён быў мёртвы, як і многія іншыя. Нашым пакутам прыйшоў канец, гукнуў Орвар. Нашы дзеці будуць расці свабоднымі і шчаслівымі. Мы зробім даліну Дзікай Ружы такой жа, якой яна была раней. Але я падумаў, што без Мацеяса даліна ніколі не будзе такой, якой яна была раней. Орвара паранілі мячом у спіну, але здавалася, што ён не адчуваў болю і наогул не турбаваўся пра гэта. Вочы яго ззялі, калі ён гаварыў з народам даліны. Мы будзем шчаслівымі зноў, як клятву паўтараў ён перад народам. Многія плакалі ў той дзень, многія, але толькі не Орвар. Сафія таксама засталася жывой, яе нават не параніла. І ёй трэба было разам з воінамі, якім пашчасціла ўцалець, вярнуцца ў Вішнёвую даліну. Яна падышла да нас развітацца. Так, вось тут жыў Мацеяс, сказала яна, заплакаўшы. Потым абняла Джанатана. Вяртайцеся ў сядзібу рыцараў. Я буду ўвесь час думаць пра вас, пакуль мы не сустрэнемся зноў. Потым яна паглядзела на мяне. Карл, ты ж паедзеш са мной? Не, адказаў я. Я паеду з Джанатанам. Я вельмі баяўся, што Джанатан пашле мяне разам з Сафіяй. Мне так гэтага не хацелася. Я хачу, каб Карл застаўся са мной, сказаў ён. На схіле за домам Мацеяса ляжала Катла. Гэта была страшэнная, маўклівая, нібыта налітая крывёю глыба. Вось і цяпер яна зноў паглядзела на Джанатана, як сабака, які хоча угадзіць, чаго жадае гаспадар. Цяпер яна ўжо нікога не чапала, але да таго часу, пакуль яна ляжала тут, жах напаўняў даліну, і ніхто не адважваўся быць шчаслівым. Даліна Дзікай Ружы не рашалася ні святкаваць вызваленне, ні смуткаваць у жалобе па загінуўшых да таго часу, пакуль існавала драконіха Катла. Адзіным чалавекам, які мог прымусіць яе вярнуцца ў пячору, быў Джанатан. Выручы даліну Дзікай Ружы яшчэ раз, звярнуўся да яго Орвар. Калі ты завядзеш яе туды і пасадзіш на ланцуг, то ўсё астатняе, як прыйдзе час, зраблю я сам. Добра, згадзіўся Джанатан. Гэта апошні раз, калі я магу паслухаць цябе. Я ўявіў сабе, як можна падарожнічаць уздоўж ракі. Ты павольна ідзеш і назіраеш, як цячэ рака,
Блішчыць вада, як трапечуцца пад ветрам галінкі лазы. Але я ніяк не мог уявіць падарожжа уздоўж ракі, калі ў цябе па пятах ідзе драконіха. А гэта было менавіта так. Мы ехалі, прыслухоўваючыся да цяжкога тупацення яе лап. Туп, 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 туп. Было вельмі трывожна чуць гэта. Нашы коні Грым і Ф'ялар як не шалелі. І мы ледзьве стрымлівалі іх. Час ад часу Джанатан дзьмуў у рог, і ён выдаваў жахлівы гук, які Катле, натуральна, не падабаўся. Але яна павінна была падпарадкоўвацца, калі чула яго. Гэта было адзінае, што супакойвала мяне у нашай паездцы. Мы не сказалі адзін аднаму ні слова. Мы проста ехалі і ехалі. Джанатану трэба было пасадзіць Катлу на ланцуг у яе пячоры, перш чым настане ноч. І там ёй будзе наканавана памерці. Мы ніколі яе больш не ўбачым і забудзем, што была такая краіна, Карманьяка. Старажытныя горы будуць стаяць тут вечна, але мы больш ніколі не будзем пераходзіць іх. Чым бліжэй да вечара, тым спакайней вакол. Вечар быў цёплы, навальніца пайшла далей, і было так прыгожа, калі сонца пачало ўпускацца за гарызонт, ажно захацелася ў такі вечар ехаць уздоўж ракі і нікога не баяцца. Але мне было вельмі страшна. І я баяўся. Я баяўся, што гэта заўважыць Джанатан. Нарэшце мы даехалі да вадаспада Карма. «Карманьяка, тут мы ўжо апошні раз!» — усклікнуў Джанатан, калі мы мінулі мост. І ён затрубіў у рог. Катла ўбачыла сваю строму на тым баку ракі. Адчувалася, што ёй хацелася трапіць туды. Яна гэтак задаволена зашипела проста пад ногі Грыму. Ох, навошта яна гэта зрабіла? Бо тут здарылася вось што. Грым ад спуду адхіснуўся і ударыўся аб парэнчы моста. Я ажно ускрыкнуў, спалохаўшыся, што Джанатан зваліцца ў вадаспад Карма. Але ён не зваліўся, затое рог выпаў у яго з рук і знік у верлівай вадзе. Жорсткія вочы Катлы бачылі ўсё гэта. І цяпер яна ўжо ведала, што ў яе няма гаспадара. Яна зараўла, і полымя пачало струменіць з яе пашчы. Ой, як жа хутка мы памчаліся, каб выратаваць нашы няшчасныя жыцці. Мы гналі і гналі коней спачатку па мосце, потым угору па дарозе да замка Тынжыла, а ўслед нам неслася шыпенне Катлы. Наш шлях пролягаў петлямі сярод старажытных гор, і нават у сне цяжка было сабе ўявіць што-небудзь больш жахлівае, чым нашу мітусню ад скалы да скалы, ад выступу да выступу, калі за намі імчала Катла, а яе полымя амаль лізала ногі коней. Яе агонь даставаў жахліва блізка да Джанатавага. Мне падалося, што брат вось-вось загарыцца, і я закрычаў: «Не спыняйся! Не спыняйся!» Бедныя Грым і Ф'ялар. Катла так іх напалохала, што яны спрабавалі узляцець, каб выратавацца ад яе. Яны пакрыліся пенай і імчалі ўсё хутчэй і хутчэй, спрабуючы зрабіць немагчымае. А Катла не адставала і гыркала ад злосці.
Яна была ўжо на сваёй зямлі, і ніхто не мог прагнаць яе адсюль. Яе скачкі ўсё павялічваліся, і я ведаў, што яна са сваёй тупой жорсткасцю урэшце рэшт пераможа. Мы гналі і гналі коней, і я ўжо страціў надзею на выратаванне. Мы ўжо звярнулі далёка ў горы, але пакуль яшчэ былі ўперадзе Катлы, а яна гналася за намі. І вось мы пад вадаспадам Карма. На нейкае імгненне Катла спынілася, таму што гэта была менавіта яе строма. Менавіта тут яна звычайна стаяла, углядваючыся ўніз. Яна спынілася і угледзелася на вадаспад. Дым і агонь усё яшчэ вырываліся з яе храпы. Але вось яна ўспомніла пра нас, паглядзела на нас нерухомым паглядам. «Ты, жорсткае стварэнне», — падумал я, — «чаму б табе не застацца тут, на сваёй скале?» Але я ведаў, што яна пойдзе далей. Мы дайшлі да той скалы, адкуль убачылі яе страшэнную галаву, калі першы раз трапілі ў Карманьяку. Раптам нашы коні спыніліся. Жахліва, калі конь падае пад табой. Але менавіта гэтак і адбылося. Грым і Ф'ялар проста паваліліся на дарогу. А мы ж так спадзяваліся на дзіва, што яны выратуюць нас. І вось не заставалася нічога іншага, як адмовіцца ад гэтай надзеі. Мы прапалі, і мы гэта ведалі. Катла ведала гэта таксама, і агонь д'ябальскай радасці паявіўся ў яе вачах. Яна нерухома стала на сваёй строме і жэрла нас сваімі вачыма. Я быў упэўнены, што яна смяялася з нас. Цяпер ёй не трэба было спяшацца. Здавалася, нібыта яна думае: «Я прыйду ў патрэбны час. Вы мяне дачакаецеся, не турбуйцеся». Джанатан паглядзеў на мяне так, як мог паглядзець толькі ён. «Даруй мне, сухарык, за тое, што я згубіў рог. Але я не вінаваты». Я хацеў сказаць Джанатану, што ў мяне ніколі не было таго, за што яму б трэба было дараваць. Я проста анямеў ад страху. Катла стаяла ўнізе, агонь і дым працягвалі струменіць з яе храпы. Ногі рыхтаваліся да скачка. А мы стаялі, схаваўшыся за вялізным каменем так, што яе полымя не магло дастаць нас. Я моцна ўчапіўся ў Джанатана, а ён глядзеў на мяне, і з вачэй яго ліліся слёзы. Але хутка гнеў ахапіў яго. І ён, нахіліўшыся наперад, крыкнуў Катле: «Не надумай чапаць сухарыка! Чуеш ты, страшыдла! Ты не можаш яго чапаць!» Ён ашчаперыў гэту глыбу, як быццам бы волат, і як быццам хацеў напалохаць яе. Ён не быў волатам і не мог напалохаць Катлу. Але глыба на краі стромы была рухомая. Ні стрэлы, ні коп'і, ні мячы не могуць забіць Катлу. Успомніліся мне словы Орвара. Яе не можа забіць нават самая вялізная глыба. Сапраўды, Катлу не забіла глыба, якую Джанатан штурхнуў на яе. Але калі глыба пацэліла ў Катлу,
тая з рычаннем, якое магло б разбурыць горы, звалілася ўніз у вадаспад Карма. Так, Джанатан не забіў Катлу. Яе забіў Карм. А Катла, ў сваю чаргу, забіла Карма прама перад нашымі вачыма. Мы ўсё гэта бачылі. Ніхто, акрамя нас, не бачыў, як два страшыдлы са старадаўніх часоў нішчылі адно аднаго. Мы бачылі, як яны змагаліся ў вадаспадзе. Калі Катла зараўла і знікла, мы спачатку не паверылі сваім вачам. Цяжка было паверыць, што яе ўжо няма. Дзе яна ўтапілася, мы не бачылі. Бачылі толькі, як пена ў рацэ стала дыбам, нічога больш. Катлы не было. Але затым мы ўбачылі змея. Ён высунуў сваю зялёную галаву з пены. Яго хвост біў па вадзе. О, ён быў жахлівы, гэты гіганцкі змей, даўжынёй ва ўсю шырыню ракі, такі, якім яго апісвала Эльфрыда. Змей, пра якога яна чула ў сагах, калі была маленькай, быў не толькі сагай, як і Катла. Ён існаваў, і гэта было такое ж страшыдла, як і Катла. Яго галава хісталася ва ўсе бакі ў пошуках, і раптам ён убачыў Катлу. Яна вынырнула з вады і апынулася ў віры, і змей кінуўся наперад і абвіў яе. Яна дыхнула на яго сваім смертаносным агнём, але ён схапіў яе так моцна, што выціснуў агонь з яе грудзей. Яны кусалі і ламалі адно аднога, імкнучыся забіць. Мяркую, што яны чакалі гэтай сустрэчы яшчэ са старадаўніх часоў. Цяпер біліся, як дзве звар'яцелыя істоты, кідаючыся і сплятаючыся ў пенным патоку у адзін жахлівы клубок. Катла ўвесь час раўла, а Карм змагаўся бязгучна. Чорная кроў, чорны крыважэрнай драконіхі і крыважэрнага змея афарбавала белую пену, якая стала чорнай і брыдкай. Як доўга ўсё гэта працягвалася. Мне здавалася, што я стаяў на гэтай сцяжыне 1000 год і не бачыў нічога, акрамя гэтых страшыдлаў у іх апошняй бітве. Гэта была доўгая і жахлівая бітва. Нарэшце яна закончылася. Катла выдала свой апошні немы роў перадсмяротны і сціхла. У Карма не было ўжо галавы, яны ўтапіліся разам, абвіўшы адно аднаго. І вось ні Карма, ні Катлы ўжо не было. Яны зніклі, як быццам ніколі не існавалі. Пена зноў стала белай. Мярзотная кроў страшыдлаў была аднесена магутнай плынню вадаспада. Усё стала як і раней, як і было ў старажытныя часы. Мы стаялі на сцяжынцы і глядзелі, хаця ўжо ўсё мінулася. Мы доўга не маглі сказаць ні слова. Нарэшце Джанатан спахапіўся. Мы павінны з'ехаць адсюль хутчэй. Хутка стане цёмна, я не хачу, каб ноччу мы заставаліся ў Карманьянцы. Бедныя Грым і Ф'ялар. Не ведаю, як мы змаглі падняць іх і як паехалі.
Яны былі такія стомленыя, што ледзьве цягнулі ногі. Але мы паехалі з Карманьянкі і апошні раз перасеклі мост. Коні больш ісці не маглі. Як толькі мы даехалі да канца моста, яны паваліліся і засталіся ляжаць, нібы думаючы, што яны зрабілі ўсё, што маглі. Дапамаглі нам дабрацца да Наджыялы, і гэтага было дастаткова. Мы на старым месцы распалім касцёр, сказаў Джанатан, маючы на ўвазе строму, дзе мы правялі тую навальнічную ноч, калі я ўпершыню ўбачыў катлу. Я схамянуўся, калі прыгадаў гэта, таму што мне не хацелася б спыняцца ў іншым месцы, але далей мы нікуды не маглі пайсці. Перад тым, як уладкавацца на ноч, трэба было напаіць коней. Мы далі ім крыху вады, але яны не хацелі піць. Яны ператаміліся, і я непакоіўся за іх. Джанатан, яны нейкія дзіўныя, усё больш трывожыўся я. Як думаеш, ім будзе лепш пасля сну? Так, усё будзе добра, калі яны паспяць, супакоіў мяне Джанатан. Я пагладзіў Ф'ялара, які ляжаў з заплюшчанымі вачыма. Які ў цябе быў цяжкі дзень, сказаў я. Але заўтра всё будзе добра. Мы распалілі касцёр якраз на тым месцы, дзе і раней. Гэта строма была самым лепшым месцам для прывалу, калі не думаць пры гэтым, што побач Карманьяка. За намі сцяной стаялі горы, яны былі цёплыя ад сонца і прыкрывалі нас ад ветру. Перад намі цясніна абрывалася да вадаспада Карма, а ад моста да зялёнага лужка таксама быў круты схіл, і лужок адсюль выглядаў маленькім зялёным лапікам, далёка-далёка ўнізе. Мы сядзелі ля кастра і глядзелі, як цемра ахутвае горы і раку. Я быў вельмі стомлены і думаў пра тое, што ніколі ў маім жыцці я не перажываў такіх цяжкіх дзён. Ад світання да вечара я нічога не бачыў, акрамя крыві, страху і смерці. Ёсць прыгоды, якіх лепш бы не было, казаў неяк Джанатан. А сёння ў нас было якраз дастаткова такіх прыгод. Дзень бітвы, ён быў доўгі і цяжкі, але цяпер ён нарэшце закончыўся. Але нашаму гору не было канца. Я прыгадаў Мацеса і вельмі смуткаваў ля кастра. Таму запытаў у Джанатана: «Як ты думаеш, дзе цяпер Мацеас?» «Ён у Наджыліме», упэўнена адказаў Джанатан. «У Наджыліме? Я ніколі не чуў пра яе», паціснуў плячыма я. «Не, ты чуў», сказаў Джанатан. «Ці ж ты не памятаеш тую раніцу, калі я пакідаў Вішнёвую даліну, а ты так баяўся? Ці ж ты не памятаеш, што я сказаў тады? Калі я не вярнуся, мы сустрэнемся у Наджыліме. Вось там цяпер Мацеас». Потым ён расказаў мне пра Наджыліму. Ён не расказваў мне гісторыі вельмі даўно, нас не было часу. Але цяпер, калі мы сядзелі каля кастра і размаўлялі пра Наджыліму, усё было дакладна так, як мы бы сядзелі з крайку на маім ложку дома ў горадзе. У Наджыліме, у Наджыліме, сказаў Джанатан такім голасам, якім ён звычайна расказваў казкі. У ёй яшчэ жывуць казкі і легенды,
і кастры. Бедны Мацеяс, і там, значыцца, таксама ёсць прыгоды, якіх лепш бы і не было. Але Джанатан адказаў, што там няма дрэнных казак, а якраз наадварот, там вельмі добра. Людзі там шчаслівыя. Так, яны працуюць, вядома, дапамагаюць адзін аднаму ва ўсім, але яны і спяваюць, гуляюць, расказваюць казкі, гаварыў ён. Зрэдку яны палохаюць дзяцей жахлівымі, жорсткімі сагамі пра страшыдлаў, такіх як Карм і Катла, і пра такіх жорсткіх людзей, як Тэнджыл. Але потым яны смяюцца над усім гэтым. Вам было страшна? Пытаюцца яны ў дзяцей. Дык гэта ж толькі сагі. Гэта тое, што ніколі не існавала. Ва ўсялякім разе тут, у нашых далінах. Мацеяс шчаслівы у Наджыліме, сказаў Джанатан. Там у яго старая ферма у Яблыневай даліне. Самая прыгожая ферма у самай прыгожай і самай зялёнай даліне Наджылімы. Неўзабаве трэба будзе збіраць яблыкі ў яго садзе, сказаў Джанатан. І мы будзем там, каб дапамагчы яму. Ён жа зусім старэнькі, каб узлазіць на лесвіцу. Я вельмі хачу трапіць туды, сказаў я. І падумаў, што ў Наджыліме павінна быць вельмі добра. І акрамя таго, я вельмі хацеў пабачыць Мацеяса зноў. Ты сапраўды гэтага хочаш? Спытаў Джанатан. Мы маглі б жыць разам з Мацеясам на ферме Мацеяса ў Яблыневай даліне у Наджыліме. А як гэта ўсё будзе? О, гэта будзе цудоўна, адказаў Джанатан. Мы зможам ездзіць на конях па лясах, распальваць кастры. Калі б ты толькі ведаў, якія лясы ў Наджыліме. А ў глыбіні лясоў ёсць маленькія чыстыя азёры. Мы маглі б распальваць кастры кожны вечар каля якога-небудзь возера і праводзіць там некалькі дзён і начэй. А потым вяртацца да Мацеяса і дапамагаць яму збіраць яблыкі, падказаў я. Але тады Сафіі і Орварду давядзецца клапаціцца аб Вішнёвай даліне і даліне дзікай ружы без тваёй дапамогі, Джанатан. Ну і што? Адказаў Джанатан. Я не патрэбен больш Сафіі і Орвару. Яны самі цудоўна справяцца ў сваіх далінах. Але потым ён змоўк і больш нічога не расказваў. Мы абодва маўчалі, бо я быў вельмі стомлены і не вельмі шчаслівы. Не такое ўжо гэта суцяшэнне слухаць пра Наджыліму, калі яна ад нас так далёка. Цемра станавілася ўсё гусцей і гусцей, а горы цямней. Вялізныя птушкі лёталі над намі і крычалі так сумна, што ўсё здавалася надта змрочным. Вадаспад Карма грымеў удалечыні, і мне ўжо надакучала слухаць яго. Шум вадаспада нагадваў мне пра тое, што хацелася б забыць. Усё было такое сумнае, што падумалася, я ніколі не буду шчаслівы. Я падсунуўся бліжэй да Джанатана. Ён спакойна сядзеў, прытуліўшыся да выступу скалы. Твар яго быў бледны. Ён выглядаў як казачны прынц, але збляднелы і змучаны прынц. Бедны Джанатан, ты ж таксама нешчаслівы, падумаў я. Каб жа я мог зрабіць цябе крыху шчаслівейшым. І вось калі мы сядзелі тут у цішыні, Джанатан загаварыў.
Сухарык, я павінен штосьці сказаць табе. Спачатку я спалохаўся, таму што калі ён так гаварыў, то гэта заўсёды было штосьці журботнае. Што ты павінен мне сказаць? Запытаўся я. Ён пагладзіў мяне па шчацэ. Не палохайся, Сухарык. Але памятаеш, што гаварыў Орвар? Нават маленькі язычок полымя катлы мог забіць або паралізаваць любога. Ты памятаеш, як ён гэта гаварыў? Так, але чаму ты ўспомніў пра гэта? Таму што, адказаў Джанатан, таму што маленькі язычок полымя катлы ўсё-такі датыкнуўся да мяне, калі мы ўцякалі ад яе. Цэлы дзень балела маё сэрца ад гора і страху, але я не плакаў. А цяпер слёзы пакаціліся градам. Ты што, збіраешся памерці зноў, Джанатан? Закрычаў я. Але Джанатан сказаў: не. Але я б хацеў, таму што я ніколі не змагу рухацца. Ён растлумачыў, якім жорсткім было полымя катлы. Калі яно не забівала, то прыносіла яшчэ горшае зло. Яно разбурала штосьці ўсярэдзіне. І чалавек станавіўся паралізаваным. Спачатку ты гэтага не заўважаеш, а потым яно павольна і няўмольна падпаўзае да цябе. Цяпер я магу яшчэ рухаць рукамі, сказаў ён, але неўзабаве я не змагу рабіць і гэтага. А ці ж гэта не пройдзе? Я яшчэ на нешта спадзяваўся. Не, Сухарык, гэта пройдзе, калі толькі я траплю у Наджыліму. Толькі калі ён трапіць у Наджыліму. Нарэшце я зразумеў. Ён збіраецца зноў мяне пакінуць. Я ведаў гэта. Все-таки калі-небудзь ён пойдзе ў Наджыліму без мяне. Не ідзі, не пакідай мяне. Ты не павінен сыходзіць у Наджыліму без мяне. Ты хочаш туды са мной? Запытаў ён. Так, а як жа інакш? Усклікнуў я. Ці ж я табе не казаў, што дзе ты будзеш, там буду і я. Так, ты гаварыў, і гэта мяне суцяшае, сказаў Джанатан, але туды цяжка трапіць. Нейкі час ён маўчаў, а потым кажа: ці памятаеш той выпадак, калі мы выскачылі з акна? Той жахлівы час, пажар, а мы скочылі ўніз у двор. І тады я трапіў у Наджыялу, ты помніш? Вядома, помню, сказаў я, плачучы яшчэ больш. Як ты можаш пытацца пра гэта? Ці ж ты можаш падумаць, што я хоць пра што-небудзь забыўся? Так, я ведаю, сказаў Джанатан, пагладзіўшы мяне зноў па шчацэ. Потым ён сказаў: дык, можа быць, мы скочым яшчэ раз уніз, у цясніну, вунь на той лужок. Але тады мы памром, сказаў я. А мы трапім у Наджыліму? Так, ты можаш быць у гэтым упэўнены, адказаў Джанатан. Як толькі мы прызямлімся, мы ўбачым святло Наджылімы. Мы ўбачым ранішняе святло над далінамі Наджылімы. Так, таму што там зараз раніца. Ха-ха, мы можам скочыць адразу ў Наджыліму, засмяяўся я. Упершыню за доўгі час засмяяўся. Так, адразу у Наджыліму,
сказаў Джанатан. Як толькі мы прызямлімся, мы ўбачым сцяжынку ў яблыневую даліну якраз перад намі. Грым і Ф'ялар будуць чакаць. Грым і Ф'ялар будуць чакаць нас там. Нам застанецца толькі сесці на іх і ехаць. І ты не будзеш паралізаваны? Усё не верыў я. Не, я буду свабодны ад варажбіцтва і шчаслівы, як ніхто на свеце. І ты, Сухарык, ты таксама будзеш шчаслівы. Сцяжынка ў яблыневую даліну вядзе праз лес. Уяўляеш, як будзе здорава ехаць праз лес у промнях ранішняга сонца. Добра! Я зноў засмяяўся. І мы не будзем спяшацца, працягваў Джанатан. Мы зможам пакупацца ў якім-небудзь маленькім возеры, калі захочам. Але ўсё-такі мы трапім да Мацеяса к таму часу, як ён згатуе суп. Як рады ён будзе, што мы з'явімся, сказаў я. Але раптам мне як ударыла ў галаву. Грым і Ф'ялар. Як мог падумаць Джанатан, што мы зможам узяць іх з сабой у Наджыліму? Чаму ты гаворыш, што яны нас чакаюць? Яны ж спяць тут. Яны не спяць, Сухарык. Яны мёртвыя. Ад агню катлы. А тое, што ты бачыш тут, гэта толькі іх абалонкі. Павер мне, Грым і Ф'ялар ужо ўнізе, на сцяжынцы у Наджыліме і чакаюць нас. Тады давай спяшацца, сказаў я, каб яны не чакалі так доўга. Але Джанатан паглядзеў на мяне і усміхнуўся. Я зусім не магу спяшацца, сказаў ён. Я ж не магу зрушыцца з месца. І тады я зразумеў, што я павінен зрабіць. Джанатан, сказаў я, я пасаджу цябе на спіну. Калісьці ты гэта рабіў для мяне. Цяпер я гэта зраблю для цябе. Гэта будзе справядліва. Так, справядліва, згадзіўся Джанатан. Але ці хопіць у цябе смеласці, Сухарык, львінае сэрца? Я падышоў да краю стромы і паглядзеў уніз. Было ўжо вельмі цёмна, і я ледзь-ледзь разгледзеў лужок. Ён быў так далёка, што ў мяне перахапіла дыханне. Калі мы скочым туды, то мы дакладна трапім у Наджыліму. Абодва. Нікому не трэба будзе заставацца тут, каб тужыць, плакаць і баяцца ўсяго. Але гэта не нам трэба было скакаць. Скакаць трэба было мне. Джанатан гаварыў, што у Наджыліму цяжка трапіць, але я адважуся. Як я адважуся? Як я пераадолею свой страх? Калі я не асмелюся зараз, падумаў я проста маленькая дрэнь. Я заўсёды не буду нічым, акрамя як маленькая дрэнь. Убоства. Я гатовы, сказаў я Джанатану. Смялей, маленькі Сухарык, падбадзёрыў ён мяне. Што ж, давай паспрабуем. Давай, толькі яшчэ крыху пасядзім тут з табой, прапанаваў я яму. Толькі нядоўга, згадзіўся Джанатан. Пакуль не стане зусім цёмна, каб я нічога не бачыў, сказаў я. І так я сядзеў побач з ім
трымаючы яго руку, і адчуваў, які ён дужы і добры, і што нічога страшнага не будзе, пакуль ён побач са мной. Потым ноч і непраглядная цемра апусціліся на Наджыялу, на горы, схавалі раку і зямлю, а я стаяў на краю цясніны з Джанатанам, які моцна абняў мяне за шыю, і адчуваў, як ён дыхае мне ў вуха. Ён дыхаў зусім спакойна. Ён не быў падобны на мяне. Джанатан, мой брат, чаму я не такі смелы, як ты? Унізе ўжо нічога не было відно, але я ведаў. Мне неабходна было зрабіць адзін толькі крок у цемру, і ўсё скончыцца. Усё скончыцца вельмі хутка. Сухарык, львінае сэрца, загаварыў Джанатан. Ты баішся? Не. Так, я баюся. Але я гэта зраблю, Джанатан. Я скочу зараз. Зараз. Я ніколі не буду баяцца. Я ніколі не буду О, Наджиліма! Так, Джанатан, так, я бачу святло. Я бачу святло.